Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Сёння ўжо 64-й дзень нацыянальнага супраціву. Для вас у студыі Белсат працуюць Ярослаў Сцешак і мой калега Вітаўт Сіўчык. У Беларусі праходзіць марш гонару. Гэта значыць, што людзі ў Менску і іншых гарадах Беларусі выходзяць на цэнтральныя вуліцы, паказаць свой пратэст супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі, супраць міліцэйскага садызму і паказаць, што мы, беларусы, народ. У сталіцы традыцыйна, як і ў мінулыя нядзелі, людзі збіраюцца каля стэлы, а адтуль, верагодна, рушаць у цэнтр горада на праспект Незалежнасці ў ваколіцы СІЗА КДБ, а таксама СІЗА Наваладарскага. Прынамсі, такі быў папярэдні план сённяшняга маршу гонару, каб палітвязні, якія знаходзяцца акурат у следчых ізалятарах КДБ, таксама следчым ізалятары нумар 1 на вуліцы Валадарскага, пачулі вось гэтую салідарнасць і гучнае патрабаванне грамадзянаў Беларусі аб вызваленні палітвязняў. Ну, але гаспадарства не забываем, што палітвязні таксама знаходзяцца і ў Жодзінскай турме. Палітвязні – гэта людзі, якіх трымаюць за кратамі за іх палітычных перакананняў. І гаспадарства зараз мы бачым ад парталу Тутбай такое відэа, як у Менск зноўку заязджае тэхніка. Як бачым, гэта, калі я не памыляюся, БРДМы, баявыя выведчыя машыны са шчытамі адмысловымі, а гэта бронеаўтамабілі з буйнакалібернымі кулямётамі, якія таксама заязджаюць у сталіцу. Відэа дасылаюць перадусім відавочцы таго, што адбываецца, людзі дасылаюць, людзі здымаюць. Вось гэта знакамітыя вадамёты блакітныя, а таксама вседарожнікі міліцэйскія і таксама бронеаўтамабілі на вуліцах Менску. Кожную нядзелю выязджае вось гэтая спецтэхніка ў цэнтр сталіцы. Цяжка нават уявіць, колькі гэта ўсё цікава грошаў каштуе вось дзясяткі машынаў спецтэхнікі вывозяць з чырвона-зялёнымі сцягамі, браніраваныя машыны, якія таксама з'ядаюць вельмі шмат бензіну. Між тым, гаспадарства, як і ў мінулыя нядзелі, закрытыя станцыі метро Купалаўская, Кастрычніцкая, Няміга ды плошча Перамогі. Памятаем, зрэшты, што ў адну з нядзеляў увогуле практычна ледзьве не палова першай лініі метро была закрытай, калі людзі нечакана выйшлі ўсё ж такі на праспект Незалежнасці, і участак ад Інстытуту культуры да Акадэміі навук быў закрыты. Гаспадарства, вось яшчэ раз мы бачым, як вайсковая тэхніка, гэта праспект Незалежнасці, калі не памыляюся, людзі здымаюць і дасылаюць відэа, як вось якраз будынак КДБ. Таксама гаспадарства ёсць паведамленні ў тэлеграм-каналах, што традыцыйна, як і ў мінулыя нядзелі, улады збіраюцца адключаць мабільны інтэрнэт. Але, тым не менш, зараз з намі на сувязі з Менску наш карэспандэнт Алесь Сіліч. Алесь, вітаем. Распавядзі, калі ласка, якая абстаноўка на вуліцах сталіцы? Ну, я зараз знаходжуся Алесь, ты ў эфіры? Ці чуеш нас? Да, я чую. А вы мяне? Раз, два, три. Чуеце? Так, Алесь, ты ў эфіры, калі ласка. Распавядзі, якая абстаноўка ў сталіцы? Ну, я знаходжуся зараз на праспекце Пераможцаў. Адразу скажу, што сёння было сюрпрызам, што ўпершыню за 2 месяцы улады пазбавілі мяне сёння магчымасці аздараўляючага фітнесу і давезлі меня до метро Нямігі. То бок, звычайна, мы выходзім за 2-3 станцыі, потым ідзем пешшу до места збору по 2-3 станцыі. І здаецца, тут у цэнтры пакуль усё спакойна, але літаральна за 5 хвілінаў до вашего звонка я ўбачыў, як спыніўся каля Нямігі сіні бусік, выскочылі амапаўцы прыкладна на 2 бусіка, таму што іх было больш за 10 чалавек, і пачалі нейкі хапун. Я тут здалёку знаходжуся прыкладна 300-400 метраў, таму я не бачыў, каго бралі, можа быць, хтосьці дастаў сімволіку. То бок, пакуль тут такіх вялікіх масаў людзей не назіраецца, звычайна проста меданькі гуляюць, але вось ужо пачынаюцца такія прызнакі пачынаючыся акцыі пратэсту, таму што
я ўжо бачу, як людзей затрымліваюць літаральна на маіх вачах. Але скажы, а вось гэтыя амапаўцы, як яны былі апранутыя, ці было бачна па іх, што гэта працаўнікі міліцыі ці не? Ведаеце, зараз у Менску цяжка наогул зразумець, хто гэта. То бок это людзі альбо ў нейкай карычневай вопратцы, альбо ў чорнай з балаклавамі, то бок надпісу АМАП я не ўбачу, але яны зараз бываюць з надпісу АМАП, без надпісу. Это нейкія чорныя костюмы, сдалеку нагадывающие какие-то спортовые костюмы, балаклавы, то есть это абсолютно опранутые с пяток до макушки, нечто черные люди. Ну и мы уже привыкли, что это не до представники владов. И вот зараз за мной, да, только что проехал так само некий длинный микроавтобус без номеров, буквально в 5 метрах. Той же бок, где затримания были. Але скажи, а ці ти бачив військову і міліцейську техніку на вулицях Менську? Ні, сьогодні, видите, вот сьогодні вот я бачу зараз от кропку, где минулую неделю стояла целая колонна військової техніки і автозаків каля Палацу спорту. Сьогодні нема. Сьогодні как-то, вот я кажу, что вот годину тому я подумал, может, уже Лукашенко сошел в отставку, не спокойный город. Уже мы не привыкли, что в центре в неделю нема військової техніки і автозаків. Але зараз, коли я бачу, що протягується це затримання, це маповські автобуси їздять і вихватують людей з натовпу, я зрозумів, що не сійшов я фактично, на жаль. Ну, Олесь, будь готовий, що ти їх побачиш, тому що глядачі досилають і нам, і у інші СМІ досилають відео того, як бойова техніка на вулицях Менську, спеціальні бронеавтомобілі з щитами. Ми якраз їх сьогодні бачимо. А розповіді, коли ласка, кілька людей навокол тебе, ці некі збираються люди у групи, ці бачно, що хтось рихтується до демонстрації мирної? Ведаеце, што пакуль што сімволіку ніхто не дастае. Ідуць довольно такія невялічкімі групамі, але я вот уже бачу на маі вочы это сотні людзей. Яны звычайна ідуць ад Нямігі ў бок стэлы. То есть звычайна у нас месца збору стэла, і пакуль няма такіх вялікіх натоўпаў, людзі стараюцца не ставаць сімволіку, тому што гэта можа мець наступствы. Але я бачу, я літаральна стаю зараз на тротуары каля галерэі гандлёвого центра, які, до речі, зачинені, як написано, по технічних причинах. І в бок стели йдуть прикладно в 5 разів більше людей, ніж в зворотному керунку. Здогадуюся, що частка з них йде на місце збору. Алесь, таксама вось пытанне наконт таго, што кажаш, яшчэ паспеў, усё ж такі метро яшчэ не было закрытае, яшчэ можна было з Нямігі неяк патрапіць да стэлы. Цяпер маем паведамленне, што станцыі метро ў цэнтры сталіцы зноў пазакрывалі, як у мінулыя нядзелі. А вось наконт аўтамабільных дарог, ці бачна, каб даішнікі перакрывалі рух у ваколіцах стэлы, ці пакуль што транспарт спакойна яшчэ ходзіць? Пакуль што транспорт ходит спокойно, и машины рухаются, но я бачу вот у некоторых кропках уже некую концентрацию гаишных машин, чтобы они будут робить ближайшим часом неведомо. И что еще зауважу, коли отбывалось затрымание, то все машины вокруг почали сигналить. Это сразу бачно, что люди зауважили это, они ведают, что это означает, и отрымается сразу такая вот ганьба автомобильными клаксонами. Але пакуль что рух працуе, і ми чекаємо просто ще рановато, я думаю. Я думаю, що каля 3 годин буде вже некие зміни тут. Ти кажеш, що ось машини сигналили у знак протесту, я так розумію, супроть затрымання. Ну, конечно, в знак протесту. Конечно, в знак протесту, это відомо, тому що ніхто не може такого підтримувати. Это я сужу і по апытанках, які ми робимо кожен день. От навіть сьогодні ми зранку робили у Заводському районі, каля Мазу. І я був здивлений, що люди ведуть, наприклад, просто вчорашній візит Лукашенка за КДБ, і всі осуджаються, многие лічать, що це проява слабості, і виказують свій недовір ініціативам Лукашенка. Я був здивлений, що люди досвідчені в цьому, навіть у Заводському районі, де, звичайно, це так званий пролетаріат, люди просто робочі, шмат людей з провінції, але люди досвідчені, люди ведуть. Я впевнений, що коли сигнали йдуть і падчас затрымання, конечно, это асуджэнне. Але скажи, калі ласка, вось і ў гэтай размове, і зараз пасля затрыманняў некалькіх чалавек, ці адчуваецца, што менчукі навокал, што вось можа баяцца, хаваюцца, уцякаюць з вуліцу, ці ты можаш сказаць, што нейкае ёсць такое запужванне, што падзеяла гэтае запужванне?
Ну, я скажу, что это было такое локальное затрымание, то есть оно отбывалось литерально одну хвилину, то бок выскочили, половили, покидали в машину и уехали. Ніяких зменаў на вуліцы в звязку з гэтым няма, то есть я тут бачу, ідуць людзі, бок стэла, так і не працягваюць ісці. Людзі ўжо прывыклі, это ўжо стало некай такой сталічнай руцінай. Дзякуй вялікі. Алесь Сіліч быў на сувязі са сталіцы, акурат недалёка ад стэлы на праспекце Пераможцаў, дзе збіраюцца сёння пачаць вось гэты марш гонару. Нагадаю, сёння 64-й дзень нацыянальнага супраціву, і, як ужо стала вядома, адключаюць інтэрнэт мабільны ў Менску традыцыйна, і таксама з'яўляюцца паведамленні з просьбай да жыхароў цэнтру сталіцы зняць паролі з Wi-Fi. Вось у мінулыя нядзелі таксама гэта часта працавала, калі людзі падыходзілі не там да першага паверху ці да другога паверху, дзе жыхары раздавалі хатні Wi-Fi, і дзякуючы гэтаму таксама можна было мець якасны добры сігнал і ведаць уласна, куды людзі накіроўваюцца, што адбываецца ў горадзе. А таксама даслаць відэа і фота з месца падзею. Так, вось такая народная салідарнасць насуперак арганізаванай, скажем так, групе сілавікоў, у тым ліку КДБ. Учора Александр Лукашенко ездзіў у следчы ізалятар КДБ наведваць сваіх палітычных праціўнікаў. Такім чынам ён практычна прызнаў, што ёсць у нас палітвязні. Ён пагутарыў з зняволенымі прадстаўнікамі каардынацыйнай рады транзіту ўлады, а таксама аб'яднанага штабу апазіцыі, у тым ліку з Віктарам Бабарыкам, якога літаральна перад рэгістрацыяй яго не дапусцілі да выбараў, яго пасадзілі ў следчы ізалятар. Вось, агулам змест гэтай гутаркі пакінулі ў таямніцы, бо там некалькі гадзін яны сидзелі, размаўлялі. Па дзяржаўным тэлебачанні выйшла толькі 1,5 хвіліны сюжэт. Вось фрагмент выказвання Александра Лукашэнкі перад людзьмі, якіх паводле ягонага загаду пасадзілі ў следчы ізалятар, вось у вашай увазе. Она живет под лозунгом «Даешь диалог». Я подумал о том, что, исходя из упреков ваших сторонников, что самые радикальные предложения по всем вопросам, не надо зацикливаться только на Конституции. Половина, насколько я понимаю, здесь юристы, и прекрасно понимают, что Конституцию на улице не напишешь. Я на это смотрю шире, пытаюсь убедить не только ваших сторонников, но и все общество в том, что на проблему надо смотреть шире. Спадарства, вы бачыце вось такі круглы стол у камеры дыялогу, як бы можна гэта назваць, як людзі ўжо называюць. То бок, гэта здымкі са следчага ізалятару КДБ. Усе гэтыя людзі, якія сядзяць за сталом, гэта людзі з каардынацыйнай рады транзіту ўлады. Віктара Бабарыку вы бачыце. Это людзі, у нас уже больш за 90 палітвязняў, і частка з іх вось у следчым ізалятары КДБ мелі такую магчымасць паслухаць Александра Лукашэнку. Ці казалі яны штосьці, мы не ведаем, прынамсі, пра гэта не паведамляюць дзяржаўныя медыі. Дзяржаўныя медыі сказалі, што ўсяго 4,5 гадзіны трывала сустрэча Лукашэнкі з палітычнымі праціўнікамі ў ізалятары КДБ. Аднак, як ты, Ярослав, слушна заўважыў, толькі 1,5 хвілінкі літаральна паказалі самога Лукашэнкі. А што казалі іншыя ўдзельнікі, увогуле нам невядома. І нават вось гэтае відэа, некалькі кадраў, нават гэта відэа дзяржаўныя тэлеканалы выдалі без гуку. Спадарства, не забываем, раней дзяржаўныя СМІ, дзяржаўныя тэлебачанне, газеты, як Савецкая Беларусія, яны называлі усіх палітвязняў, яны называлі эканамічнымі злачынцамі, падазраванымі ў эканамічных злачынствах. Напрыклад, кіраўніцтва кампаніі «Панда Док», гэта IT-кампанія, якая прапанавала сілавікам дапамогу, калі яны звольняцца і адмовяцца выконваць злачынныя загады. І вось гэтыя людзі цяпер, аказваецца, все-таки палітычныя апаненты Александра Лукашэнкі. Ён сам пра іх гэта кажа. Гэта, дарэчы, не адзіная такая навіна яшчэ з учорашняга дня. Галоўнае, тое, што Лукашенко прыехаў у СІЗА КДБ. Таксама учора упершыню за больш як 4 нават месяцы Святлане Ціхановскай дазволілі паразмаўляць з ейным мужам Сергеем Ціхановскім, які знаходзіцца ў ізалятары. Давайце паглядзім, як гэта было.
Делаем все возможное, чтобы скорее вы все вышли. Вот не знаю, как долго это может продлиться, но надеемся, что очень скоро. Делаем все, что все необходимое и по изменению ситуации в республике. Вот я держусь только благодаря белорусам. Знаю, что отступать мы не можем. И никогда этого не сделаем, пока вы все не будете освобождены, пока не добьемся новых выборов. Как и было, да, в программе заявлено. Как там Макрона видел? Меркель. Хорошие люди. Хорошая. Да, поддерживают нас. Поддерживают нас, не признают легитимность одного человека. Верят в нашу победу, потому что наше дело правое, скажем так. Это хорошо. Но я думаю, что нормально все будет. Вот. Я тоже так думаю. Может быть, тебя уже где-то встречать? Нет. Нет? Ну, надо как-то жестче быть. Жестче? Я переживаю просто за всех, кто там в тюрьме находится, знаешь, жестче быть, но чтобы на вас это всех не отразилось. Но, значит, будем жестче. Гаспадарства, вы бачили, як Святлана Ціхановская, удзельніца прэзідэнцкіх выбараў у Рэспублікі Беларусь, якую вывезлі за мяжу спецслужбы верныя Александру Лукашэнкі. Вось яна нарэшце змагла паразмаўляць са сваім мужам праз тэлефон, які некалькі месяцаў ужо знаходзіцца ў следчым ізалятары. Сергея Ціхановскага абвінавачваюць у падрыхтоўкі масавых беспарадкаў, дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак і гэтак далей. Ну, але натуральна, што справа ў ягонай палітычнай пазіцыі, справа ў тым, што ён планаваў і падаваць дакументы на ўдзел у прэзідэнцкіх выбарах. Яго пасадзілі, замест яго пайшла на выбары Святлана Ціхановская. У еўразвязе ў ЗША, у Канадзе Святлану Ціхановскую лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народа. І вось падобна, што Александр Лукашенко мусіць з гэтым лічыцца. Так, літаральна некалькі дзён таму на гэтым тыдні ва ўторак Святлана Ціхановская сустракалася з канцлерам Нямецчыны Ангелай Меркель. Перад тым была сустрэча з прэзідэнтам Францыі Эммануэлем Макронам. А потым Святлана Ціхановская таксама здзейсніла візіт у Славаччыну, дзе сустрэлася з прэзідэнтам Славаччыны Зузаннай Чапутовай. Гэта ўсё, дарэчы, на фоне, калі прадстаўнікі так званага МЗС запатрабавалі ад Польшчы і ад Літвы, каб іхныя амбасадары пакінулі Менск для кансультацыяў. І гэта выклікала такі цэлы шэраг салідарнасці з боку еўрапейскіх краінаў. Практычна большасць амбасадараў краінаў еўразвязу пакінула цяпер Менск для кансультацыяў. Менск цяпер застаецца без галоўных дыпламатаў заходніх краінаў. Вось у такой атмасферы гэта ўсё адбываецца. Тым не менш, пасля гэтага ўсяго ўсё ж такі дазволілі паразмаўляць Святлане і Сергею Ціхановскім, а таксама Лукашенко, які шмат разоў заяўляў, што каардынацыйная рада гэта не хтосьці там, з кім можна весці дыялог. Прадстаўнікі апазіцыі гэта не тыя, з кім трэба весці дыялог, ці палітвязні. Палітвязня у нас няма. Прыехаў асабіста ў СІЗА КДБ. Я бы хацеў яшчэ дадаць, што палітычныя аналітыкі, аглядальнікі кажуць, што перадусім галоўны фактар, які цісне на Александра Лукашэнку, гэта людзі, гэта грамадзяне Беларусі, што перадусім гэта масавыя пратэсты. Людзі сёння зноўку выходзяць на вуліцы, каб паказаць сваю нязгоду з гэтымі палітычнымі рэпрэсіямі. Ну а рэпрэсіі працягваюцца. У Менску ўжо затрымалі каля гандлёвага цэнтру галерэя, затрымалі журналістку Наталью Федосенко. Вось мы пра гэта ведаем. Таксама, калі я не памыляюся, яшчэ Гаўрыл Грыгораў і таксама наш калега, журналіст Белсату Зміцер Міцкевіч, таксама затрыманыя. А гаспадарства мы можам паглядзець, як адбываецца гэтае затрыманне. Прынамсі, партал Тутбай піша, што вось першым затрыманнем стала
жорсткія дзеянні сілавікоў сталі супраць чалавека, які проста ехаў па вуліцы на ровары. Давайте паглядзім, як гэта адбываецца. Страна наша показывает себя во всю. Вось так людзі у балаклавах, якія не паказваюць свой твар, абсалютна не тлумачачы, напэўна, прычыну затрымання чалавека на ровары, вось так узялі проста і сцягнулі, затрымалі. Між іншым, гаспадарства таксама паведамляюць, што спрабавалі затрымаць чалавека на ровары на вуліцы Грыбаедава, аднак там не атрымалася, раварыст проста ад'ехаў, а мапаўцы не змаглі дагнаць яго. Шановне гаспадарства, зараз з намі на сувязі палітолог Павел Усаў, і мы хацелі бы абмеркаваць падзеі апошніх дзён, чаму Александр Лукашенко пайшоў на гэты візіт у следчы ізалятар КДБ, наколькі это выбітная для беларускай гісторыі падзея. Павел, добрый дзень. Добрый дзень. Вось якія вашыя ўражанні ад таго, што адбылося ўчора? Я, напрыклад, лічу, што гэта беспрэцэдэнтная падзея, тое, што адбылося, калі кіраўнік дзяржавы, прынамсі, ён сябе пакуль лічыць прэзідэнтам Беларусі, вось ён прыехаў у следчы ізалятар і фактычна сказаў, што гэта ягоныя палітычныя апаненты. Безумоўна, я пагадзуся, што гэта беспрэцэдэнтны гістарычны момант, але трэба пагадзіцца з тым, што ўвогуле сітуацыя ў Беларусі беспрэцэдэнтная, улічваючы таго, што другі, трэці ўжо месяц ідуць пратэсты ў Беларусі, не сціхаюць. Яны, асабліва пасля такога моцнага палітычнага крызісу. З другога боку, мы бачым, што і Лукашенко гэта разумее, што рэпрэсіі самі, чыстыя рэпрэсіі ў тым выглядзе, якія яны заўсёды выкарыстоўваліся Лукашенко, яны не даюць патрэбнага эфекту, гледзячы на брутальнасць, на масавыя затрыманні. Бо калі мы прыгадаем і 6-10 год, рэпрэсіі даволі хутка давалі эфект, яны паралізавалі, знішчалі грамадзянскую супольнасць, апазіцыю, і фактычна не было патрэбы для нейкіх іншых інструментаў. А зараз мы бачым, што і рэпрэсіі не даюць, не прыносяць патрэбнага эфекту хуткага вяртання да палітычнай стабільнасці, і таксама гэта патрабуе дадатковых эканамічных коштаў і падтрымкі для таго, каб захоўваць лаяльнасць з боку сілавікоў і бюрократыі. Ну, а калі гэты метад недастаткова, то, магчыма, варта выкарыстаць іншы метад маніпуляцыі, метад уплыву псіхалагічнага на сваіх апанентаў, ну і выкарыстаць сваіх апанентаў якраз такі супраць гэтай хвалі пратэстаў. А як выкарыстаць? Вельмі проста. Змусіць іх ці, напрыклад, выкарыстаць іх для таго, каб легітымізаваць прапанову гэтага дыялогу і мірнага кампрамісу, сыходу з вуліцаў. Бо галоўная задача зараз для Лукашенка гэта тое, каб зачысціць вуліцу. І калі не даюць гэтага эфекту рэпрэсіі, то ён можа паспрабаваць выкарыстаць ілюзію, канцэпцыю дыялога, прычапіць да яе там бабарыка ягонага атачэння, каб прымусіць людзей сысці з вуліцаў і чакаць, калі будзе прынятая, напрыклад, новая канстытуцыя, умоўна кажучы. Павел, скажыце, калі ласка, а вось наколькі гэта ўвогуле рэалістычна з улікам таго, што Віктар Бабарыка і іншыя затрыманыя, яны знаходзяцца за кратамі, яны не могуць кантраляваць народныя выступленні, народныя пратэсты. Які сэнс? Яны не кантралююць, яны, безумоўна, не могуць кантраляваць, але яны могуць паўплываць на настроі людзей. Бо, безумоўна, няма лідера пратэсту, але, напрыклад, давайте допустим такую сітуацыю. Сыходзячы з таго, што мы ўжо маем. Я маю на ўвазе прыклад Юрыя Воскресенскага, якога ўвесь час выкарыстоўваюць як прыклад таго, як доказ, што нібы за
пратэстоўцамі стаялі нейкія знешнія сілы. Ён ужо там пазаўчора ці 3 дні таму назад даў такое даволі доўгае інтэрв'ю, амаль 1,5 гадзіны. То бок пад нейкім ціскам, пад нейкай апрацоўкай з боку спецслужбаў ён ўжо выкарыстоўваецца зараз для пэўных ідэалагічных інфармацыйных мэтаў улада. Вось давайте допустим, што такім чынам папрацуюць над Віктарам Бабарыка альбо над Эдуардам Бабарыка. Гэта ж не просты там нейкі шараговы, нават сябра штабу, а гэта чалавек, які лічыцца для часткі насельніцтва, асабліва пратэснага насельніцтва, лідарам, палітыкам, будучым прэзідэнтам і гэтак далей, да меркавання якога будуць прыслухоўвацца. І вось, папрацаваўшы над вобразам міратворца Бабарыка, будзе зроблены выступ, заява Віктара Бабарыка да пратэстоўцаў, што давайте мы спынім пратэсты, давайте мы суцішымся. Вось ёсць магчымасць унесці нейкія папраўкі ў Канстытуцыю, можа будзе магчымасць нейкіх дадатковых выбараў, чарговых выбараў у парламенту, мясцовыя саветы. Давайте паспрабуем ісці гэтым шляхам. А трэба ўзгадаць, што менавіта такі пацыфічны прававы метад быў асноўным элементам палітычнай кампаніі штаба Бабарыка на працягу ўсіх гэтых месяцаў. Яны былі супраць нейкай такой наўпроставай канфронтацыі, заўсёды падавалі скаргі, заўсёды спрабавалі выкарыстаць сістэму права. То бок гэта фактычна лагічна і даволі укладваецца ў канцэпцыю Віктара Бабарыка і ягонага штабу. То бок з такім выступам ён прапануе людзям пачакаць і дзейнічаць канстытуцыйна, умоўна кажучы, пачакаць народнага усеагульнага сходу, а потым нейкіх там выбараў. І частка насельніцтва на гэта павядзецца. Палічыць, што гэта сапраўды так, што навошта нам дадатковыя рэпрэсіі, то нейкім чынам сітуацыя не змяняецца, Лукашенко застаецца пры ўладзе, давайте паспрабуем іншым шляхам. То бок гэта падарве энергію пратэста, а насамрэч нічога з таго, што будзе абяцаць Лукашенко ці будзе абяцаць Бабарыка, не будзе. Але чаму тады мы дагэтуль не пабачылі вось нейкага такога звароту? Все, што мы пабачылі, это словы Александра Лукашэнкі, і таксама дзяржаўнае тэлебачанне дэманструе, як яму паціскаюць руку падчас сустрэчы вось ягоныя палітычныя апаненты. А чаму дагэтуль няма нейкіх гэтых прызнанняў ад не чалавека, вось як спадар Воскресенскі, з каманды Віктара Бабарыкі, а вось ад самога Бабарыкі, ад іншых лідараў. Чаму? Можа, іх яшчэ працягваюць неяк ціснуць, ламаць? Бо сёння ўжо пайшоў чарговая пратэсная нядзеля. Можа, было б варта лагічна перад нядзеляй выпусціць гэты ролик. Я думаю, што, па-першае, трэба разумець псіхалогію Лукашенка. Што для яго такія крокі гэта праява слабасці. Нават не тое, што ён там рацыянальна нейкім чынам да гэтага падыходзіць, і гэта інстынктыўна. То бок ён заўсёды дзейнічае перш за ўсё брутальнымі метадамі. Гэта ў яго логікі. То бок лагічна было б не рысаваць сабе там 80%, а нарысаваць сабе 60%, і не было б таго, што было 9, 10, 11 жніўня. То бок, але у яго свядомасці зусім іншыя прыярытэты, зусім іншае бачанне карціны. Ён гатовы дзейнічаць на макса пры максімальных фальсіфікацыях, пры максімальных рэпрэсіях, пры максімальнай брутальнасці. Гэта ягоная псіхалогія. І дзеля таго, каб пайсці на вось такі крок, на які ён пайшоў, напрыклад, учора, трэба, напэўна, былі сур'ёзныя знешнія нейкія фактары, разуменне таго, што эканамічная сітуацыя пагаршаецца, што рэсурсаў можа не хапіць, магчыма, нейкі ціск нават таго ж Крэмля, канфронтацыя з Захадам. То бок, напэўна, Лукашенко да гэтага кроку доўга прыгатоўваўся. Гэта не было у першапачатковых планах. Таму і не было, напэўна, у першапачатковых планах нейкі ціск на Бабарыка менавіта з такой мэтай, каб ён пачаў прызываць да пошуку канструктыўнага шляху выхаду з крызіса. І, напэўна, гэты працэс
пачнецца вось зараз. Напэўна, зараз будзе аказвацца ціск на Бабарыка, напэўна, будуць нейкія відэа-выступы, бо не забывайцеся, што гэтая размова нібы трывала 4,5 гадзіны, а мы побачылі там некалькі хвілінаў. І, напэўна, будуць прыгатаваныя такія блокі. Магчыма, ўжо нейкія словы Бабарыка ўжо сказаў падчас сустрэчы. Магчыма, яны будуць падчышчаны, магчыма, мы іх пабачым у панядзелак ці ў аўторак. То бок улады намагаюцца дзейнічаць у дадзеным кантэксце больш прадумана, больш хітры, каб гэты крок прынёс максімальны эфект, бо ён павінен прынесці максімальны эфект. Лукашенко павінен выглядаць пасля гэтай сустрэчы пераможцам, а не проста статыстам. Дякую, Павел. З намі на тэлефоннай сувязі быў палітолог Павел Усаў. Размаўлялі пра тое, што адбылося ў СІЗА КДБ, куды прыехаў Александр Лукашенко. Ну што ж, спадарства, сёння працягваюцца масавыя пратэсты ў Менску і практычна ва ўсіх абласных цэнтрах, у самых розных гарадах Беларусі, у тым ліку вялікіх і малых, але ўлады адказваюць рэпрэсіямі і супраць удзельнікаў пратэсту, і супраць журналістаў. Вось вядома, што ў Менску адбываецца масавае затрыманне нашых калегаў. Елена Толкачова з Тутба і Белапан затрыманая, таксама Тацяна Каравенкова і Сергей Сацук з Белапану, Дмітрий Дмітрыеў з газеты «Новы час» і нават Юрый Шамшур з агентства ТАСС. Таксама былі затрыманы два працаўнікі дзяржаўнай інфармацыйнай агенцыі «Белта», фотакарэспандэнт Андрей Пакумейка і Аксана Манчук. Журналістаў затрымліваюць і вядуць у раённае ўпраўленне ўнутраных справаў, бліжэйшае нібыта для таго, каб спраўдзіць дакументы. Вось такія дзеянні людзей у міліцэйскіх пагонах. Чытаем літаральна апошняе паведамленне, што каля стэлы ўсё ж такі ёсць міліцыянты, і яны затрымоўваюць таксама грамадзянаў, якія прыйшлі мірна выказаць свой пратэст супраць узурпацыі ўлады, супраць таго, што чалавек, які прайграў і сфальсіфікаваў выбары, дагэтуль чамусьці займае пасаду прэзідэнта, раздае нейкія загады. Вось людзей таксама хапаюць, людзі заходзяць у двары, там таксама ёсць сілавікі паводле апошніх паведамленняў. Спадарства, таксама вяртаючыся да учорашняй справы візіту Лукашэнкі в СІЗА КДБ, давайте паслухаем чальца координацыйнай рады, былога міністра культуры і амбасадара Беларусі ў Польшчы і Францыі Паўла Латушку. Сегодня воскресенье, день, когда наш голос звучит особенно громко. Вчера власть якобы сделала первый шаг, но не надо иметь иллюзий. Режим торгуется с народом. Он готов на незначительные подвижки ради того, чтобы просто удержаться. Мы не должны очаровываться. Власть в стране захватили жестокие и циничные люди, которые наплевали на выбор белорусского народа, которые отдавали и исполняли приказы избивать и убивать. Сегодняшние действия – это очередная попытка заболтать протест. Нетипичные действия нелегитимного президента – это очередная ловушка. Ее придумал диктатор, который отказывается верить в свой провал и продолжает держать заложников всю страну. Поэтому наш с вами план на сегодня – ответить режиму. Наши мирные, многочисленные марши создают ему катастрофические сложности. И чем нас будет сегодня больше, тем сложнее ему будет забалтывать нас. Давайте усиливать давление на шатающийся режим, чтобы он как можно скорее рухнул. Мы с вами сила. Мы продолжаем требовать освобождения всех политических заключенных немедленно. Мы требуем привлечь к ответственности всех виновных в совершении преступлений. Мы требуем провести новые, честные, демократические выборы. Только так. Каждый день, побеждая страх, мы разрешаем систему авторитаризма и тирании над личностью. Но главное, когда мы все вместе, когда мы одна нация, белорусы, я горжусь вами. Вместе мы с вами продолжаем борьбу каждый день. И пусть у нас все получится. Победа близка.
Што ж сапраўды бачым, што 2 месяцы людзі супраціўляюцца і ўсё ж такі, нягледзячы на ўсю рыторыку Лукашэнкі, нягледзячы на гэтыя страшэнныя рэпрэсіі, 5 забітых чалавек, сотні... Як мінімум, прынамсі. Так, тых, каго мы ведаем імёны і прозвішчы, сотні скатаваных. Нагадаю, што ў камітэце ААН па правах чалавека ёсць 450 справаў удакументаваных абсалютна пра катаванні, пра абсалютна нечалавечае стаўленне з боку сілавікоў. Практычна недавно праваабаронцы паведамлялі лічбу 14 тысячаў затрыманых. Гэта рэкорд не толькі для Беларусі, гэта рэкорд увогуле у гісторыі найноўшай Еўропы. Напрыклад, у Польшчы падчас ваеннага становішча, якое трывала 1,5 гады, было каля 12 тысячаў інтэрнаваных. Гаспадарства, давайте зараз просто паглядзім, просто як зараз адбываліся затрыманні каля стэлы ў Менску. Гэта скрыжаванне праспекту Пераможцаў, праспекту Машэрава, непадалёк ад музею Вялікай Айчыннай вайны. Гэтае месца стала традыцыйным месцам збору пратэстаў, нягледзячы на ўсе ачапленні, на калючы дрот. І вось мы бачым, як затрымліваюць людзей, людзі ў чорным, прынамсі, у гэтым выпадку не бачна нейкага ўжывання гвалту. Бачым, як людзей вядуць пад рукі да мікрааўтобусаў непадалёк ад стэлы. І ўжо зараз з намі на сувязі зноў наш калега Алесь Сіліч, які сочыць за падзеямі. Алесю, зноў вітаю. Распавядзі, калі ласка, што каля цябе адбываецца, дзе ты знаходзішся? Я знаходжуся на гары каля стэлы. Літаральна тут ідзе зараз такая акцыя ганьбізацыі дзяржаўных тэлеканалаў. Каля мяне знаходзяцца две здымачныя групы СТВ і БТ першага канала. І просто пратэстоўшчыкі накінуліся на іх, шандуюць, пашлі вон, і зараз іх просто атакуюць здымачную брыгаду на чале з Азаронкам, з СТВ, по-моему, это гэты персонаж з барадой. И побач со мной так само журналист БТ, который недавно сказал, что тут у людей бутылки в руках. Вот он побач, вот я вам сунул микрофон. Да где бутылки, вы бачите? Бачу. Где бутылки? Где? Зараз у вас нема бутылки. Вот корреспондент БТ мне кажет, что зараз нема бутылки в руках, але минулый раз он не забачил. И литерально вот люди тут собрались и вот вытискают зараз дымочную группу СТВ. Некая женщина с молодым хлопцем вот, кидается на Заронка. Это уже такая идет, я вижу, уже активная реакция непринятия того, что этим брудом ще не поливают тих же протестовщиков на державных медиях, які перетворилися в некую такую пропагандистскую помойку и слушать кожен день, придумывать некие фантазии, повторяючи без свого патрона. Ну, зараз такое криху затише, але я бачу вже моцно протестуючі колонни, идут сбоку Неомиги, и уже появилась символика, уже десятки, навод сотни червоно-белых стягов. И литерально 10 хвилин тому я поговорил с корреспонденткой ТАСС Натальей Федосенко, которую затримали, группы отвезли у Раус, и потом отпустили они на таксовках, вернулись снова до места протестов и вернуліся до своей працы. Але скажи, а вось прадстаўнікі дзяржаўных тэлеканалаў, яны ў курсе, што былі затрыманы і іх калегі з дзяржаўнага агентства Белта? Ці, можа, ведаюць яны... Так. Я не ведаю. Я бачу корэспондэнта Савецкай Беларусі. Алесь, што адбываецца зараз? Зараз затрыманне ідзе? Зараз все бегут, я бегу, и все бегут. Потому что Амат пошел от стелы и накидывается на людей. Пробачьте. Распавядай, калі можаш, што адбываецца ў гэты момент. Ну, я бегу зараз на толпе. Мы зараз каля отелю. Все. Сори, каля меня тут бегут. Пробачьте. Бежали в некую парковку. Шановнае гаспадарства, наш корэспондэнт Алесь Сіліч у гэты момант на тэлефоннай сувязі застаецца. Ён бяжыць разам з іншымі людзьмі ад нападу амапаўцаў, людзей у чорным, якія, падобна, што пачалі брутальныя затрыманні. Алесь, як ты там жывы? Зараз я хочу
за машину сховаюся. Наш корэспандэнт мусіць хавацца ад міліцыянтаў, хаця ён проста выконвае сваю працу. Каля стэлы пачаліся брутальныя затрыманні, як мы чуем. Але заставайся, калі ласка, на сувязі, нават проста калі ты будзеш на тэлефоне, гэта таксама вельмі важна, таму што інтэрнэту няма, мы не можам уключыць жывую трансляцыю. Чулі мы перад тым... Зараз недзе Так, Олесь. Подземные парковки, и все выбираются. И вот просто не ведут туды. По несколько сотен человек подъехали. Их маповцы было просто несколько автобусов. Распавядай па магчымасці, што адбылося, што адбываецца навокал. Чуем, як рвецца сувязь. Страчваем Так. сувязь. Быў на сувязі Алесь Сіліч, які з самага, як то кажуць, з самага вогнішча падзеяў. Амапаўцы пайшлі на людзей, і наш калега мусіў уцякаць, каб не быць затрыманым. Сёння Змітра Міцкевіча, нашага калегу, затрымалі. Таму вось так гаспадарства выглядае праца журналістаў цяпер у Беларусі. І наш калега з Гомля, Яўген Меркіс, быў затрыманы ўжо некалькі разоў пасля 9 жніўня і некалькі разоў быў у ізалятары і выйшаў напярэдадні з Гомля пасля 27 дзён арышту. Толькі за тое, што выконваў свае абавязкі, проста працаваў на акцыях пратэсту, на мірных акцыях пратэсту, асвятляў іх для нашага тэлеканалу, у тым ліку. Давайце паслухаем Яўгена Меркіса пасля вось гэтых 27 дзён арышту. Такі вяртаючыся да падзеяў месяцовай даўніны, так? Можаш узгадаць, як цябе выцягнулі з машыны, так? І як думаеш, чаму такое абыходжанне з табой было? Чому менавіта да цябе такое пільная ўвага з боку сігнат міліцыянтаў? 27 судов, а ты сидел? Ну да. Ну, па-першае, я ж даседжваў, атрымліваецца, спачатку 15 суток, которые мне далі яшчэ ў жніўні, а потым мне далі вот 15 ўжо, калі за тое, што выцягнулі 14 верасня. Я думаю, это звязана з тым, што я вельмі актыўна асвятляў тыя падзеі, которые адбываліся ў Гомелі падчас акцыі пратэста за апошнія месяцы. Рэгулярна не баяўся, хадзіў на большасць акцый, здымаў, браў каментары ў людзей, спрабаваў данесці праўду аб тым, што адбываецца ў абласным цэнтры, у другім публічным горадзе Беларусі, бо у нас не бракавала інфармацыі ў рэспубліканскіх медыа аб тым, што ў нас адбываецца. Шановне гаспадарства, з намі вось мы толькі што бачылі відэа з нашым калегам Яўгенам Меркісам у Гомлі, які 27 дзён правёў за кратамі на арышце. І сёння міліцыя працягвае мэтанакіравана затрымліваць журналістаў, менавіта паляваць на людзей у камізэльках з надпісам «Прэса». Таксама стала вядома зараз, што затрыманая Анастасія Бойка, працаўніца Еўрарадыё. Спадарства раней былі затрыманыя і іншыя нашыя калегі. Сёння практычна ідзе паляванне на журналістаў з самых розных парталаў. Тут Бай, Белапан, расійскае інфармацыйнае агенцтва ТАСС, беларуская газета «Новы час» і іншых парталаў, і таксама белсатаўцаў сёння затрымліваюць. А пратэсты супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі адбываецца ў самых розных гарадах, і таксама адбываецца там і пераслед. І зараз, калі ласка, мы можам паказаць вам затрыманне, якое адбываецца ў Жодзіна. На вашых экранах Жодзіна мы бачым міліцэйскія сінія мікрааўтобусы. Традыцыйна без нейкіх спецыяльных пазнакаў выглядаюць як звычайны транспарт грамадзянаў. Дзіва, што з нумарным знакам, бо вельмі часта сілавікі ездзяць без нумарных знакаў, парушаючы заканадаўства. Тут вось вырашылі начапіць нумарны знак. Не толькі ў Жодзіне, таксама людзі збіраюцца, нягледзячы на дрэннае надвор'е, бачым дождж. У Баранавічах, у Горадні, у Лідзе, у Бярозаўцы, вёска Бярозаўка Лідскага раёну. Таксама людзі выходзяць з нацыянальнымі сцягамі, каб пратэставаць супраць узурпацыі
узурпацыі ўлады. А ўжо зараз спадарства з намі на сувязі наш калега Яўген Меркіс, які пасля 27 дзён арышту выйшаў уласна з ізалятара на волю. Яўген, прывітанне, вітаю цябе і распавядзі, калі ласка, вось практычна месяц ты прабыў за кратамі. Як да цябе адносіліся міліцыянты, як яны ўвогуле тлумачылі вось такое дзікунства? Вітаю, шановныя калегі. Так, сапраўды, фактычна месяц я правёў за кратамі ў інфармацыйнай ізаляцыі збольшага. Што трэба ведаць пра ізалятар часовага ўтрымання, бо наконт яго існуе вялікая колькасць стэрэатыпаў і страхаў у людзей. Гэта тое, што гэта ўсё ж такі не зона, гэта не турма, таму умовы там адносна не кепскія, калі гэта можна так назваць, бо прынамсі ніякага гвалту ніхто не ўжывае, усе пераважна тактоўна ставяцца. И самая главная проблема — это, конечно, не самые зручные побытовые умовы, отсутность любой информации. Ну и часом бывают некие дробные спробы нашкодить с боку администрации, могут не передать, например, канцелярские принадлежности вам у камеру, могут некую іншую камеру в менш зручную перавесці. І таксама варта яшчэ дадаць тое, што апошні тыдзень я сядзеў ужо не ў гомельскім ізалятары, а ў брагінскім, бо перад акцыямі пратэсту на выходных відавочна спрабавалі па максімуму ачысціць, вызваліць камеры ў Гомелі для магчымых новых затрыманых. Яўген, скажы, я могу, так бы мовіць, да. То бок атрымліваецца, што такога стаўлення да затрыманых, як гэта было ў жніўні, прынамсі ў Гомелі ты не адчуў на сабе? Так, сапраўды ў Гомелі у ізалятары прынамсі ставіцца збольшага карэктна. І, звычайна, калі адбываюцца нейкія акты гвалту альбо асаблівага застрашэння, то это менавіта на самым першым этапе у раусах з боку амапаўцаў, з боку міліцыянтаў, которые вас затрымліваюць, вязуць, складаюць пратаколы. А ў ізалятары, у прынцыпе, персаналу ўжо збольшага ўсё роўна, хто вы, чаму вы тут, і больш за нейкія звычайныя такія дробныя кпіны, маленькія там нейкія падздзёўкі, чакаць ад іх нічога не варта. Збольшага ставіцца нармалёва, это можна так сказаць. Яўген, вось ты кажаш, што быў у сітуацыі інфармацыйнай ізаляцыі, а ці ведаеш ты пасля вызвалення, ці ведаеш ты, што адбываецца ў Беларусі, ў Менску, у Гомлі? Што ты ведаеш пра гэтыя пратэсты? Што табе было вядома? Вось зараз мы, напрыклад, маем відэа са стэлы ў Менску, дзе ўжо сабралося, як бачым, пару сотняў людзей дакладна. А што, якая сітуацыя ў Гомлі, ці ты можаш нам распавесці, ці маеш ты нейкую інфармацыю? Пра сітуацыю канкрэтна ў Гомлі ў дадзены момант мне інфармацыі няма, бо я вось толькі нядаўна з Брагіна даехаў нарэшце дамоў, не паспеў яшчэ азнаёміцца, што адбываецца. Нейкія навіны за апошні час мне паспелі паведаміць калегі пасля вызвалення, а падчас знаходжання ў ізалятары фактычна адзінай крыніцай навінаў былі новыя затрыманыя. І фактычна кожную нядзелю, калі кагосьці прыводзілі у памяшканне да цябе з новых затрыманых, то это была адзіная магчымасць даведацца, што там робіцца на волі. Бо усе лісты, уся карэспандэнцыя, яны звычайна цэнзуруюцца. Вядома ж, ніякага радыё, тэлевізара альбо інтэрнета, як некаторыя ў інтэрнэце задаюць пытання, там няма. І вось інфармацыйны голад, ён, канешне, трошкі цісне шмат на каго. Яўген, я думаю, тады табе будзе цікава ведаць, што ўжо вельмі шмат людзей сабралося ў сталіцы каля стэлы, і нашыя карэспандэнты паведамляюць, што было чуваць стрэл, бегаюць у цывільным людзі з дубінкамі, бегаюць людзі, так званыя касманаўты, так называюць сілавікоў спецэкіпіроўцы. І проста зараз на экране мы ўжывую бачым, што адбываецца ў Менску, непадалёк ад стэлы, непадалёк ад... Гэта не міга, наколькі я разумею. І ўжо ёсць жорсткія збіцці і паведамляюць, што візуальна дзесяткі затрыманых. Гэта праспект пераможцаў. Шановнае гаспадарства, вось бачылі мы ўжывую, што адбываецца ў Менску.
Але вось, як вы ведаеце, вялікія праблемы, традыцыйна кожную нядзелю праблемы і з мабільным інтэрнэтам, і з інтэрнэтам увогуле. Улады просто абрубаюць інтэрнэт. Сутычкі каля стэлы. У нас таксама ёсць відэа, можам паказаць, жорсткіх затрыманняў са сталіцы. Давайте паглядзім. Проведение в Республике Беларусь собраний, митингов, уличных шествий, демонстраций, пикетирования и иных массовых мероприятий устанавливает закон о массовых мероприятиях. При проведении массовых мероприятий его участники обязаны соблюдать общественный порядок и выполнять все законные требования организаторов проводимых акций и проведения в Республике Беларусь собраний. Вельмі дзіўна чуць пра нейкія патрабаванні ад сілавікоў пра законы, пра масавыя мерапрыемствы, яшчэ нейкія законы. Лукашенко казаў, што не да законаў. І ўвогуле незразумела, на якой паставе яны зараз все працуюць увогуле. Паколькі Лукашенко нелегітымны кіраўнік Беларусі, не павінен раздаваць нейкіх загадаў. І закону ў Беларусі цяпер увогуле не існуе. Людзі, якія выходзяць на вуліцы сталіцы, яны, вось як мы бачым цяпер жывую трансляцыю, яны акурат выходзяць за тое, каб закон працаваў, каб працавала Канстытуцыя, якая мае прыярытэт над усімі законамі, якая дае свабоду сходаў, якая дае свабоду дэманстрацыяў, маніфестацыяў. Закон прадугледжвае, што калі чалавек прайграе выбары, ён сыходзіць і мірна аддае ўладу. Гэта таксама закон. Закон прадугледжвае, што міліцыянты абавязаны прадставіцца, паказаць сваё службовае пасведчанне, назваць прычыну затрымання і тады ўжо затрымаць чалавека, калі ёсць на тое падстава. Гэта закон. Ну, гаспадарства, мы бачым зараз жывую трансляцыю з Менску, з праспекту Пераможцаў. І, як мы бачым, тут было з некалькі хвілінаў таму было больш людзей, але пасля таго, як прыбеглі амапаўцы ў чорным, было некалькі затрыманняў. Цяпер людзей менш. Бачым як мінімум 6 аўтазакаў, 7 нават. Бачым міліцэйскія мікрааўтобусы і таксама падобна, што рух часткова перакрыты. Прынамсі, бачна, што на скрыжаванні стаіць даішнік і не могуць праехаць і аўтобусы. Таксама і зараз паехалі міліцэйскія аўтамабілі з уключанымі мігалкамі. Гэта, гаспадарства, жывая карцінка проста з Менску, жывая трансляцыя. Вось адбываецца тое, што ездзіць, частка спецтранспарту стаіць, частка спецтранспарту ездзіць, і вось падобна, што будуць перакрываць праспект Пераможцаў, у тым ліку для грамадскага транспарта. Прынамсі, пакуль не ясна, ці зможа праехаць гэты аўтобус. І бачна, што скіроўваюць транспарт з Нямігі у бок станцыі метро Фрунзенская. Прабачце, не, нават проста разварочвае даішнік аўтамабілі з людзьмі. Каб ачысціць праспект Пераможцаў ад транспарту. Нагадаць варта, што стэла гэта такое месца досыць адкрытае, да яго вядуць з двух бакоў. Праспект Пераможцаў і скрыжаванне з праспектам Машэрава, вакол паркі, некалькі мастоў праз Свіслач, недалёка станцыя метро Фрунзенская і Маладзёжная. То бок гэта такое месца, якое досыць складана закрыць цалкам для маніфестантаў, і гэта досыць зручнае месца для збору, калі сілавікі ўвесь час спрабуюць перакрыць практычна ўвесь горад. Нам паведамляюць нашы карэспандэнты, што каля стэлы людзі разбегаюцца, чуваць выбухі. Каб аўтазакі не маглі праехаць далей, людзі блакуюць рух аўтамабіляў на вуліцы Мельнікайты. І калона каля 1000 чалавек ідзе ў бок кінатэатру «Беларусь», нам паведамляюць нашы карэспандэнты. А каля гатэлю «Планета» міліцыянты ўжылі газ, былі масавыя затрыманні. Частка удзельнікаў рухаецца ў бок Нямігі. А ў горадні затрымалі таксама журналістаў Сергея Людкевіча, Вольгу Камягіну і Марыну Харэвіч. Гаспадарства, з намі на сувязі. З намі на сувязі Кацярына Андрэева, якая зараз у Менску. Каця, распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся і што адбываецца? Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжуся я неподалёк ад стэлы, і просто цяпер мы маглі тут назіраць вельмі жорсткія
затрыманні прыехала некалькі бусікаў, некалькі десяткаў дакладней бусікаў, з якіх выступілі сілавікі, хтосьці ў цывільным, хтосьці ў форме так званых касманаўтаў. Яны мелі пры сабе дручкі, таксама і звычайныя палкі проста. Пачалі адразу бегчы на людзей, якія ўжо збіраліся тут. Вельмі жорстка збівалі маладых людзей, хлопцоў. Я гэта бачыла на ўласныя вочы. Візуальна можна казаць пра дзясяткі затрыманых, але дакладнай лічбы няма. Тым не менш, людзі не сыходзілі, і ў пэўны час тут прагучаў адзін стрэл, імаверна з гумавай зброі, з гумавымі кулямі, ну а таксама адзін выбух людзі чулі, людзі хаваліся ў схованках, хто куды мог забегчы. Цяпер сілавікі сышлі з гэтай пляцоўкі, як мінімум. Мы бачым, што іх вельмі шмат на падыходах да стэлы, але людзі зноў пачынаюць выходзіць і, імаверна, пэўны час ад часу можна будзе назіраць вось такія рэйды сілавікоў на гэтую пляцоўку. Я цяпер бачу некалькі сотняў чалавек, не больш. Тут прабачце, калі ласка, людзі, якія нас пусцілі да сябе, хвалююцца, што могуць затрымаць, могуць сюды ўламіцца, таму прабачце, калі ласка. Ну, вось такая сітуацыя на дадзены момант. Дзякуй, Кацярына. Будзем яшчэ на сувязі. Кацярына Андрэева была са сталіцы, дзе сёння сілавікі паводзяцца сябе вельмі жорстка, нецывілізавана, зноў-такі затрымліваюць, б'юць людзей, і нават не гумовымі палкамі, а былі відэа ў тэлеграм-каналах з'яўляюцца драўляныя кійкі, то бок як быццам бы не хапае ім спецсродкаў. Вось што ўжо міліцыянтам не хапае нават спецсродкаў для таго, каб разганяць мірных дэманстрантаў. І ўвесь час чулі мы таксама з мегафонаў нейкія там паведамленні пра законы, што людзі парушаюць законы. Гэта вельмі дзіўна чуць ад людзей, якія узурпуюць уладу і проста увогуле не паважаюць ні канстытуцыю, ні законы і ўсё дзейнічаюць у інтарэсах аднаго чалавека, які, прайграўшы выбары, не хоча аддаваць закон на ўладу. А гэта крымінальны артыкул, гэта 15 гадоў турмы альбо нават і вышэйшая мера пакарання. Шановне гаспадарства, нагадаю, мы маем магчымасць у жывым эфіры глядзець, што адбываецца ў Менску непадалёк ад палацу спорту, праспект пераможцаў. І мы бачым, што нягледзячы на ўжыванне аўтазакаў, нягледзячы на жорсткія затрыманні, людзі ўсё роўна працягваюць збірацца. Вядома, што былі чуваць стрэлы, быў ужыты слезатечны газ, магчыма, светлажумавыя гранаты, но тым не менш людзі збіраюцца ў Менску. Таксама мы ведаем, што і ў іншых гарадах Беларусі таксама людзі выходзяць на марш гонару. Між іншым, так, у іншых гарадах і ў тым ліку у горадні ўжо зараз можам паказаць відэа з затрыманняў з гэтага каралеўскага гораду, дзе людзі проста выйшлі, мірныя грамадзяне выйшлі, каб выказаць сваю пазіцыю. Так, міліцыянты у спецыяльнай экіпіроўцы, нават не проста ў форме, а ў шлемах. І зараз з намі на сувязі з горадні Алексей Кайрис. Алексей, распавядзі, калі ласка, якая абстаноўка ў вас і ці бачна, што людзі выйшлі на пратэст? Прывітанне, калегі, добрый дзень, шановныя тэлегледачы. У нас абстаноўка наступная. Ідзе дождж у цэнтры горадні, дзе павінна была адбыцца акцыя. Зараз адбываецца такі сельскагаспадарчы ярмарак, дзе можна набыць садавіну, гародніну. Людзі становяцца ў чэргі, набываюць сабе там капусту, там буракі і гэтак далей. Пакуль міліцыянты не чапаюць, але вакол Савецкай плошчы, дзе адбываецца ўсё гэта дзеянне, ёсць некалькі аўтамабіляў міліцыі, а таксама некалькі аўтобусаў за мапам. Як бы ўсё па вялікаму рахунку спакойна, акрамя таго, што затрыманыя некалькі журналістаў нашых калег, гэта значит, Сергей Людкевич, Марыся Харэвіч і Ольга Камягіна. Хіба што іх павезлі ў Раус, будуць праверяць акрэдытацыю.
Надвор'е дрэннае, неспрыяльнае для масавых сходаў. Алексею, а як паводзяцца міліцыянты? Наколькі іх шмат на вуліцах горадні? Вось бачым відэа фрагмент, прынамсі, адзін, дзе яны апранутыя вось у шлемы, то бок яны як быццам бы гатовы да нейкіх масавых беспарадкаў. Ну так, фактично міліцыянты так і выглядаюць, але я не могу сказаць упэўненасцю, што штосьці будзе, тому што люди не достают никаких стягов, не выгукать никаких лозунгов. Все отбывается так вельми спокойно. Дякую. Алексей Кайрыс был на сувязі з горадні, дзе таксама людзі збіраліся выйсці, там міліцыянты, гэтак званыя касманаўты. А ўжо зараз бачым нажыва карціна з Менску, са сталіцы ў раёне праспекту Пераможцаў, недалёка ад палацу спорту. Бачым людзей, потокі людзей, якія вельмі хутка перамяшчаюцца, там на дальнім плане ажно бягуць, і за імі бягуць людзі ў чорным. Відавочна, гэта прадстаўнікі сілавікоў, сілавікі пераследуюць мірных грамадзянаў. Па праспекце едзе калона з вайсковымі вось гэтымі перавозачнымі машынамі для транспарціроўкі асабовага складу з чырвона-зялёнымі сцягамі. То бок бачна, што сёння ўлады зноў вырашылі сцягнуць мноства сілавікоў да пачатку збору маршу гонару. Таксама вядома, што ў Менску затрыманыя журналісты камсамольскай праўды Алеся Добыш і фотакарэспандэнт Святаслаў Зоркі, які і раней быў затрыманы. Таксама Гаврил Григораў из расійскага інфармацыйнага агентства ТАСС. Яго забралі другі раз за дзень. Яшчэ два журналісты. Ёсць таксама журналіст Белта. Это дзяржаўная агенцыя, якая абслугоўвае перадусім уладу, скажем так. Спадарства на відэа, жывым відэа з Менску вы бачыце, што людзі ўсё роўна працягваюць збірацца ў раён праспекту Пераможцаў і праспекту Машэрава. Збіраюцца людзі таксама ў іншых гарадах, і ўжо зараз маем відэа з затрыманняў у Лідзе. У Лідзе усе апошнія выходныя было шмат людзей, вельмі вялікі адсотак ад жыхароў гораду, нават у некаторыя дні 15% ад жыхароў гораду выходзіла на вуліцы. Вось што бачым цяпер у Лідзе. Зноў касманаўты у спецыяльнай экіпіроўцы забіраюць чалавека з нацыянальным сцягам. Так, спадарства, бел-чырвона-белы сцяг на плечах у чалавека альбо бел-чырвона-белая вопратка можа стаць нагодай для затрымання любога грамадзяніна Беларусі. Такая вось сітуацыя. Гэта Ліда на вашых экранах. Бо там таксама людзі выйшлі на пратэст супраць дыктатуры і супраць міліцэйскага садызму. Нагадаем, спадарства, што ў Лідзе ў першы тыдзень, калі паўсюль людзі выходзілі і калі былі страйкі на прадпрыемствах, калі рабочыя адважыліся сказаць сваё слова ўладам, тады сілавікі хутенька прыціхлі, і ў той самай Лідзе нават прыехала калона міліцыянтаў, якая сігналіла ў падтрыманне маніфестантаў. І вось, спадарства, мы бачым зноўку Менск, мы бачым зноўку міліцэйская тэхніка, так званая буханка, мікрааўтобус цягне за сабой у складзеным стане, цягне вось гэтыя шчыты, гэтую установку для таго, каб адцісняць пратэстоўцаў. Бачым, што тым не менш маса людзей сабралася каля праспекту Пераможцаў. Выходзяць ужо нават на праезджую частку, былі бачныя заўважныя нацыянальныя сцягі. Людзі ўсё ж такі спрабуюць, як бачым, аб'яднацца ў нейкі такі, скажем так, больш адзінае такое аб'яднанне, каб не быць разрозненымі групамі, якія можна вось так лёгка... О, вось мы пабачылі... Светашумовая граната. Відавочна, выбух светашумовой гранаты, тое, што выкарыстоўвалася актыўна ў першыя дні пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў, тое, што прывяло да калецтва людзей. Так, спадарства, мы ведаем, што калі такая светашумовая граната разрываецца побач з целам чалавека, это можа выклікаць вельмі цяжкія траўмы, і былі і ампутацыі, то бок ампутацыя нагі ад выбуху светлашумовай гранаты пад нагамі. І зараз мы бачым, як амапаўцы бягуць да людзей, пад'ехалі на мікрааўтобусах, бачым жорсткія затрыманні, вось, прынамсі, як мінімум аднаго чалавека, бачна, як
били дручками. Ідзе такое паляванне, бегаюць міліцыянты у спецыяльнай экіпіроўцы ў чорнай форме, бегаюць з людзьмі, якія выйшлі на мітынг пратэсту. Людзі адбеглі трошкі далей. Бачым, што міліцыянты, вось гэтыя бусікі сабраліся на праезжай частцы праспекту Пераможцаў і, відавочна, не хочуць дапусціць, каб людзі аб'ядналіся ў нейкую адну калону. Як толькі нейкія групы падыходзяць арганізавана да праезжай часткі, яны вось стараюцца іх разагнаць, адагнаць, нават бачылі выбух светлашумавой гранаты. Таксама нашыя карэспандэнты і карэспандэнты іншых СМІ паведамляюць, што невядомыя людзі ў балаклавах, у спартовых касцюмах і з дубінкамі, а таксама АМАП збіваюць дэманстрантаў, у тым ліку тых, хто ляжыць, проста ўжо не можа уцякаць і тым больш супраціўляцца. Ужо ёсць, відавочна, некалькі пацярпелых. Уже зараз мы покажем таксама карцінку, сутычку маніфестантаў з людзьмі ў чорным, якія абсолютно беспадстаўна спрабуюць іх затрымаць, спрабуюць затрымаць мірных грамадзянаў, якія проста выйшлі выказаць пратэст супраць беззаконня, якое творыцца ў Беларусі. Так, гаспадарства, нягледзячы на тое, што адключаны інтэрнэт мабільны, нягледзячы на масавыя затрыманні журналістаў, людзі самі працягваюць здымаць падзеі з балконаў сваіх дамоў і дасылаць у СМІ. І мы бачым вельмі брутальнае збіццё людзей. Гэта сёння ў Менску адбываецца. Гаспадарства, мы бачым, як людзі ў чорным з дубінамі б'юць людзей, у тым ліку тых, хто ляжыць на зямлі. Вельмі важна вось у такія моманты тое, што людзі ўсё ж такі спрабуюць неяк згрупавацца, не даць затрымаць адно аднаго і нават адбівацца вось ад гэтых людзей у чорным, якія абсалютна парушаюць закон, абсалютна знаходзяцца па-за законам. Ужо не раз гаварылася пра тое, што пасля ўсіх дзеянняў апошніх месяцаў АМАП па сутнасці займаецца тым, чым займаюцца тэрарыстычныя групоўкі, которые спрабуюць не дапусціць вось уласна таго, каб аддаць уладу нармальна, то бок займаюцца узурпацыяй улады. Гаспадарства, інфармацыйнае агенцтва «Інтэрфакс Захад» паведамляе, што падчас гэтых сутычак некалькі чалавек у цывільнай вопратцы атрымалі раненні, не удакладняецца, хто маецца на ўвазе. І некаторым з іх працаўнікі сілавых органаў і медыкі аказваюць першую дапамогу. У Віцебску ж затрыманы наш калега Зміцер Казакевіч. Нагадаю, таксама сёння затрымалі Змітра Міцкевіча у Менску. Між іншым, ёсць паведамленне, што каля стэлы бойцы з унутраных войскаў не толькі пераследуюць маніфестантаў, але нават забягаюць у пад'езды і там тэрарызуюць людзей. Ну, то бок можна сказаць, што вярнуліся падзеі жніўня. Таксама вось каля стэлы, як ты ўжо, Яраслаў, падкрэсліваў, ёсць пацярпелыя і ёсць таксама сведчанне, што валанцёры Чырвонага крыжа аказваюць дапамогу, першую дапамогу. Ёсць людзі, вось прынамсі адзін чалавек, якога перабінтавалі галаву. Таму вось так вельмі сёння жорстка ўсё выглядае са сталіцы. Гаспадарства, нагадуем, вось тое, што вы бачыце на нашых экранах на Белсаце, гэта жывы эфір, гэта падзеі ў Менску на праспекце Пераможцаў, непадалёку ад палацу спорту. Мы бачым, як людзі ў чорным, а таксама некалькі чалавек у форме Міністэрства надзвычайных сітуацыяў пераследуюць людзей. Ужо зараз таксама пакажам затрыманні ў Віцебску, як там уласна сілавікі цягнулі сілай мірных грамадзянаў. Давайте паглядзім. Літаральна праз момант пакажам, што адбывалася ў Віцебску. Так, гаспадарства, гэта Віцебск. Вы бачыце, як міліцыянты цягнуць людзей. Гаспадарства, гэта Зміцер Казакевіч, наш калега з Віцебску. Кадры ягонага затрымання вы бачыце на сваіх экранах. Зміцер кожную нядзелю выходзіць рабіць сваю працу.
Ужо зараз з намі на сувязі Кацярына Андрэева, наша корэспандэнтка з Менску. Кацярына, прывітанне зноў-такі. Скажы, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што адбываецца вакол цябе? Падобна праблемы з сувязю, шановнае гаспадарства. Мы яшчэ паспрабуем звязацца. Мы яшчэ звяжемся. Між тым, апошняе паведамленне гэта тое, што каля кінатэатру «Беларусь» калона ўдзельнікаў павялічваецца. Людзі ідуць па праезжай частцы ў бок Раманаўскай слабады. Зараз зноўку мы бачым стрым відэа ўжывую з Менску і бачым, што людзі спрабуюць все ж такі аб'яднацца ў адну вялікую групу каля палацу спорту. Яны таксама адыходзяць у бок уласна метро Фрунзенская, у бок Раманаўскай слабады. Прынамсі той рух, які мы можам назіраць людзей, гэта адыход у бок Раманаўскай слабады. Ведаем, гаспадарства, што ў Менску улады традыцыйна, баючыся таго, што людзі будуць лепей каардынавацца між сабой, будуць лепей ведаць, што адбываецца, адключылі мабільны інтэрнэт, ёсць праблемы з сувяззю. Таксама ідзе сапраўднае паляванне на журналістаў, і журналістаў у камізэльках, прэса і без камізэлек затрымліваюць, вязуць у аддзелы ўнутраных справаў, у міліцэйскія пастарункі, кагосьці адпускаюць, кагосьці яшчэ не адпусцілі. Мы ведаем, што ў горадні затрымалі журналістку парталу «Онлайнер» Дар'ю Співак, а у Віцебску затрымалі Тацяну Матвееву, вельмі груба затрымалі каля тэхналагічнага універсітэту. Вось такія паведамленні, шановнае гаспадарства. І ўжывую мы бачым, што адбываецца каля палацу спорту ў Менску. Бачым, хуткая дапамога прыехала, магчыма, аказваць першую дапамогу людзям пацярпелых ад сутычак з міліцыянтамі, магчыма, ад святлошумавых гранатаў і дубінак. Мы бачылі вельмі грубыя дзеянні міліцыі, вельмі жорсткія затрыманні. Таксама прыходзіць паведамленне, што ёсць прынамсі адзін мужчына, якому разбілі галаву, і яму аказваюць першую дапамогу, падобна, што валанцёры Чырвонага крыжа. Шановнае гаспадарства, памятаем, што мы не можам зрабіць звычайнае жывое ўключэнне з вуліцаў, не можам атрымаць усю інфармацыю аператыўна, бо ўлады адключаюць мабільны інтэрнэт у Менску і іншых гарадах, а таксама значна абніжаюць хуткасць звычайнага інтэрнэту. А ўжо зараз на сувязі са сталіцы наша калега Кацярына Ткачэнка. Кацярына Андрэева. Прабачце. Кацярына, прывітання. І скажы, калі ласка, дзе ты знаходзішся, што вакол цябе адбываецца? Прывітанне. Я ішла ў той калоне, ішла разам побач з калонай, якая рухалася з боку Белай вежы, з боку вуліцы Чарвякова, так званы дворык Перамен. Гэта калона падышла да вялікага моста праз Свіслач, той самы, які па вуліцы Машэрава вядзе да стэлы. І ў момант, калі калона ўжо падышла з боку стэлы, хутчэй нават з боку праспекта Пераможцаў, было чутно выбухі светашумовых гранат. І людзі пабеглі назад. Такім чынам прайсці па гэтаму вялікаму мосту у бок стэлы уже было немагчыма. Значыцца, тактыка, якую сёння абралі, гэта тактыка не даць людзям сустрэцца, спалучыцца. Цяпер частка людзей знаходзіцца ля гатэля «Беларусь». Насупраць, з боку палаца спорту, таксама знаходзіцца частка людзей. І вот паміж намі, скажем так, паміж людзьмі, якія знаходзяцца ля гатэля і ля праспекта Пераможцаў, мост кантраляваўся АМАПам. І прайсці праз гэты мост на момант, яшчэ не скажем, на момант такога разгону было немагчыма. Цяпер мы бачым дзве розныя часткі людзей. Адныя на адным беразе Свіслачы, другія на другім беразе Свіслачы. Зараз абодве гэта часткі такой разбітай калоны рухаецца, наколькі я разумею і бачу, ў бок на Немізу. І, магчыма, там атрымаецца
спалучыцца, магчыма, не атрымаецца. Але вот ситуация на гэты момент такая вот. Але люди не сдаются, настрою не губляют, хотя на их вачах было затрымание на вот том великом мосту на Свіслачы. Людей со стягами выхапливали и тягнули у бусики и алказаки. Але зараз я зроблю трошечки гука, коли можно. Поглядите, яка все-таки атмосфера. Люди играют, люди не сдаются. Так, чуем выразна гэты гук вось такіх барабанаў і музычных інструментаў, як і ў мінулыя нядзелі. А зараз, спадарства, шаноўныя тэлегледачы, нагадаю, што на сувязі з намі Кацярына Ткаченка, а вось тут на карцінцы вы бачыце трансляцыю каля праспекту Пераможцаў, дзе людзі ідуць у бок Нямігі. Кацярына, распавядзі, калі ласка, ўсё ж такі удаецца вось калоне, дзе ты знаходзішся, прайсці ў бок Нямігі? Так, покуль мы идем в бок Нямігі, я бачу обзор, такі далягляд, покуль наперед звуку траецкую прадмесце, не бачно, каб люди вярталіся, бачу у нас червоно-белые стяги, и не бачно, каб там было перакрыто, тому мы там рухаемся, спадзяемся, что можем что колонна, якая на другім березе. І ўсё ж такі, нягледзячы на гэта ўсё супрацьстаянне сілавікоў, на брутальныя затрыманні, на абсалютна нейкія такія дзікія рэчы, людзі не губляюць гумору, чулі гэтыя барабаны. То бок, таксама, як у минулыя нядзелі, таксама нават як на тых маршах, дзе сілавікі бояліся высунуць нос, дзе бояліся показацца, людзі з усёй атрыбутыкай ідуць. Я могу додать. Вы чуете меня, что я в эфире? Так, ты в эфире. Я хочу додать, что нягледзячы на tej падзеі, які адбыліся учора, людзі, якія ішлі на гэту акцыю, якія збіраліся маленькімі ручайкамі, потым вливаліся ў рэчку і стваралі такую вялікую плынь, якую цяпер мы бачым. Людзі сказалі, што няма ніякіх ілюзій, што ёсць патапленне, ніякіх ілюзій, што можа быць нейкі так званы дыалог. Людзі былі гатовы да самых жорсткіх сцэнараў. Гэта я кажу на падставе моих размоў з людзьмі, з якімі я ішла в бок Нямігі. То бок людзі падрыхтаваныя, людзі ведаюць таксама, дзе яны жывуць. Кацярына, распавядзі, калі ласка, вось чуем таксама водгукі час ад часу вакол цябе. Таксама была чуваць сірэна. Гэта была сірена міліцыі ці хуткай дапамогі? Якой гэта была машина? Нет, гэта была, насколько я разумею, сирена пожарной машины. После банка «Добробыт» было несколько пожарных машин. Вот зараз люди идут вздолж Великого дома Старозовки, займаются проезжей частью, не идут только по сходниках, идут, уже з'явились стяги районов. Зараз я зерну просто іде дощ, але все підготовані, все так, нікого в этот дощ не засмучає. Бачиш, стягу погоні. Вот не могу прочитать эти районные стяги, просто что. Але, конечно, атмосфера, вижу, что есть отмолотый стяг, бачила стяг, ненавидно дворика пиранин. То есть люди идут, и настрой як детально, настрой добрый, настрой классный, никто не сдается. И покуль бачу, что для троецкого прадмесця нема ніяких зрухов, люди идут, не перекрыты, никто не бежит назад. Это означает, что покуль кордоны еще не выставили, амаповские, покуль рухаемся, собираемся, идемся. Дякую вялікі. Кацярына Ткаченка на сувязі са сталіцы, якая назірае за калонай, якая ідзе па вуліцы Старажоўскай у бок Нямігі. Таксама паралельна маем паведамленне, што вялікая калона людзей па праезжай частцы на вуліцы Раманаўская Слабада таксама ідуць на Нямігу. Сёння каля стэлы сілавікі не давалі людзям нармальна сабрацца. Літаральна на нашых вачах вось мы бачым гэтую карцінку. Гэта жывая трансляцыя з-пад праспекту Пераможцаў у раёне палацу спорту.
і літаральна вось на нашых вачах мы бачылі, як кідалі светлашумавую гранату, як міліцыянты білі людзей, пераследавалі мірных грамадзянаў. І цяпер там сабралася вось такая велізарная таксама калона спецтэхнікі. Аднак, як чулі са сведчанняў Кацярыны Ткачэнкі, нашай калегі, людзі не губляюць усё ж такі рашучасці, настрою, ведаюць, што адбываецца і стараюцца ўсё ж такі аб'яднацца ў адну такую плынь пратэстоўцаў. І мы спадарства бачылі, што сілавікі ў чорным вышыхтаваліся такім ланцугом і адціснулі людзей з газону, увогуле з вуліцы, побач з праспектам Пераможцаў. І зараз яны, як вы бачыце, бягуць да сваіх аўтамабіляў, да вайсковых машынаў, якім перавозяць асабовы склад, а таксама да аўтазакаў, да мікрааўтобусаў. Падобна, што іх будуць перавозіць далей. Літаральна апошнія паведамленні ёсць, што зноў чутно ў Менску выбухі ад светлашумавых гранатаў, то бок сілавікі зноў працягваюць прымяняць спецсродкі небяспечныя для здароўя людзей. І для жыцця таксама гаспадарства. Давайте зараз праз момант паглядзім, як людзі сустракаюць вось гэтых сілавікоў у чорным, што яны пра іх думаюць, як яны дзейнічаюць. По улицам порядке, а также эмблемы, символы, плакаты и флажки, содержание которых направлено на причинение ущерба общественному порядку, правам и законным интересам граждан. Совершать любые действия, нарушающие установленный порядок организации и проведение массового мероприятия, а также подстрекать к таким действиям любыми методами. Участвовать в массовом мероприятии в состоянии алкогольного опьянения или в состоянии, вызванном употреблением наркотических средств, психотропных, токсических или других одурманивающих веществ. Нарушение закона о массовых мероприятиях в Республике Беларусь. Спадарства, зноўку мы вяртаемся да жывой трансляцыі з Менску. Вось як адбываецца гэта проста зараз на праспекце Пераможцаў, непадалёку ад палацу спорту. І як нам паведамляла Кацярына Ткачэнка, наша карэспандэнтка, з іншага боку ракі, наколькі я разумею, там значна больш людзей, там сабралася калона, ёсць і музыка, ёсць і сцягі. А вось з гэтага боку, дзе мы маем магчымасць зараз паказваць жывы эфір, сілавікі ў чорным грузяцца на свае аўтамабілі, у свае мікрааўтобусы, і падобна яны збіраюцца ехаць далей. Мы бачым і аўтазакі, і машыны хуткай дапамогі, і вайскова-транспартныя аўтамабілі, грузавікі для асабовага складу. Бачым таксама, што міліцыянты ў поўнай экіпіроўцы маюць пры сабе шлемы ды шчыты. Літаральна некалькі хвілінаў таму было відаць, як яны беглі да гэтых мікрааўтобусаў, а таксама да іншых вось гэтых транспартных сродкаў. Між тым у калоне не толькі аўтазакі альбо бусы, але бачым таксама прычэпы з калючым дротам, які яшчэ нідзе не расцілалі. Невядома, ці сёння ўвогуле паспелі каля стэлы расцягнуць гэты калючы дрот. І зараз з намі на сувязі з Менску Алесь Сіліч. Алесь, распавядзі, якая абстаноўка навокал, дзе ты знаходзішся зараз і ці ты ў бяспецы? Ну, ці ў бяспецы не ведаю. Я знаходжуся зараз каля дома на вуліцы Максіма Танка і назіраю, як людзі калонамі з розных куткоў, з розных двароў пачакаюць стыкацца ў бок станцыі метро Фрунзенская. Мы сёння рабілі два забеги, адзін каля стэлы, другі ўжо па вуліцы Заслаўскай, і беглі прыкладна каля кілометра, збегаліся все па пад'ездах, хтосьці адчыніў пад'езд, мы забеглі нейкі пад'езд і сядзелі там прыкладна 15-20 хвілін, выглядаючы з балкона, бо было цяжка зразумець, хто ідзе там пратэстоўчыкі альбо ціхары, бо яны ж не ў форме, все ў масках, і мы назіралі на тых, хто уважліва сочыць па пад'ездах, па этажах, хто дзе хаваецца. Буквально все тут акружныя дамы былі пад'езды напічканыя пратэстоўцамі. Я размаўляў з поплечных людьми, которые удзельнічалі в акции, которые бегали разом со мной, записал сотку за одной судельницу, и с хлопцами, которые разбираются в форме, он сказал, что он зауважил, сегодня был не только АМАПы, ціхары, сегодня были военнослужащие войсковой части в внутренних войсках, ці то 34-12, 32-14 он заметил на форме.
і былі нейкія яшчэ вайскоўцы, якія форма падобная на памежныя войскі. То бок я асабіста я сёння упершыню убачыў, што ў Хапуне удзельнічала войска. Алеся, ты бачыў людзей? Вось мы на відэа бачым, як жорсткія затрыманні праводзяць нейкія невядомыя людзі ў балаклавах і ў звычайнай спартовай нейкай вопратцы з дубінамі, як з гумавымі дубінкамі, а таксама падобныя з нейкімі драўлянымі кіямі. Ці бачыў ты штосьці падобнае? Ведаеце, што я бачыў і каля яшчэ на праспекце Пераможцаў, і каля стэлы я бачыў людзей у чорнай форме, яны беглі з дубінамі, магчыма, з нейкімі дубінкамі, і потым, конечно, я павярнуўся, все пабеглі, я пабег, у меня вачэй пакуль што на затокі няма, і літаральна я размаўляў з вами, некая каля вуха нешта прасвісцела, некая дубіна, я нават не паставіў глядзець, хто это. Але скажу, што вот зараз, потому что мы мало што развівелі, потому что все бегли. Вот. І зараз, калі мы сидели уже на балконе, глядзелі, то шмат хадзіла, зноў такі ціхароў, яны былі без дубінак, але я скажу яшчэ раз, што цяжка зразумець, хто гэта. Ціхар, ці гэта удзельнік, калі без сцяга белага, то адначасова уже падазраецца, што можа быць ціхар, потому что звычайна многія пратэстоўшчыкі, яны са сцягамі, са сцяжкамі, з нейкімі такімі знакамі удзелу у акцыі. Але впершыню вось такі быў сёння забег, я нават здзівіўся, тому што мне сёння шпацыр из-за того, что зачинение станции метро заменили на джогинг такі веселый, з дубінкамі ззаду. Але скажи, калі ласка, вось зараз у раёне вуліцы Максіма Танка, якая зараз там сітуацыя, ці збіраюцца людзі і што ўвогуле відаць? Народ некаторы парушыў да метро, некаторыя стаяць, просто назіраюць, глядзяць, хтосьці распавядае сітуацыю, дзе хто бачыў калоны. Бок людзі стараюць спрабуюць разабрацца, што далей рабіць. І вось я, пакуль мы размаўляем, такі калоны з боку Заслаўска, яны працягваюць, яны ідуць розных накірункаў. І што яшчэ мяне здзівіла, калі я стаяў на балконе, то двор подо мной, я нават паспеў засняць гэта на телефон, дашлю в редакцию, нагадываю некое такое броновское движение, то бок группы бегали с разных концов, разные концы, то бок погроза была з розных концов, мы не ведали, откуль побегуть солдаты, откуль амаповцы, и такие ось бегали люди в разных кірунках, каб выратавацца, схавацца туды. И хочу сейчас знать, что такую рэч, что вельмі, конечно, прыемна здзівіла, что я бачу, як адчыняліся пад'езды, і жыхары вось мясцовыя бачылі, што бегуць людзі, они адчынялі пад'езды, крычалі: давайте сюды, давайте хаваць. І гэта вельмі ўразіла пазітыўна. Ну, я так разумею, что сувязь у людей, которые удзельнічаюць у протестах, все яшчэ застаецца у кепскім стане, бо ўлады глушаць мобільны інтэрнэт, а вось мы можам бачыць на наших экранах на праспекце Пераможцаў неподалеку ад палацу спорту ўжо можна сказаць, што адсюль адціснулі людзей, а сілавікі, магчыма, бойцы унутраных войскаў, яны сабраліся і падобна будуць рыхтавацца, грузіцца на свае аўтамабілі. Алесь, дзякую сардэчна за гэты каментар. Алесь Сеіч быў на сувязі са сталіцы. Ён назірае за тым, як людзі збіраліся ў раёне праспекту Пераможцаў, уласна, таксама ў раёне вуліцы Максіма Танка, і ўжо двойчы меў разам з людзьмі уцякаць ад сілавікоў, каб не быць затрыманым толькі за тое, што ён асвятляе мірную акцыю пратэсту. Спадарства затрыманні праходзяць не толькі ў сталіцы. Вось, дарэчы, зараз хочам паказаць вам відэа з Баранавічаў, дзе сёння быў заўважаны спецназ. Спадарства, гэта Баранавічы. Гэта Баранавічы, бачым людзей у спецыяльнай экіпіроўцы. Ну, магчыма, гэта міліцыянты альбо байцы ўнутраных войскаў, АМАП. Мы бачым, што яны ўсе ў гэтых бронекамізэльках, адмысловыя накладкі, ідуць па вуліцы Баранавічаў. Экіпіроўка, якая як бы падрыхтаваная на выпадак масавых беспарадкаў, хаця ведаем, што маніфестанты паводзяцца мірна і проста выходзяць паказваць сваю грамадзянскую пазіцыю, але вось міліцыянты дзейнічаюць вельмі жорстка, адпаведна таксама апранутыя для таго, каб жорстка дзейнічаць. Вяртаемся, спадарства, зноў-такі на карцінку са сталіцы. Гэта тое, што адбываецца на дадзены момант у раёне праспекту Пераможцаў, недалёка
недалёка ад стэлы Менск горад-герой. Бачым гэтыя славутыя сінія бусікі без нейкіх спецыяльных пазнакаў міліцыя. Вось сіні бус, такая агульная з'ява, пра якую кажуць, што як сіні бус у 2020-м прыблізна як чорны варанок у 37-м, то бок адразу распазнавальна, што гэта верагодна транспарт супрацоўнікаў сілавых структураў. Так, у народзе гэтыя мікрааўтобусы называюць хапунатары, і мы бачым, што ў іх убудаваныя сігналы з чырвонае і блакітнае святло, убудаваныя у капоце, схаваныя, то бок пакуль яны не ўключаць гэтыя мігалкі, невядома, што гэта за аўтамабілі. Між тым, вось гэта карцінка канкрэтна з гэтага скрыжавання каля стэлы. Бачым, што ёсць рух, а ўжо зараз паказваем так, вуліца Заслаўская, і бачым, што калона людзей ўсё ж такі нейкім чынам аб'ядналася і ўсё ж такі рушыць па вуліцы Заслаўскай. Былі таксама паведамленні паралельна, што досыць немалая калона рушыць па вуліцы Старажоўскай у бок Нямігі і адначасова па вуліцы Раманаўская Слабада. Нягледзячы на высілкі прадстаўнікоў сілавых органаў, усё ж такі людзям удаецца неяк згрупавацца ў такія агульныя калоны, каб мець магчымасць аб'яднацца. І зараз з намі на сувязі па тэлефоне наша карэспандэнтка ў Менску Марыя Арцыбашева. Маша, вітаю, распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і якая абстаноўка навокал, што ты бачыш? Добрый день, паважаная студыя. Цяпер стаю праз раку ад метро Няміга ўваходу, назіраю, як пагналі людей, якія спрабавалі зліцца з калонай на Нямізе. Вось цяперака я назіраю, як чалавек 20 хіба людзей у чорным, як іх цяпер называюць, пачалі хапаць людзей, гнаць людзей у бок Богдановича да ракі. Нехта змог усё-таки уцякчы. Вось цяпер людзі незадаволеныя крычаць пра тое, каб яны сыходзілі. Ну вось бачу яшчэ такую ж групу чорным, якія таксама ходзяць, зачышчаюць каля станцыі метро Няміга, хапаюць людзей, таксама пагналі вадамёт. Вось цяпер вадамёт палівае людзей каля на перакрыжаванні Няміга і праспекту Пераможцаў. Гэта Пераможцаў 1 адрэса. Паехала таксама вельмі шмат, цяпер рухаецца па Пераможцаў бусікаў, міліцыйскіх машынаў, і таксама вадамёт рухаецца. А з іншага боку прыехалі аўтазакі і спыніліся каля галерэі. Па іншы бок галерэі праз дарогу. Маша, І цяпер таксама па Пераможцаў з боку Леніна рухаецца вельмі шмат аўтазакаў. Там цяпер знаходзіцца шмат людзей. Невядома, ці ўдалося куды-небудзь людзям уцякчы. Скажы, калі ласка, гэтыя вадамёты, якія паліваюць зараз людзей, ці бачна, чым яны паліваюць, ці гэта вада, ці... Памаранчавай вадкасці, як і ў мінулую нядзелю. Гэта той адмысловы фарбавальнік, так? Так, з фарбай людзей паліваюць. Да ўсяго яшчэ, што хацела б дадаць, не ведаеце, была гэта інфармацыя, на стэле кідалі светлашумовыя гранаты, петарды, палохалі людзей. Такога ўжо даўно не было, ні бачна, ні чутно тут у Менску. Так, мы паказвалі гэта ў жывым эфіры. Мы паказвалі, як ужываюць гранаты проста ў жывым эфіры ў самы момант. І зараз мы, напрыклад, бачым на відэа ў жывым эфіры, як перакрытая дарога каля праспекту Пераможцаў і праспекту Машэрава сілавікі ў чорным перакрылі яе. Бачна пенсіянерку, якая падобна спрабуе кудысьці прайсці, ну і якая спрачалася пра штосьці з гэтымі людзьмі, з сілавікамі. Маша, скажы, калі ласка, як сябе паводзіце, як сябе адчуваюць людзі навокал, што кажуць звычайныя беларусы, які настрой у іх пасля таго, што адбылося? Шмат хто напалоханы, але таксама ёсць вельмі шмат людзей кажуць пра тое, што
не трэба спыняцца, трэба ісці, трэба рухацца, трэба злівацца ў одну калону. Цяпер людзі абмяркоўваюць, якім чынам гэта зрабіць, як аб'яднацца разам. Я вам скажу, што вось зноўку людзей пагналі ў бок Богдановича, але зноў людзі сабраліся ў калону і зноў спрабуюць прайсці да перакрыжавання з пераможцаў. Шмат хто падымаецца да кафедральнага сабору і ідуць у бок праспекту Незалежнасці. Ну вось і перыядычна так ідуць затрыманні па Нямізе. Людзей працягваюць затрымліваць, так. Зноў мы чуем светашумавыя гранаты ўжо на Нямізе. Па людзям страляюць, людзі спрабуюць разбягацца. Людзей взяли просто у атачэнне, у коробачку, як кажуць, як гэта называюць, і цяпер спрабуюць іх проста затрымліваць. Распавядзі, калі ласка, падрабязней, што вось менавіта адбываецца, чым страляюць, што гэта выбухае з таго, што ты можаш пабачыць? Светлашумавыя па гуку, можна сказаць, гэта дакладна светлашумавыя. Тут яшчэ, прычым я бачу, іх кідаюць сюды ў бок і метро, станцыя, тут ідзе дым ад іх пасля. Ну і вадамёт паехаў па Нямізе, звярнуў на Нямігу і паехаў яшчэ па Нямізе. Вось цяпер людзі стаяць, назіраюць і думаюць, якім чынам ім аб'яднацца зноў калону. Ну вось ты кажаш, што людзей узялі ў атачэнні, у так званую коробачку, і адбываецца затрыманне. Распавядзі, калі ласка, трошкі падрабязней пра гэтыя затрыманні, што адбываецца зараз. Ну, я назірала тое, што людзі пабеглі ў двары, спрабавалі збегчы ў пераход з метро. Людзі таксама пабеглі. Хіба ім, я так разумею, што ўдалося праз пераход з метро выбрацца, таму што цяпер на гэтай уздымную горку да кафедральнага сабору стаіць шмат людзей. Яны назіраюць за тым, што адбываецца, але не бягуць. Зноў людзі з боку Богдановича прыцягнулі рух у той бок на падтрымку людзей. Ну і цяпер і людзі ў чорным, зноўку так званыя, яны ўжо сышлі да сваіх бусаў, і невядома, адзіна, што я не магу сказаць, куды яны паехалі і ці паехалі, ці, магчыма, яны проста праз дом стаяць там у дварах. Дякую. Марыя Арцыбашева была з намі на сувязі з Менску, з цэнтру сталіцы, распавядала пра тое, што зноў сілавікі ўжываюць светлашумавыя гранаты, гэтым разам на вуліцы Няміга. А зараз спадарства мы бачым карцінку нажыва ў раёне скрыжавання праспектаў Пераможцаў і Машэрава. Сілавікі зноў шыхтуюцца са шчытамі, ёсць таксама на пагатове вадамёты і зноў-такі за імі бусы міліцэйскія. Вось гэта без спецыяльных пазнакаў, аднак з міргалкамі, якія зноў-такі сведчаць пра прыналежнасць да сілавых структураў. Мы бачым, як байцы, падобна ўнутраных войскаў, вышыхтоўваюцца вось у такі ланцуг, у такую жывую сцяну са сваімі шчытамі. Бачылі перад гэтым, як раскладвалі на міліцэйскім вседарожніку, раскладвалі адмысловую гэтую сцяну мабільную для таго, каб адцісняць пратэстоўцаў. І таксама бачым, што падобна, што адзін з гэтых байцоў унутраных войскаў нясе на плячах складзеныя насілкі для пацярпелых, якія могуць з'явіцца. І вось сцяна з сілавікоў пайшла наперад, пайшла ў атаку, вадамёт уключыў свае вадзяныя пушкі. Падобна, што зноўку гэта вода з адмысловым фарбавальнікам, які ўжываецца для таго, каб пазначыць людзей. Ну, шаноўнае гаспадарства, гэта тое, што адбываецца проста цяпер у Менску. Таксама бачым у руках у прадстаўнікоў сілавых структураў бачылі стрэльбы. То бок не толькі вадамёты, не толькі шчыты і дубінкі, але таксама і стрэльбы, як і ў мінулыя нядзелі. Зрэшты, было паведамленне пра стрэлы, якія былі чуваць у сталіцы, верагодна, гумовымі кулямі. Спадарства, давайце зараз паглядзім яшчэ раз відэа на тое, як менчукі рэагавалі сёння на сілавікоў вашай увазе. А таксама на працаўнікоў беларускага дзяржаўнага тэлебачання.
Вось чулі мы, як у адрас дзяржаўных прапагандыстаў, у прыватнасці Рыгора Азаронка, крычалі па-расейску крысы, пацукі. Менавіта такімі эпітэтамі паслугоўваецца дзяржаўная прапаганда ў дачыненні да мірных грамадзянаў. Шановное господарство, зараз з нами на тэлефоннай сувязі з Менску Александра Дорская. Прывітанне, ты ў жывым эфіры, распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся і якая там абстаноўка навокал? Прывітанне, знаходзіцца зараз у раёне метро Фрунзенская. І вось літаральна 15 хвілін таму тут сфармавалася такая досыць вялікая калона, якая ішла па вуліцы Рамановская Слабода ў бок Нямігі. Але каля Макдональдса на Нямізе там пабег АМАП, і людзі пачалі разбегацца і забягаць у двары. Жыхары дамоў адчынялі пад'езды, людзі забягалі ў пад'езды. Вось, потым калона ізноў паспрабавала выйсці на праезную частку, ізноў неяк сфармавацца. Ўсё паўтарылася, зноў усе пабеглі. Вось, і людзі крычалі адно аднаму стойце, таму што людзі беглі, бачачы, што бягуць людзі перад імі. Вось, але ўсе ў выніку разбегліся ў двары і такімі невялікімі групамі. Вось зараз, напрыклад, на вуліцы Шпалернай, на скрыжаванні такая досыць вялікая група людзей, іх падтрымліваюць бубначы. Вось, ну і як бы людзі не могуць сабрацца ў вялікі натоўп, таму што кожны раз узнікае дзесьці АМАП, і людзі проста разбягаюцца. Таму так досыць, мне здаецца, сёння нервова адбываецца збор, як бы складана, як вада стекчыся вось у адну калону. Таму людзі такімі невялікімі групамі на скрыжаваннях скандуюць і вось слухаюць бубначоў, машыны спыніліся, сігналяць таксама. Ну, але такой вялікай калоны тут я не бачу, таму што сабрацца досыць складана сёння. Скажы, калі ласка, каля метро Фрунзенская, ці бачна там гэтыя жывая сцяна сілавікоў, ці бачныя вадамёты, спецсродкі, спецтэхніка? Мне не бачна зараз. Вось адзінае, што я бачыла, гэта вось гэтых сілавікоў у зялёным, якія беглі ў наш бок, але спецсродкаў там, дзе зараз я знаходжуся, я не бачу. Распавядзі, калі ласка, Александра, ўсё ж такі вось кажа, што людзі разбягаюцца вось ад гэтых атакаў АМАПу, аднак ўсё ж такі потым яны спрабуюць неяк аб'яднацца ў калоны і неяк ўсё ж такі знайсці іншых маніфестантаў. Так, пастаянна робяць яны такія спробы і адыходзяць кудысьці, адбягаюць у двор, забягаюць у пад'езды, паўсюль ляжаць каменчыкі каля дзвярэй, каб людзі маглі забегчы ў пад'езды. Потым яны зноў выходзяць. І вось зараз я бачу, як людзі, пастаяўшы на скрыжаванні каля недалёка ад кінотэатру «Беларусь», зноў вырашылі рухацца. Вось. Але я таксама бачу АМАП, які ідзе па раману. Бачу таксама вадамёт і бачу АМАП у шлемах, які уже стаў у шчэпку каля, гэта вуліца, напэўна, Кальварыйская, вось перад кінотэатрам «Беларусь», яны там сталі ў такую вялікую сцяну, шчэпку, і каля іх праехаў вадамёт, я бачу, у бок Кароны. Распавядзі, калі ласка, вось менавіта, што адбываецца, што робяць сілавікі, што робяць вадамёты і што робяць людзі? Ну вось, пакуль я бачыла, што яны проста праехалі ў бок Кароны, праехаў вадамёт, і туды пайшла вялікая колькасць сілавікоў. Вось, я бачу гэта здалёк, таму яны проста туды рухаюцца ў той бок, у бок Кароны. Людзі спрабуюць унікнуць затрымання, каб не патрапіцца сілавікам. Александра, распавядзі, калі ласка, ўсё ж такі, які настрой у людзей? Вось як людзі настроеныя, ці гучаць нейкія лозунгі, скандаванні? Ведаю таксама, што ў сталіцы сёння досыць мокра, ідзе дождж. Гэта, напэўна, ўсё ж такі таксама не спрыяе натуральна масаваму сходу. Ага.
Так, вот зараз пошли силовики со щитами, так само гучить, подъехали машины милиции. Але, да, люди якби, вот яны з бубнами некоторые, все кричать, все скандують, якби, ну, може навіть блуються, що яны не можуть собраться, да, то бок увесь час доводиться глядеть наперед, і ось, побачивши десь напереді силовиков, просто кудись бегче. І, ну, машини вельми підтримують. Так само я бачила, що люди, як ось у домах, починяли окна, поставили колонки на окна, ставили перемену, то бок, ось знову люди побігли зараз. Да, зараз знову люди бягуть по вулиці, я просто не бачу тільки від кого, але ось увесь час так нервово відбувається, що доводится от когось утекать. Дякую, Александра. Александра Дорская была с нами на сувязі со столицы, распавядала про то, что отбываецца ў цэнтры Менску. Між тым, паведамленне ў тэлеграм-канале «Страна для жизни», там звяртаюцца да кіроўцаў, каб яны выязджалі просто зараз у цэнтр гораду і блакавалі дарогу. Гаворка про тое, каб не даць праехаць аўтазакам і забраць людзей на мітынгу сёння каля 18:00. Просяць пра дапамогу кіроўцаў на скрыжаванні вуліцаў Філімонава і Парніковая. Зараз, спадарства, мы зноў у жывым эфіры бачым, што адбываецца ў раёне палацу спорту на праспекце Пераможцаў і праспекце Машэрава ў Менску. І нам паведамляюць, што сёння па рацэ Свіслач у раёне палацу спорту два амапаўцы плаваюць на лодкі па рацэ, ну, хіба для таго, каб людзі не маглі пераплыць праз раку. Ўжо зараз на сувязі з намі наша калега Кацярына Андрэева. Кацярына, зноў-такі вітаю яшчэ раз. Распавядзі, калі ласка, у якім месцы ты знаходзішся і што адбываецца недалёка ад цябе? Вітаю. Я толькі што знаходзілася на скрыжаванні праспекту Пераможцаў і праспекта Машэрава. Там была велізарная колькасць сілавікоў, ачапленні, яны разгарнулі машыны рубяжы для разгону пратэстаў. Таксама быў вадамёт, яны задзейнічалі вадамёт з фарбай. Бачылі, як чалавек паваліўся пад напорам гэтай вады і проста ляжаў некаторы час на асфальце. Прыкладна некалькі дзясяткаў тысяч чалавек. Вось так можна ацаніць візуальна колькасць удзельнікаў. Пакуль мы тут больш не чулі стрэлы, літаральна вось гадзіну таму быў, скажем так, такі вельмі магутны тут наступ, было чуваць і выбухі, і стрэлы. Людзі, тым не менш, усё равно сабраліся вось бліжэй на праспекце Машэрава, непасрэдна на самім праспекце Машэрава. На іх наступаюць сілавікі са шчытамі. Людзі як бы адступаюць, але ўсё роўна не разыходзяцца. То бок цяпер эпіцэнтр падзеяў на праспекце Машэрава. Кацярына, таксама было паведамленне, што досыць вялікая калона людзей ідзе па вуліцы Кальварыскай у бок журфака БДУ, аднак ты знаходзішся на Машэрава, і там таксама яшчэ ёсць людзі. Я знаходжуся на Машэрава, так, і колькасць людзей тут значная, то бок гаворка ідзе пра тысячы людзей дакладна. Магчыма, не дзесяткі, але тысячы дакладна. З таго, што я бачыла, быў чалавек паранены, якога ўдарылі дубінкай. Яму медыкі дапамагалі зрабіць перавязку, у яго была акрываўленая галава. Таксама вось на маіх вачах тут пад'ехалі 3 машыны рэанімацыі, якія забралі пацярпелых. То бок пацярпелыя тут ёсць, канешне, і цяпер мы не чуем там фактычна, ну вось такая пазіцыйная цяпер, пазіцыйнае супрацьстаянне, калі можна так сказаць. Бачым сілавікоў са шпітамі у шэраг, якія выстрэліліся з вадамётамі, спецтэхнікай, і таксама бачым людзей, якія не разыходзяцца. Гэта сітуацыя менавіта на праспекце Машэрава, тое, што бачу я. Вось мы зараз на нашых экранах бачым, як на скрыжаванні Пераможцаў Машэрава і вуліцы Няміга разганяюць людзей вадамётамі з фарбавальнікам. Едуць таксама на браніяваных аўтамабілях, едуць спецназаўцы з драбавікамі ў руках. Вось распавядзі, ці бачыла ты людзей вось гэтых сілавікоў з драбавікамі ці з нейкай іншай баявой зброяй?
Так, магчыма, гаворка кадры з вадамётамі, гэта, магчыма, некалькі хвілінаў таму, тому што цяпер проста рух тэхнікі. Цяпер вось тут, дзе я знаходжуся, не бачу вадамёту, але са зброяй, канешне, яны са зброяй, тут стаяць машыны з вайскоўцамі, яны з асабовым складам менавіта, і яны маюць зброю, так, канешне, я гэта бачу. І бачу таксама шэраг аўтазакаў. Пакуль што цяжка сказаць пра колькасць затрыманых тут, але, канешне, гаворка, я думаю, што ідзе менавіта на гэтай пляцоўкі мінімум пра дзясяткі людзей. І разгон, насамрэч, выглядае, як вось падзеі 11 жніўня, скажем так, можа не 10, але 12 дакладна. Вельмі брутальна і вельмі жорстка гэта сёння адбываецца. Вось менавіта мы маем магчымасць зноўку паказаць кадры таго, што адбывалася трошкі раней каля скрыжавання праспекту Пераможцаў вуліцы Няміга, як з мосту прыехалі вадамёты і палівалі людзей з гэтымі якраз такі вадой з фарбавальнікамі. Кацярына, таксама вось вядома, што Міністэрства ўнутраных справаў афіцыйна пацвердзіла ўжыванне светлашумавых гранатаў сёння пры спробах разгону масавай маніфестацыі. А ты таксама бачыла вось само прымяненне гэтых светлашумавых гранатаў, ці бачыла, як уласна людзі, можа, пацярпелі таксама ад прымянення гэтых небяспечных сродкаў? Менавіта ад прымянення светлашумавой гранаты пацярпелых я не бачыла. Я падышла да мужчыну, у якога была акрываўленая галава, і ён сказаў, што яму трапіла менавіта дубінкай, то бок яго ударылі па галаве сілавікі. Але светлашумавыя гранаты я чула. На гэты момант я хавалася, скажем так, у людзей, якія нас пусцілі да сябе, як звычайна журналістаў пускаюць вельмі ахвотна. Я ляжала на падлозе, і таму я чула гэты выбух, так, і менавіта гук ад страляніны таксама у той жа момант. Памятаю таксама, Кацярына, як ты сведчыла пра тое, што адбывалася 9, 10, 11 жніўня, вось таксама падчас жывой трансляцыі Белсату, калі тады спецназаўцы закідвалі светлашумавымі гранатамі ледзьве не на балконы людзям. Ты кажаш, што вось можна параўнаць гэты ўзровень брутальнасці сёння з тым, што адбывалася ў першыя вось гэтыя паслявыбарчыя дні. То бок зноў сілавікі, як то кажуць, ідуць у атаку на грамадзянаў. Так, гэта вельмі набліжана, бачылі такую менавіта скаардынаваную жорсткасць, гэта вельмі цяжка назваць нейкай ініцыятывай на месцах, таму што наступ ішоў проста па ўсіх фронтах, яны прачэсвалі ўсю пляцоўку каля гасцініцы «Планета», каля стэлы, і менавіта быў загад на жорсткія затрыманні мужчын, таму што вось тры сілавікі, якія звычайна у цывільным і у цывільнай вопратцы і з ручкамі, вось яны асабліва жорстка дзейнічалі сёння. Магчыма, гэта губазік, магчыма, гэта проста звычайныя мусорцы, але гэта было, і гэта было вельмі набліжана па ўзроўню жорсткасці, насамрэч, да першых паслявыбарчых дзён. Неўзабаве мы пастараемся паказаць нашым гледачам той матэрыял, які мы, на шчасце, паспелі адсняць, і кароткія гутаркі з людзьмі, і за гэта выбачаемся, што не так шмат у нас суразмоўцаў, бо людзі хаваліся ў той момант, насамрэч. Мы разумеем, Кацярына, самае галоўнае заставайцеся ў бяспецы, таму што ўсё ж такі самае важнае гэта жыццё і здароўе. Дзякую, Кацярына Андрэева была на сувязі з намі. Хуткія едуць цяпер працягваюць хуткія дапамогі ехаць, мы бачым гэта. То бок, па сутнасці можна гаварыць, што ёсць, ужо мы бачылі, прынамсі, дакладна фота аднаго чалавека пацярпелага, але, відаць, ёсць болей, калі заўважна столькі хуткіх дапамогаў. Дзякую, Кацярына Андрэева была на сувязі з намі з Менску, са сталіцы, якая назірае за акцыяй пратэсту і за брутальнымі дзеяннямі сілавікоў. Ну, а мы можам ужывую зараз зноўку пабачыць, як едуць гэтыя грузавікі вайсковыя з асабовым складам, на якіх вісяць чырвона-зялёныя сцягі дзяржаўныя, едуць таксама мікрааўтобусы міліцэйскія. Мы таксама распавядаем пра тое, што адбываецца і не толькі ў Менску, а ўсіх іншых гарадах. І вось наша карэспандэнтка Мілана Харитонова, яна паспела паведаміць, што ў Берасці у цэнтры шмат бусаў з сілавікамі, шмат людзей у цывільным, людзі доўга не могуць сабрацца,
І, на жаль, пасля таго, што яны паведамілі Мілана Харитонова і Алесь Ляўчук, наша здымачная група ў Берасці, іх затрымалі на Варшаўскім мосце. Таксама вядома, што супраць нашага менскага калегі Змітра Міцкевіча склалі адміністрацыйны пратакол паводле артыкулу непадпарадкавання дзеянням, непадпарадкавання патрабаванням міліцыянта. Мы ведаем, што ў горадні людзі прайшлі маршам па вуліцы Савецкай і скандуюць «Жыве Беларусь», а міліцыянты тым часам пачалі перакрываць праходы ў падворкі. А зараз мы працягваем паказваць, што адбываецца на скрыжаванні праспекту Пераможцаў і праспекту Машэрава, і бачым, што тут практычна не засталося людзей. Паспелі ўсё ж такі сілавікі разагнаць. Вялікая калона разбітая на некалькі калонаў менш. І вось літаральна момант таму сілавікі ад'ехалі такой арганізаванай калонай спецтэхнікі ў бок станцыі метро Фрунзенская, ў бок вуліцы Кальварыйскай. Паводле апошніх сведчанняў, там сабралася вялікая калона людзей. І зараз мы зможам паглядзець, як выглядае выбух гэтых спецсродкаў, якія ўжываюць міліцыянты, як гэта выглядае зблізу. Гэта відэа дасланае, гэта відэа ад нашых калегаў з Еўрарадыё. Таксама мы бачылі, што людзі пацярпелі ад гэтых святлошумавых гранатаў. Ёсць пацярпелыя ад жорсткага ўжывання дубінак. Пазней мы пакажам, як людзі затрыманыя ляжаць на зямлі, у іх рукі сцягнутыя будаўнічымі пластыкавымі сцяжкамі, галовы перабінтаваныя, то бок міліцыянты спачатку б'юць людзей, потым сцягваюць ім рукі, потым пачынаюць аказваць першую дапамогу супраць тых раненняў, якія яны самі нанеслі удзельнікам мірнай дэманстрацыі. Таксама людзі збіраюцца не толькі ў Менску, у Віцебску. Людзі ўсё ж такі змаглі вышахтавацца ў калону, нягледзячы на тое, што міліцыянты на самым пачатку яшчэ акцыі вельмі жорстка затрымалі у тым ліку нашага калега Змітра Казакевіча. Ужо зараз таксама вось мы бачым спадарства, гэта ў жывым эфіры стаяць аўтазакі, ўсё яшчэ стаяць у раёне праспекту Пераможцаў. І ўжо зараз на сувязі з намі наша калега Кацярына Ткачэнка. Кацярына, вітаю яшчэ раз. Дзе цяпер знаходзішся? Што адбываецца побач з табою? Ці ёсць сілавікі, ці ёсць сутычкі? Так, зараз я распавяду, бо мы скончылі мінулае ўключэнне тым, што шлі калону ўздоўж Нямігі, рушылі ў бок, не ўздоўж Нямігі, ўздоўж Свіслачы, рушылі ў бок Траецкага прадмесця з надзеяй, што мы зможам сустрэцца з калонай, якая засталася на супрацьлеглым беразе. Але сустрэцца не адбылося, таму што нашу калону, скажем так, быў разгон пры дапамозе светла-шумавых гранат у раёне кафедральнага праваслаўнага сабора, там, які знаходзіцца на Немізе. Нават не на Немізе, правільна сказаць, на плошчу Свабоды. І вось там сабралася частка нашай калоны, людзі спрабавалі рушыць у бок вуліцы Леніна, але калону разагналі. Ля КФС працаваў вадамёт, і людзі беглі на мост, і беглі акурат в бок Траецкага прадмесця. І там спынілася некалькі аўтазакаў, і людзі і ад сабора, і ад прыпынку на Немізе звярнулі на вуліцу Зыбіцкую, і адтуль выйсці у правы бок было ўжо немагчыма, бо все выхады з вуліцы Зыбіцкай направа былі, ну, скажем так, кантраляваліся АМАПам. У выніку людзі все сышлі ў бок сквера Янкі Купалы і рухаюцца у гэты момант у бок опернага тэатру. Дастаткова велізарная калона, але, як я разумею, што спалучыцца з другой калонай, якая засталася, ці на Кальварыйскай, ці рэшткі гэтай калоны на праспекце Пераможцаў, ужо цяпер у гэты момант, ну, цяжка уявіць, як можна спалучыцца. Таму ідзем па вуліцы Куйбышева,
ідзем мимо опернага тэатра, і, каб было зразумела, рухаемся, ну, скажем так, у бок Камароўскага рынку. Сілавікоў у гэты момант няма. Кацярына, а распавядзі, калі ласка, ці можна ацаніць вось колькасць людзей? Колькі людзей цяпер рухаецца вось у калоне, за якой ты назіраеш менавіта з боку опернага тэатру ў бок Камароўскага рынку? О, так, я знаходжуся ў хвасце калоны. Большасць, конечно, ідзе наперадзе, но некалькі десяткаў тысяч я б хіба што ацаніла б гэту калону. Маем некалькі десяткаў тысячаў чалавек, якія ідуць у бок Камароўскага рынку. Паралельна таксама бачылі, што на вуліцы Кальварыйскай велізарная калона таксама сабралася, пакуль немагчыма неяк аб'яднацца. Сілавікоў, як ты кажаш, на вашым шляху няма, то бок яны ўсе, я так разумею, засталіся ў раёне Нямігі. Зыбіцкай і ў раёне, да, і на Немізе засталіся. І там, дзе водамёты, якія палівалі людзей, было бачна, што два водамёты пазней паехалі ў бок гарадскога вала, і, падаецца, адзін все ж таки быў водамёт, які вяртаўся на стэлу. Дякую, Катя. З намі на сувязі з Мінску була Катерина Ткаченко, якая непасрэдна ў калоні пратэстоўцаў назірае за тым, што адбываецца. І зараз, шановне господарство, ви бачите, як адбуваецца той дыялог, про які кажа Александр Лукашенко, про які ён казаў у слідчым ізалятары КДБ, дзе сустракаўся з палітвязнямі, з затрыманымі, з арыштаванымі ягонымі апанентамі. А вось ці паверылі беларусы ў ягоныя словы про тое, што ён гатовы на дыялог? Давайте послухаем жыхароў Менску. Не верю, я этому человеку не верю. Ему нужно срочно пить таблетки. Глубокое лечение. Как-то так. Он не соображает, что он делает. Он слышит только себя. Нужны какие-то обновления. Ну, это уже банально звучит, перемены, но обновления нужны. Где это вообще видано? Четверть века человеку власти. Но он смерти не боится, он боится власть потерять. По-моему, его никто не выбрал. И у него нет никаких прав не проводить ни эту реформу, ни вообще. Все, что он делает, это все незаконно. Все-таки должна быть смена власти. Потому что, то есть, то, что происходило, это я сам смотрел. Это просто, тяжело пережить такое. Не, пусть уходит, однозначно. Ну все. Что еще сказать? Жить как ранее мы не можем? Не можем, не. И так жить нельзя. Если честно, то я уже привык жить по-старому. Я врать не буду, так что от добра не ищут. Надо смена власти, а потом все реформы. В любом случае мы не будем жить так, как раньше. Все действия, которые сейчас предпринимают и люди, и власть наша, не может оставить ведь ни нас равнодушными к нашему будущему, и никого вообще вокруг, ни наших стран-соседей. Мне не здається, що зараз може бути людям цікава менавіта реформа, тому що як раніше вже не буде, особисто мені більш цікаво побачити нову ладу, а не гэтых людей, якія нас збивали, и збиваются уже 2 месяца, напевно. Перемены в любом случае нужны. И я считаю, что даже если поменяют Конституцию, то власть останется той же. То есть, скорее всего, под себя будут пытаться делать. Люди столько лет его терпели, и вот просто вот так сейчас взять и сдаться, я думаю, никто не захочет. Какая конституционная реформа при Лукашенко? Нет, конечно, нет. С ним никакой. Только смена. Приелся он народу. И ситуацию, которая сейчас в стране, создал он сам. Назад пути нет. Само собой все изменится. Это лишь вопрос времени. Где-то это произошло быстро, где-то это происходит медленно. У каждой страны свой путь. Ничто не вечно. Вообще-то человек устает, надо иногда отдыхать. Да? Самое страшное, что, понимаете, он вырастил поколение, которое его не терпит.
Вітаю, спадарства. Мы працягваем наш наўпроставы эфір у студыі Белсат. З вами працуюць Аліна Коўшык. І Всеволод Шлыкат. Мы працягваем наш традыцыйны нядзельны эфір. І сёння мы сачым за маршам гонару у Менску, але таксама ў іншых гарадах нашай Так, краіны. 64-й дзень пасля выбарчых пратэстаў і паводле прапанаванага тэлеграм-каналам «Нехта» плану людзі меліся сабрацца на цэнтральных менскіх вуліцах ды прайсці у бок так званай амерыканкі, дзе учора Александр Лукашенко сустракаўся з часткаю палітычных зняволеных, ды таксама да валадаркі. Пакуль гэты план атрымліваецца сярэдні, сілавікі працуюць брутальна, ляцяць светлашумавыя гранаты, ужываюцца вадамёты, хаця на гэты момант Міністэрства ўнутраных справаў сцвярджае, што светлашумавыя гранаты спадарства не ўжываліся, хаця мы неаднаразова ўжо паказвалі, папярэдняя пара нашых вядоўцаў паказвала вам, уласна, як спецсродкі кшталту светлашумавых гранат ужываюцца супраць мірных пратэстоўцаў. Гэта 9-я нядзеля пратэстаў, 9-я нядзеля агульнабеларускіх маршаў, нязгодных з фальсіфікацыяй выбараў, а таксама з гвалтам сілавікоў. Сённяшняя нядзеля ў параўнанні з папярэднімі выглядае нашмат больш брутальнай. Сілавікі працуюць агрэсіўна, затрымліваюць вельмі шмат таксама нашых журналістаў, ды не толькі нашых. Яшчэ на пачатку, перад тым, як распачаўся марш, яны ўжо пачалі зачыстку журналістаў. І вось паводле апошняй інфармацыі Мілану Харитонову ў Берасці і Аліса Лёўчыка затрымалі. Але гэта толькі так, это тое, што было ў Берасці, тымчасова ў Менску, літаральны хапун сярод журналістаў. Затрымліваюцца нават супрацоўнікі расійскага дзяржаўнага агенцтва ТАСС. А таксама Белты. Таксама Белты, но іх затрымлівалі, як і ўсіх астатніх, маўляў, дзеля праверкі дакументаў, але тым не меней працу сваю выконваць ніхто не мог, ні беларускія калегі, ні супрацоўнікі расійскіх ці дзяржаўных беларускіх сродкаў масавай інфармацыі. Між іншым, затрымліваліся калегі з парталу Тутбай, з інфармацыйнага агенцтва Белапан, калегі з выдання Новага час і Камсамольскай праўды таксама. Так, ну і таксама наш Зміцер Міцкевіч, это наш калега, который звычайна правадзіць так званую гаўбцовую аналітыку з балкону спадарства. Балкон мы маем, Зміцер Міцкевіч, няма. пакуль мы не ведаем, дзе ён знаходзіцца, але стараемся высветліць. Так зараз выглядае сітуацыя ў Менску, у той кропцы, у якой мы можам мець стрым, але ўжо зараз на сувязі маем горадню. І наш корэспандэнт, які гатовы распавесці, як, нягледзячы на дождь, праходзіць акцыя ў гародні. Алексей, прывітанне. Алексей Кайрыс на сувязі. Вітаю, колеги. Добрый день, шэра, шановныя тэлегледачы. Хацеў бы адзначыць адразу у працяг размовы пра затрыманне журналістаў. У нас на дадзены момант мне вядома пра тое, што затрыманы 4 маіх калегі: Сергей Людкевич, Ольга Камягіна. Таксама была затрымана яшчэ Марыся Харэвіч і журналістка онлайнер. Зараз высветляю імя і прозвішча нашай калегі з онлайнера, которая з Мінску сюды прыехала. Все калегі, наколькі мне вядома, працавалі ў жылетцы прэса. Фактычна, што стала такой адмысловай чырвонай анучай для сілавікоў, каб іх затрымаць. І наколькі мне вядома, усе калегі працавалі з афіцыйнымі пасведчаннямі. Між тым, надвор'е у нас вельмі кепскае, ідзе дождж. На плошчы Савецкай, дзе планавалася акцыя, сёння такая сельскагаспадарчая ярмарка адбываецца, дзе можна набыць нейкую гародніну ці садавіну. Людзі папросту станавіліся у калейкі спачатку, каб набыць штосьці ў гандляроў. Потым праспявалі 3 чарапахі, і частка людзей рушыла у бок вуліцы Савецкай, прайсціся па вуліцы Савецкай. У той жа час сілавікі пачалі перакрываць адступленні, так скажем, у падворкі, каб фактычна людзі не збеглі. Як па мне, то гэта поўная пастка атрымліваецца для ўдзельнікаў пратэсту. Ну, на дадзены момант пакуль без затрыманняў з боку пратэстуючых толькі журналісты. Такая сітуацыя. Дякую, Алексей. Але распавядзі, калі ласка, трохі пра саму ходу акцыі. Вось, уласна, на нашых экранах мы паказваем адно з затрыманняў кагосьці з калегаў. На жаль, добра не бачна. Гэта, уласна, адбываецца на вуліцы Савецкай. Ацэні, калі ласка, колькасць пратэстоўцаў, так, ды наколькі адэкватнымі былі дзеянні сілавікоў, як пакуль што? Пакуль што сілавікі не ўжываюць
ніякіх санкцый у дачыненні да пратэстоўцаў, то бок не ганяюць, не папярэджваюць, моўчкі стаяць, хіба чакаць пэўнага загаду. Я думаю, што чалавек 200 сёння выйшла і паспрыяла гэтаму і папярэднія жорсткія дзеянні сілавікоў, як мне падаецца, і таксама кепскае надвор'е. Дарэчы, вельмі цікава было, што людзі сёння выйшлі, вялікая колькасць людзей выйшла з бел-чырвона-белымі парасончыкамі. Так было цікава назіраць, што цяго няма, але нашыя колеры прысутнічаюць на акцыі. Бел-чырвона-белыя парасоны, дарэчы, сталіся адным з сімвалаў таксама на ўроўні з бел-чырвона-белым сцягам, асабліва цяпер, калі ўсё часцей і часцей будзе дажджыць у Беларусі. Так, ну бо і тым болей бел-чырвона-белы парасон, падаецца ж, не ёсць нейкай сімволікай. Дзякуй вялікі, Алексей. А мы яшчэ будзем звязвацца, я ўпэўнены, з горадняй, ды з іншымі рэгіёнамі. Краска, беражы сябе і будзь асцярожны. Бо памятаем, так, што вся незарэгістраваная сімволіка у нас цяпер пад забаронай, нібыта, але як гэта вызначаць і што значыць незарэгістравана і хто гэту сімволіку... І хто мае зарэгістраваць гэту мае сімволіку? рэгістраваць, вось, да прыкладу, не ведаю, шведскі сцяг. Ці ён зарэгістраваны дзесьці ў Беларусі, ці не. Таму так, бел-чырвона-белыя парасоны — гэта нейкае выйсце. Тым часам, вяртаючыся у Менск, мы гаспадарства паказвалі тое, што адбываецца вакол стэлы, і там па іншым баку, вось бачу, так, вось мы, уласна, глядзім на кадры, адсюль ужо з'ехала велізарная калона і аўтазакаў, і всем вядомых сініх бусікаў, і яшчэ іншыя тэхнікі сілавых структур, але вось бачу, што яны там далей, бліжэй да Неміхі, трохі заблакаваныя. Незразумела, ці то машыны ім не даюць праехаць. Зараз мы вам зможам паказаць кадры таго, як была заблакаваная вуліца Машэравай. Нашы рэдактары працуюць, каб вывесці гэта на экран. Орлики с винтовочками. Ну. Орлики с винтовочками, кажа глядач, который даслаў у СМІ гэтае відэа. Незразумела, хутчэй усё, гэта помпавыя... Не, гэта не помпа, это хіба што сайга, так? Карабін сайга, который стаіць на ўзбраенні сілавых структураў, нелетальная зброя. Прынамсі, наколькі гэта бачна. Тым не меней, так, стаіць тэхніка ў нейкім корку. Начальство міліцэйскае штосьці абмяркоўвае паміж сабой, асноўныя вуліцы перакрытыя, бо, нагадаем, план папярэдні быў, уласна, такі, каб сабрацца на асноўных вуліцах сталіцы ды прайсці да Валадаркі, ды СІЗА КДБ. Менавіта таму праваахоўнікі яны перакрываюць гэтыя вуліцы, каб людзі не змаглі сабрацца, каб гэтыя калоны не аб'ядналіся і такім чынам затрымаць рух пратэстоўцаў у Менску. Паведамляюць корэспандэнты, што не спыняюцца затрыманні. Паводле вось апошняй інфармацыі нам Алексей Каіра сказаў пра тое, што ў гародні былі затрыманні журналістаў. Ну і вось паводле апошняй інфармацыі затрымалі журналістку таксама Гродна Лайф Алену Кавальчук. Так, на гэты момант толькі праваабаронцы з праваабарончага цэнтра «Вясна» ведаюць вядомыя ім імёны ды звесткі 72 затрыманых у розных гарадах Беларусі. Традыцыйна, спадарства, калі хтосьці з вашых блізкіх удзельнічаў у пратэсце і не вярнуўся дадому, то найпрасцейшы спосаб спраўдзіць, што з ім адбываецца, гэта сайт праваабарончага цэнтру «Вясна». Там збіраюцца звесткі пра такіх людзей, што былі затрыманыя, што з імі адбываецца ў дадзены момант. Найпрасцей знайсці там, калі яны, натуральна, былі затрыманыя. Як паведамляе Радыё Свабода, галава шматтысячнай калоны ў Менску падайшла да кальварыйскіх могілак. Сілавікам не даюць туды праехаць. Паведамляюць, што перакрытая вуліца Леніна, не зусім зразумела навошта, ну, але, відаць, проста быў загад заблакаваць асноўныя вуліцы і робяць, што было сказана. Тым часам мы ведаем, што сёння людзей вельмі цяжка палічыць. Некаторыя калоны паведамлялі пра тое, што маюць каля 30 тысячаў чалавек, але агульную колькасць сённяшніх пратэстоўцаў сёння ацаніць цяжка. Як заўсёды, калі людзі не злучаюцца ў адзін такі вялікі струмень, як гэта было, ну, як бы не гучала, але в больш спакойныя верасінскія дні, калі было бачна, калі было проста палічыць агульную масу людзей. Цяпер людзі збіраюцца
у сваіх дварах, ідуць па іншых вуліцах, іх разганяюць, невядома, ці гэта тыя ж людзі пасля долучаюцца да іншых калонаў, ці гэта новыя даходзяць. Таму падлікі гэта такая гаспадарства марная спрэчка. Бачна толькі, што гэта дзесяткі тысячаў людзей у кожнай асобнай калоне. А колькі агулам, гэта спрэчка будзе яшчэ доўгая. А тым часам, што адбываецца ў Менску ў дадзеныя хвіліны, мы зараз запытаемся у нашай карэспандэнткі Тацяны Капітонавай, якая з намі на сувязі. Таня, прывітанне, дзе ты знаходзішся і што зараз адбываецца? Прывітанне, зараз я іду у вялікай калоніі людзей по проспекте Машерова. До этого я была на стеле, там вельмі жорстка затрымлівалі людзей. Потом был разгон на Немиде, каля театра оперы и балета. Вот, а потом люди сустрэліся тут, і зараз мы идем до стелы. Які настрой у гэтай калоніі людзей? Все, напэўна, ведаюць пра жорсткае затрыманне. Які настрой пануе ў гэтай калоніі, в которой ты цяпер ідзеш? Зараз тут ідаюць музыкі, і таму настрой вельмі добры, нягледзячы на тое, што ідзе дождж, і мы ўсе ведаем, такое свіцэнне адбывалася. Але зараз людзі поўныя сілы, поўныя эмоцыі, і таму яны будуць ісці да канца, я думаю. Таня, ці ты назіраеш, што сёння так званых сілавікоў ці праваахоўнікаў так званых нашмат больш дзейнічаюць і на больш жорстка, чым у папярэднюю нядзелю? Ну так. Мне здаецца, што звычайна па адкрытых матчах даволі лёгка затрымліваюць людзей, ці толькі там у пачатку, ці ў канцы. Але ж сёння гэтае затрыманне працягваецца увесь час і па ўсяму горадзе. Таму, ну так. Сёння нейкі незвычайны матч. Па жорсткасці дзеянняў сілавікоў можна ўжо некаторыя параўноўваюць з тым, што адбывалася в першыя пратэсныя дні пасля выбараў, але ці людзі даюць здачы, ці ідзе сапраўднае супрацьстаянне? Ці ты бачыла такія моманты? Ну, я бачу, што зараз людзі значна больш злуюцца, і на словах яны дакладна адказваюць сілавікам. Наконт фізічнай жорсткасці нічога не магу сказаць, таму што менавіта я такога не бачыла. Якія асноўныя патрабаванні, вось што кажуць людзі, якія ідуць в калоні, ці выкрыкваюць яны нейкія лозунгі? Ну, як заўсёды, Лукашенко аўтазак. І это наш горад, мы здесь власть. Ну, лозунги и потребования остаются теми, что и были. Зразумела. Дзякуй вялікі, Таня, спадарства. Таня, будь асцярожная. З намі на сувязі была наша калега Тацяна Капітонава з калоны, што ішла вуліцай Машерова. Людзі, як яна кажа, гатовыя, але да сутычак такіх літаральных не даходзіць, на шчасце, для абодвух бакоў, так насамрэч. У калоні ідуць таксама анархісты. Мы бачым на відэа, якія публікуюць тэлеграм-каналы, што яны таксама далучыліся да сённяшняй калоны ў Менску. Так, ну вось, спадарства, мы бачым чарговую плынь людзей. Власне, намагаюцца людзі прайсці сталічнымі вуліцамі, которые, як мы казалі, блакуюцца адна за другой. Тым часам тэрмінова паведамляюць нашы калегі з горадні. Толькі што мы размаўлялі з Алексеем Карыясам. Спадзяюся, ім там все добра. У горадні, кажуць, на Савецкай плошчы пачаўся хапун. Спадзяюся, што вельмі хутка мы пакажам відэо, бо ўжо таксама з'яўляецца гэтае відэо. Больш інфармацыі пакуль мы не маем. І так, натуральна, як толькі штосьці з горада днём мы будзем мець, то неадкладна, спадарства, вам пакажам або звяжемся з нашымі калегамі. Дакладна так. А пакуль з'явілася мапа Google, якая паказвае, што перакрыты амаль увесь цэнтр Менску, большасць цэнтральных вуліцаў, таксама часткова кальцавая перакрытая, так што мы бачым, што... Часткова, я б сказаў, што 2/3. Толькі так, заходняя частка збольшага свабодная, а так, МКАД практычна цалкам перакрыты. Так што будьце асцярожныя, калі выязджаеце на машыне, бачыце, што, напэўна, трапіць у корак, а ў корак таксама трапляюць і аўтазакі. Мы бачым на некаторых з відэо, якія з'яўляюцца, што
Вось на праспекце Машэрава акурат утварыўся цэлы корак са спецтэхнікі. Столькі сагналі аўтобусаў, столькі сагналі бусікаў да нейкіх десь не вайсковых грузавікоў, што яны праехаць не могуць, там таксама і грамадскі транспарт намагаецца выконваць свае непасрэдныя функцыі. І вось так на праспекце Машэрава стаіць пару дзесяткаў уласна бусаў, аўтазакаў да іншай тэхнікі. Незразумела, што яна мелася рабіць сёння і які быў план, навошта там столькі гэтых машынаў. Тым часам, як паведамляе тэлеграм-канал Белсату, за кароны на Ціміразева агромны натоўп сілавікоў. Каля 10 аўтазакаў, бусы і 2 калоны касманаўтаў са шчытамі. Вось такая інфармацыя, таму людзі, якія знаходзяцца там побач на Ціміразева з кароны, будьце асцярожныя. Уласна, пакуль блакуюць асноўныя вуліцы, ідзе разгон, спробы разгону хапуна ў дварах. Праваахоўнікі, дакладней людзі часам без формы, часам у форме ганяюць пратэстоўцаў ці простых мінакоў у дварах, ці бягуць за нейкай калонай, которую разагналі гаспадарства. Маем відэа, як жыхары аднаго са сталічных двароў спрабавалі уласна уступіць у дыялог з сілавікамі. Вашай увазе. По лицу на остров человека! По лицу на остров человека! Почему по лицу на остров человека? Мы видели! Мы видели! Сюда же нормально, не с головой! Это тебя... Что вы сделали? Армия, защитите! Бурная рэакцыя жыхароў. Так, але то мы бачылі таксама папярэдняя пара нашых вядоўцаў, Вітаўт і Яраслаў, паказвалі відэа, дзе мы бачылі, што адбывалася потым. Прынамсі па людзях пазнаў, пасля гэтай дыскусіі сілавікі пачалі затрымліваць людзей. Магчыма, мы яшчэ гэта пакажам, спадарства вам. Паведамляюць, што зноў запрацаваў вадамёт, каля бон-гатэля палівае вадою людзей. Нагадваем, што Міністэрства ўнутраных спраў дагэтуль адмаўляе ўжывання светлашумовых гранатаў, хаця неаднойчы мы бачылі на відэа, што гэтыя спецсродкі былі выкарыстаныя супраць мірных пратэстоўцаў сёння. Сёння з такіх новаўвядзенняў сённяшняга марша гэта тое, што спецтэхніка ездзіць і ахоўвае вадамёты. Вадамёты, якія едуць, уже навучаныя папярэднімі минула-недельнымі як разабралі фактычна кавалак гэты, як вадамёт превратіўся ў Кітай, які стаў мемам. Вось сёння яны пачалі ахоўваць, і таксама акурат уласна вы бачыце на гэтых кадрах, як паліваюць людзей памаранчавай фарбай, каб пазнаць, хто быў, і магчымасць была гэтая фарба вельмі цяжка пры гэтым адмываецца і можа выклікаць нават хімічныя апекі, калі трапіць у вочы. Ну, але калі на скоры, то збольшага бяспечнае. Тым часам спадарства з намі на сувязі наша калега Кацярына Ткачэнка. Каця, прывітанне, распавядзі, калі ласка, дзе ты і што вакол цябе адбываецца? Прывітанне. Знаходжуся на вуліцы Машэрава. У дадзены момант на праспекце Машэрава. Калі мы апошні раз злучаліся, мяне запыталі пра колькасць калоны. Гэта калона, я была, скажем так, ззаду калоны, таму неправільна ацэніла. Там было каля 7000 чалавек, не больш. Гэта было стала зразумела, калі калона дайшла па Куйбышева да праспекту Машэрава. Што адбылося на праспекце Машэрава? Калона взяла спачатку рухалася ў бок стэлы, але на пераскрыжаванні Машэрава і Богдановича, значит, з боку, скажем, вайсковага госпіталя паехалі адмысловыя сінія бусікі, і народ пачаў бегчы во двары. Цяпер я бачу, народ, калона разышлася, цяпер я бачу, што яна збіраецца зноўку, з двароў людзі выходит на проспект Машэрава и рухается теперь зноўку бок стэлы. Колонна стала нашмат менш, не больш. Зараз я бачу
літаральна некалькі тысяч чалавек, але гэта яшчэ не все сабраліся, хто пабег во двары. І таму вось зноўку гэтая ж самая калона, якая ідзе ад Дзюбіцкай, скажем, траецкага прадмесця, вот яна цяпер зноўку рухаецца ў бок Стэлы. Катя, скажи, калі ласка, какие настроі ў калоне, бо зразумела, людзі ведаюць пра затрыманні, пра гэтыя спробы, бачыць на ўласныя вочы спробы разгону, пра тое, што вярнуліся ва ўжыванне сёння светлашумовыя гранаты. Што пра гэта думаюць людзі, упэўнена, ты размаўляла з удзельнікамі шэсця? Вот что я могу сказать. Абсолютно отсутствующий страх. Нават светошумовые гранаты знову едут бусики, едут бусики, милицейские машины, и несколько амаповских бусиков все рухаются у бок Стелы. Знову народ бежит от проспекта Машерова у дворы. Вот вы чуете нават сирены, бусики спыняются, и Максима все выходит оттуда. АМАП уже чекают команду, двери отчиненные, але пока не выходит с отчиненными дверями, двери отчиненные, и бусики едут у бок Стелы. Все чекаем, народ ногу теперь вернется на проспекте. Какие настрои? Никто не боится. Не боятся нават светошумовых гранат. Это было, нават кидают светошумовые гранаты, люди поворачиваются, поспевают еще крикнуть у отказ, и уже тады бегцы выходят далее. Настроем никто не лечит, что протесты сдуваются, люди не боятся, реально не боятся. Выкрикивают лозунги, все як звычайно. С той вось розніцай, што вот колонну за якой стацыя весь час разганяюць, але весь час яна збіраецца нанова. Вы нават чуеце, якія гукі на праспекце Машерова, сігналяць машыны, і гэта таму, што едуць міліцэйскія бусікі в бок Стэлы. Вы чуеце, якіх... Так, Катя, чуем. Ты удакладню только, ты на ўласныя вочы бачыла светлашумовыя гранаты, правда? Я не просто бачила на власной вочи, я была в колонне, за спиной кого эти граната была кинута. Я чаму пытаюся, бо ведаю, што з інтэрнэтам цяжка мабільным у Менску, у цэнтры, але вось Міністэрства ўнутраных спраў дагэтуль кажа, што не ўжываліся светлашумовыя гранаты ў сталіцы. А вось мне поправляюць мне, што толькі што пацвердзілі ўсё ж такі. Што ўжываліся светлашумовыя гранаты. Так. За моей спиной, литерально за моей спиной. Это отбывалось на Немизе, вот там на припинку. Катерина, будь осторожна. Мы бачым, што вельмі горача ў тым месцы, дзе ты зараз знаходзішся. Мы яшчэ будзем да цябе вяртацца. Таму беражы сябе, будь осторожна. Я все-таки хотела додать про атмосферу в Менску. Да? Вельмі важный момент. Калі у колонии есть люди сталага узроста, да их подыходит молодь, как зрабіць селфи, и кажут, мы покажем батькам, что мы не только молодь, что нас поддерживают люди розных узростов, нават сталые люди. И вот сапраўды селфи з людьми сталага узросту мяне вельмі кранули вот падчас гэтай акцыі. Гэта такая новая традыцыя. Гэта такая новая традыцыя, відаць, будзе беларуская, каб рабіць селфі не толькі з зоркамі, альбо не толькі там з вядомымі сябрамі так званай апазіцыі, альбо там палітыкамі, а вось селфі з Нінай Багінскай, альбо і проста са сталымі людзьмі, якія таксама падтрымоўваюць пратэсты, што неверагодна прыемна. Так, штонядзелю столичный Инстаграм полнится новыми цудоўнымі здымками. Конечно, Катя, кажи, калі ласка. Я додам, вы чуете, тут барабанщики, якія знову вернулися у колонну, за ими протягиваются люди, але я хочу сказать, что я упершыню сёння убачила на акции стяг на фоне нашего бел-червоно-белого стягу портрет экс-министра внутренних справ Юрия Захаранкі. І вось зараз над колоннай людзей лунае гэты портрет, і гэта таксама кранальна. Сцяг з выявай Захаранкі, яго несе моладзь, і вот кранае тое, што моладзь памятае тыя падзеі, які адбываліся ў Беларусі 20 гадоў назад. І то есть такое ёсць адчуванне
взаимности такое, что поколение люди памятают. И это важно. Гэта вельмі Именно важна. это тому и избирают. Так, гэта вельмі важна, бо насамрэч некаторыя людзі хацелі бы зрабіць ўражанне, што тыя людзі, якія выходзяць на вуліцу, сапраўды адарваныя ад рэчаіснасці, не ведаюць, што адбывалася ў нашай краіне цягам 26 гадоў. Таму вельмі файна, што яны памятаюць, што гэтыя партрэты зніклых з'яўляюцца таксама на маршах. Дзякуй вялікі, Катя. Кацярына Ткаченко была з намі на сувязі. Галоўнае, будьце асцярожныя. Спадзяюся, што брутальная частка сённяшняй акцыі засталася за намі, але, на жаль, спадарства, як мы бачым, вадамёты працуюць, супрацоўнікі праваахоўных органаў ўсё яшчэ прабегаюць на сталічных паводле вуліцах і апошняй блакуюць інфармацыі іх. нашай Нівы, карэспандэнт нашай Нівы паведамляе, што дэманстрантаў у раёне Пушкінскай разганяюць са стралянінай. Пакуль няма пацверджання, але будзем сачыць, і як толькі з'явіцца відэо, мы зможам вам яго паказаць. Спадзяюся, гаворка ідзе пра гумовыя кулі, канешне. Са страляніны працуюць вадамёты. Вось бачна, што дадалі таксама да гэтага паста. На ваших экранах спадарства спроба сабрацца, сам пачатак акцыі сённяшняй, спроба людзей сабрацца каля стэла, але вось процьма ціхароў, людзей не в форме, а просто в масках. І ў цёмнай вопратцы, так, в джинсах. у перамешку з людзьмі у форме ганяюць і пратэстоўцаў, і выпадковых мінакоў. Не думаю, што тут ёсць нейкая большая сістэма. Просто наганяюць страх і хапаюць людзей. Па хвасце калоны ў раёне Пушкінскай б'е вадамёт. Пра гэта паведамляе Тутбая, карэспандэнт нашай Нівы перадае, што там чуваць страляніну. Гэта вось тое, што я вам толькі што зачытвала. І паводле нашай Нівы таксама частку пратэстоўцаў атачылі каля адміністрацыі Фрунзенскага раёну між Кальварыйскай і Каскадам. Яшчэ адна калёна ідзе па Богдановича у бок Неміі. З іншага боку, частка калоны на Кальварыйскай. Людзі настолькі расцягнуліся, што частка калоны працягвае ісці, не ведаючы, што канец яе ці пачатак, нават аточанымі гэтымі сілавікамі. Пакуль ўсё болей тэлеграм-каналаў пішуць пра тое, што гучыць страляніна. А наш карэспандэнт паведамляе, што чуў выбух на стэлле. Гэта таксама з самай апошняй інфармацыі, літаральна з апошніх хвілінаў. Будзем спрабаваць даведацца для вас болей. Тым часам, спадарства, сённяшні дзень, сённяшнія пратэсты, гэта адбываецца на наступны дзень пасля таго, як Александр Лукашенко прызнаў, што краіна, цытата, жыве пад лозунгам «даеш дыялог». Тое, як гэты дыялог адбываецца, вы бачыце на сваіх экранах, а заявіў гэта Лукашенко падчас наведвання амерыканкі, так званай таксі за КДБ, дзе сустрэўся з часткаю палітычных вязняў. З намі на сувязі палітолог Андрэй Ягораў. І пакуль нашыя калегі ўдакладняюць шэраг інфармацыі, ці то пра страляніну, ці то пра згон некаторых калонаў, давайце трохі паразважаем пра тое, што магла азначаць гэтая сустрэча Лукашэнкі з ягонымі, як бы не было, апанентамі. Добрый дзень, спадар Андрэй, ці вы нас чуеце? Добрый дзень. Добрый дзень, чую вас. То давайте адразу, што гэта сустрэча можа азначаць? Ці можна яе ўспрыняць неяк інакш, чымся як прыкмету слабасці вертыкалі і слабасці рэжыму? Ну, конечно, гэта дэманструе, што у Лукашэнкі не застаецца асабліва іншых варыянтаў, як распачаць такія перамовы, хаця нельга казаць пра нармальнасць гэтай сітуацыі, тому што гэта выглядае як перамовы тэрарыста з закладнікамі, якіх ён узяў, але гэта лічыцца такая першая спроба в размовы з нейкімі альтэрнатыўнымі сіламі ў Беларусі з 2000 году, калі была спроба ініцыяцыі дыялогу АПСЕ ў Беларусі паміж апазіцыяй і Лукашэнкам. Далей увесь гэты дзяржава усяляк адмаўлялася, што акрамя дзяржавы, акрамя гэтага палітычнага рэжыму тут ёсць хто-небудзь, хто варты таго, каб з імі вялі дыялог. Тое, што зараз вось гэтая сітуацыя вымушае іх ісці, хаця тут такія размовы гавораць пра тое, што сітуацыя змянілася кардынальным чынам.
Ну так, ён Лукашенко кажа, што ёсць вашыя прыхільнікі, прызнае, што ёсць гэтыя прыхільнікі, кажа, што ён намагаецца размаўляць, пераканаць грамадства у патрэбе дыялогу, але ці вось гэтыя людзі, той же Віктор Бабарыка, ён сядзіць, калі я не памыляюся, ўжо 6-й месяц. А ці гэта тыя людзі, з якімі ёсць сэнс размаўляць Александру Лукашенко, і калі ён хоча сапраўды дыялогу, залагоджвання пратэстаў, чого б ён не хацеў? Якая можа быць мэта з боку, гледзячы з боку рэжыму, якая можа быць мэта ў такой размовы? Мэта тут можа быць унесці пэўны раскол у пратэстны рух, таму што там гэтыя людзі, яны у сэнсе пратэсту, яны пакуль нічым не кіруюць, і супакойванне сітуацыі ў Беларусі не залежыць менавіта ад іх, але тое, што можа быць зроблена, гэта ўнесці пэўны раскол у лідарскую структуру, якая ёсць, і гэта ў гэтым сэнсе можа быць пільня. Па-другое, магчыма, і існуюць нейкі там комплекс умоваў з боку Крамля да Лукашэнкі, якая перш за ўсё заключаецца ў тым, каб супакоіць сітуацыю Беларусі, ну і правесці такую імітацыю дыялогу пад эгідай зменаў у Канстытуцыю. Але нам трэба разумець, што ніякага дыялогу ў прынцыпе не адбываецца зараз, таму што дыялог, сапраўдны дыялог, які можа прывесці да урэгулявання палітычнага крызісу, пачынаецца пры ўмове вызвалення ўсіх палітычных вязняў Беларусі. Такі дыялог, як зараз, калі Лукашенко прыязджае ў турму і вядзе размову з людзьмі, якія знаходзяцца ў турме, конечно, не з'яўляецца нармальным палітычным дыялогам, і ён ніяк не можа спрыяць вырашэнню той сітуацыі, якая склалася ў краіне. Спадар Андрэй, а вось як вы пракаментуеце тых людзей, якіх Александр Лукашенко абраў сябе да вядзення гэтага дыялога? Бо нагадаю, што на сустрэчу не запрасілі ні Міколу Статкевіча, ні Паўла Северынца, ні Сергея Ціханаўскага, што да гэтага ёсць і Марыі Калеснікавай таксама. Што да Сергея Ціханаўскага, то там ёсць нейкія сумневы, бадай быў чалавек, які мог бы быць Сергеем Ціханаўскім. Вось як вы разглядаеце гэта кола людзей, якія там апынуліся воляю Александра Лукашэнкі, безумоўна? Складана што-небудзь казаць пра персанальнага складу, таму што насамрэч мы не ведаем, чаму гэтыя людзі былі праведзены, і, ну, як бы, напрыклад, як сама Марыя Калеснікава адрэагавала, калі ёй там рабілася такая прапанова. Марыя, ў прынцыпе, магла адмовіцца, тое самае мог рабіць Ціханаўскі ці Статкевіч. Таму, ну, тут, ну, акрамя таго, што можна сказаць, што магчыма, гэта такая пэўная раскол, пэўная спроба супрацьпаставіць людзей, ну, скажем так, каманды Віктора Бабарыка ўсім астатнім ёсць, але нават гэта мы не можам сказаць дастаткова надзейна. Калі Александр Лукашенко сапраўды, калі рэжым хоча дыялогу, то чаму не сустрэцца, ну, з тымі, хто сапраўды ўплывае, хаця б неяк уплывае на сітуацыю ў краіне? Чаму не паклікаць Святлану Ціханаўскую, паразмаўляць з ёй, таго ж Паўла Латушку? Зразумела, што гэта будзе таксама прызнанне пэўнай ступені іхнай легітымнасці, але гэта, прынамсі, не будзе выглядаць так смешна, як размова з людзьмі за кратамі. Таму што ўлады не хочуць рэальнага дыялогу зараз. Рэальны дыялог, які пачнецца паміж каардынацыйным саветам, Ціханаўскай і уладамі, гэта будзе крок фактычна да таго, што ўлада прызнае сваю слабасць, прызнае сваіх апанентаў роўнымі і нейкім чынам там вырашае дамаўляцца. Зараз гэта не дыялог, гэта проста такая, ну, спроба, калі хочацца, імітацыі, зацягвання часу, перавода гэтага на рынкі абмеркавання на нейкай канстытуцыйнай рэформы, але не ёсць ніякім дыялогам. Гэта, конечно, знакавы крок, які мы не можам не адзначаць. Гэта вельмі дакладна разумець. Гэта не ёсць дыялогам з альтэрнатыўнымі сіламі, бо дыялог, падкрэслюю, можа пачацца толькі пасля вызвалення якіх палітычных вязняў, можа быць толькі публічным і адкрытым, і можа быць між альтэрнатыўным саветам і Ціханаўскім з аднаго боку, беларускімі ўладамі з другога боку. Спадар Андрэй, а як людзі, як беларусы павінны рэагаваць на вось гэтую спробу? Сёння мы вось бачым, учора была спроба пэўнага дыялогу, як бы ён і не выглядаў. Сёння вось на нашых экранах мы бачым
Просто працяг дыялогу як неверагодная колькасць, мне здаецца, што хіба ўдвая, прынамсі больш, чым гэта было у мінулую нядзелю, людзей у форме разганяюць беларусаў па ўсёй жорсткасці. Вось ці гэта азначае, што пратэсты ў Беларусі павінны насіліцца? Вось як вы бы бачылі далейшую дынаміку пратэстаў? Відавочна, што пратэсты гэта адзінае, што вымусіла беларускія ўлады пайсці хоць на такія ўступкі на гэтых, якія яны зрабілі. І толькі працяг пратэстаў, толькі іх масавасць, толькі блокаванне праз гэтыя пратэсты жыццёва важных функцыяў гэтага рэжыму на пошту рэшты маўляць, перайдуць да фармату рэальнага дыялога. Вельмі неабходны краіне, таму што зацягванне палітычнага крызісу катастрафічныя палітычныя і эканамічныя наступствы тут улады. Таму працяг пратэстаў гэта тое, што мы мусім арыентавацца не толькі ў вулічных, але ў розных формах таго, што людзі зараз робяць, супраціўляючыся гэтаму рэжыму. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі быў палітолог Андрэй Егораў. Дзякуй вам вялікі за ваш каментар. Ён яшчэ раз пацвердзіў, як важныя пратэсты, што гэта фактычна зараз яшчэ адзіны чыннік, які прымусіў Александра Лукашэнку пайсці вось на гэты першы крок па імітацыі дыялогу. Вельмі смешна, што спадарства таксама адбываюцца цікавыя падзеі ў Кіргізстане, і калі дзяржаўны тэлеканал, дзяржаўныя каментатары, праваладныя каментатары казалі, што, маўляў, параза прэзідэнта Джеймбекова была в тым, што ён пайшоў на дыялог, то вось цяпер сам Александр Григорьевич забежал в амерыканку паразмаўляць з тымі, каго сам туды пасадзіў. Таксама смешна, што, як зноў жа паведамілі ПБТ, бакі цытата дамовіліся захаваць сутнасць размовы ў таямніцы. Гэта спадарства вельмі выгодна, калі большая частка суразмоўцаў, акрамя аднаго, сядзіць у турме, да іх не дапускаюць адвакатаў, то нескладана захаваць саму размову ў таямніцы. Тым часам я чую, што з намі на сувязі ўжо наша калега Марыя Арцыбашева, якая, як заўсёды, у віры падзеяў. Марыя, распавядзі, калі ласка, што адбываецца ў гэтай хвіліны у Менску? На метро Маладзёжнай. Так, ты зараз знаходзішся, зараз там нейкая вельмі гарачая сітуацыя. Тут справа ў тым, што увесь гэты марш спрабуюць разбіць на дробныя калоны, таксама затрымліваюць паўсюдна людзей. Галава калоны дайшла да Пушкінскай, і яе таксама адсеклі, прыгналі туды вадамёт, таксама палівалі людзей, таксама папраязджала вельмі шмат бусаў, якіх павыскоквалі супрацоўнікі, не ведаю чаго ўжо нават, д'яблу хіба, таму што сёння быў нейкі жахлівы дзень. Таксама цяпер адбываецца затрыманне на Пушкінскай, некаторыя машыны, у тым ліку і вадамёт, развярнуліся і едуць цяпер у бок Фрунзенскай, Моладзевай, таму што тут яшчэ вялікая частка калоны ідзе ў бок Пушкінскай, працягваюць людзі ісці, хаця і каля каскады таксама былі затрыманні. Ось по дарозе на Пушкінскую, калі яшчэ ехалі машыны. Марыя, ты зараз у калоне, правільна? Я разумею. Скажы, што робяць людзі? Ці яшчэ яны кудысьці ідуць? Ці пратэст нагул працягваецца? Ці гэта ўжо ідзе суцэльны разгон? Бо даволі цяжка зразумець. Такое адчуванне, нібыта на кожную калону знайшлося па 3-4 вадамёты і прыкладна 100 карацелей. Справа ў тым, што мы акурат задаваліся гэтым пытаннем, калі толькі спрабавалі пад'ехаць куды-небудзь да стэлы, куды падзеліся, дзе згубіліся ўсе гэтыя нашы супрацоўнікі ўнутраных спраў, якія стаялі кожную нядзелю, стаялі і на плошчы Незалежнасці, і на Кастрычніцкай плошчы. Там іх не было. Вось цяпер мы бачым, што гэтыя ўсе сілы былі кінуты на тое, каб не даць людзям сабрацца ў адну вялікую калону, каб хапаць, каб затрымліваць і каб проста разбіць сённяшні марш. Але людзі працягваюць рухацца цяпер. Людзі працягваюць рухацца на Пушкінскую на дапамогу той частцы людзей. Вось цяпер мы бачым вадамёты, якія пад'ехалі ў наш бок. Спрабуем ратавацца, а яны даехалі ўжо да нас. Так, людзі пабеглі ў двары. Мы спрабуем таксама выратавацца.
Марыя, давай мы с тобой звяжемся потым, калі ты будзеш у бяспечным месцы. Беражы сябе. Так, уцякай, конечно. Уцякай. До сувязі. Дзякуй, Марыя. Марыя Арцыбашева была з намі на сувязі. Спадарства, уласна, уцякае ад вадамётаў чарговых. Вадамётаў, якія зараз знаходзяцца прыкладна ў раёне метро «Маладзёжная». Дзякуй вам за ваши паведамленні, якія вы пішаце. Нагадаю, што мы можам зачытваць ваши смс-паведамленні, таксама паведамленні на мессенджер Viber. Пішыце нам, тут вось адзін чалавек просіць нас, ці мы можам даслаць беларускі сцяг з пагоні, бо ў нас у Ізраілі няма магчымасці яго набыць. Ну, шаноўны спадар Ярослаў, мы не займаемся высылкай такіх тавараў, але думаю, што в интернете я подозреваю, что в интернет-краме практично любой буйной вы знойдете без проблем, або пошьют вам, або набудете уже готовы. Перебью на хвилинку поведомление смс, то господарство, что вы пишете нам на Viber. Вельми тревожно идут поведомления, покуль только фото, подтверждение того, что отбывалось на стеле после того, как разогнали оттуль людей. Пише, ось, до прикладу, на паста інфармацыі онлайнера калегі, што быў знішчаны нейкі снаряд. Ці ён выбухнуў, ці ён быў знішчаны. Пакуль больш невядома. Так, выбух, вядома пра выбух, пайшоў даволі моцны дым ад яго. Гэта відавочна не светла-шумавая граната, значна мацнейшая выбуховая прилада. Паведамляюць на тэлеграм-канале Матолька Help, што там працуе сапёрна-піратэхнічная служба. Таксама накіраваліся хуткія дапамогі ў гэты бок і таксама пісалі пра тое, што вялікі стоўп дыму быў бачны пасля гэтага выбуху. Так, пакуль ёсць фота пацверджанні, я спадзяюся, што хутка хтосьці зможа даць і відэа, мы яго неадкладна пакажам, але выглядае гэта на вельмі трывожны знак, на такую выбуховку, калі б там сапраўды сабраліся людзі, то былі яшчэ людзі на гэты момант, то гэта магло все скончыцца не вельмі прыемна, мякка кажучы. Тым часам разганяюць пратэстоўцаў таксама ў іншых гарадах, у Віцебску, дзе людзі спрабавалі стаць у шчэпку, крычалі «Мы гуляем», але гэта іх не атрымалася, людзей разагналі. Калёна людзей сабралася таксама на вуліцы Савецкай і ў Берасці. Вось у Гародні мы паведамлялі пра тое, што там былі даволі жорсткія затрыманні, вельмі шмат затрымалі журналістаў, асабліва ў Гародні. Вось. Ну і дзякуй вам за смс-кі. Вось яшчэ маем паведамленне з Харкова. Кажуць, што Лукашенко псіхічна хворы, так шалёных варыянтаў няма. Людзі ў форме, яны яшчэ большыя псіхапаты, якія служаць аднаму дурню. Але ўсё роўна гэта дакладна для вас, беларусы. Пачакай. Харкаў з вамі. Піша нам Дмітро, дзякуй вам за вашыя паведамленні. Пішыце яшчэ болей, асабліва, калі вы заўважылі і маеце нейкія сведчанні таго, што адбываецца сёння па ўсёй краіне. А калі хтосьці з спадарства мае інфармацыю пра выбух гэты на стэле, то, калі ласка, дасылайце нам праз пасярэдніцтва бота ў тэлеграм-канале нашым, калі вы штосьці ведаеце, што там адбылося, маеце фота ці відэаінфармацыю. А гэта спадарства на вашых экранах вуліца Рамановская. Затрыманні жорсткія людзей. Нагадаю, што сам Александр Григорович заклікаў сваіх сілавікоў не біць ляжачых, гэта цытата літаральная, ну, але вот не стрымліваюцца. Вось адпускаюць, так, адпускаюць адну асобу, а другі збіты яшчэ ляжыць. Тым часам у дварах на вуліцах Альшэўскага і Прытыцкага Хапун паведамляюць нашы карэспандэнты, а ў Менску адзін з сілавікоў распыліў газ у твар жанчыны, што вельмі уразіла пратэстоўцаў, якія побач знаходзіліся. Апошнім часам так пачалі актыўна ўжываць перцовы, так разумею, газ. Ну, бачым, як ведуцца гэтыя затрыманні. Спадарства, я тут чую, што на сувязі наша калега Александра Дорская вярнулася до нас у жывы эфір. Александра, прывітанне. Распавядзі нам, дзе ты знаходзішся, што адбываецца вакол цябе, бо ведаем, што Хапун ідзе разгоны, спробы разгону пратэстоўцаў практычна па ўсяму Менску. Прывітанне. Ну, я знаходжуся в принципе, зноў у раёне Фрунзенскай.
Вось, ну тут цяпер ужо людзей няма, пратэстоўцы ўжо сышлі адсюль. Вось, і, в прынцыпе, тут цяпер людзі разыходзяцца, людзей зусім мала, проста яны ўжо разыходзяцца дадому. В прынцыпе, тут зараз ўсё спакойна, я нічога такога не бачу. То бок і пратэстоўцы разышліся, і як бы сілавых дзеянняў асаблівых не бачна, так? Так, тут вуліца Романовская Слобода была перакрытая, і доўгі час стаяў там АМАП, перакрываў вуліцу, але потым я бачыла, як проста пад'ехаў аўтобус і сілавікоў забралі, звезлі, ну і як бы адкрылі ўжо рух, і тут досыць спакойна. Нічога такога не адбываецца ўжо. Добра чую, што ты в бяспецы, што табе нічога не пагражае. Тады будзем яшчэ магчыма звязвацца потым, калі ты зноў апынешся ў віры падзеяў. Дзякуй вялікі, Александра. Александра Дорская была з намі на кароткім злучэнні з Менску. На шчасце, нічога кепскага не адбываецца. Тым часам, паводле апошніх паведамленні, уваход і выхад на станцыю метро Фрунзенскай зачынілі, не працуе таксама станцыя метро Маладзёжная. То бок ужо традыцыйна, там, дзе нешта адбываецца, улады зачыняюць станцыю метро, каб людзі не маглі там хавацца. Бачым, што у больш пакрысе разыходзяцца па дварах ужо не людзі, канешне, але затрыманні абапал праходу да вуліцы метро Пушкінскай, ідзе фактычна атака на людзей. Тым часам это не цітушкі, так званыя, так, а людзі ў форме цалкам затрымліваюць. Думаю, мы хутка можам гэта паказаць, але пакуль што гаспадарства, як мы казалі, ў горадні, у каралеўскім горадзе таксама. Вернемся ў горадню, але, на жаль, зусім кепскай інфармацыі, жорсткія затрыманні адбыліся там. Хапун там сапраўды пачаўся, і так разумеем, мы ўжо можам паказаць, што адбывалася хвілін 15 таму ў горадні. Ого! Что там полетело? Видим всех! Бей! Ну, это был пачатак фактычна вуліцы Савецкай, там вышыхтаваліся на ўзор сваіх менскіх калегаў сілавікі гарадзенскай, пачалі разганяць людзей. Вядома, што ў горадзе затрыманая прынамсі 4 журналістаў, которые выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Тым часам, як паведамляе канал «Матолька памагі», ёсць інфармацыя, што на Пушкінскай спатрэбілася дапамога ў перавязцы пасля выстрела гумовай кулі ў чалавека. І просяць, калі ёсць у кагосьці відэо альбо фота з гэтай сітуацыі, калі ласка, дасылайце ў тэлеграм-канале. Тым часам увесь час тэлеграм-каналы задаюцца пытаннямі, што ж такое адбылося, што гэта было, ці гэта была светла-шумавая граната, ці гэта быў нейкі там баявы снаряд. Хутчэй за ўсё пішуць, што гэта не спрацавала кінутая сілавікамі светла-шумавая граната. І вось як пішуць адмыслоўцы, дакранацца да такіх не спрацаваўшых гэтых нельга, таму сапёрная служба падайшла і падарвала яе трацілавай шашкай. Гэта штосьці зусім новае. Адтуль такі вось громкі выбух і таксама воблака дыма. Так што вось такая апошняя версія таго, што адбылося ў Менску. Добра, калі так, бо спарасту мы ўсе памятаем выбухі падчас масавых мерапрыемстваў, пачатку масавых мерапрыемстваў, так, 9-10. Гэта вуліца Зыбіцкая, і мы ўжо бачылі супрацоўнікаў праваахоўных органаў, так званых узброеных, вось яны збіваюць людзей. Не бачна адсюль, якасць не дазваляе сказаць, чым яны ўзброеныя, але явно у іх ёсць, прынамсі, траўматычная бронь. Яны затрымліваюць
цяжка сказаць, это пратэстоўцы, не выглядае на то, каб хтось тут пратэставаў, выглядае на тое, што затрымліваюць выпадковых людзей, ды... І ў чацвярых вядуць па аднаму чалавеку, які абсалютна не супраціўляецца, проста вядуць кагосьці, бегаюць і вычапляюць маладзёнаў. Вы бачылі абсалютна выпадковага чалавека, без ударылі сімволікі, прыкладам. без нічога, проста людзі ідуць, хто можа, стараецца ўцякаць. Ну, узровень агрэсіі сапраўды набліжаецца да першых паслявыбарчых дзён, калі яны разбівалі выпадковыя машыны, збівалі людзей па дарозе да тых, которых хацелі затрымаць. На шчасце для сілавікоў адказу такога, як в тыя ж дні, яны пакуль не атрымліваюць. Але, на жаль, узровень брутальнасці значна вырас з боку ўладаў. Калі гэта той дыялог, пра который казаў Александр Лукашенко, то... У дыялогу ўдзельнічаюць двое, так? Нават адна асоба, я бы сказала, у гэтым дыялогу ўдзельнічае. Пакуль што так, пакуль што маюць што сказаць вашым сілавікі, але мы бачылі, што в першыя пратэсныя дні беларусы маюць што адказаць. На вашых экранах яшчэ раз нагадаю жорсткае затрыманне на Зыбіцкай. Там чалавек у форме накіраваў зброю у чалавека, які проста ішоў і ударыў яго. І такіх прыкладаў, і такіх відэа мы сёння бачылі, назіралі з вамі вельмі шмат. Тым часам вадамёт працуе. Проста чалавек ішоў і атрымаў прыкладам у твар. Яго нават не спрабуюць затрымаць. Звычайны тэрор. Інакш гэта назваць цяжка. Дакладна так. Тым часам працуюць вадамёты. Сёння, нягледзячы на і так дажлівую пагоду, вырашылі ўлады яшчэ і даліць вады. Палілі, дарэчы, таксама і не толькі пратэстоўцаў, але і самых так званых сілавікоў. Трапілася ўсім, скажам так. Так, але ва ўмовах другой хвалі каранавіруса яшчэ добрае пытанне, наколькі сэнсоўная гэта ідэя паліваць людзей з вадамёта. Вось, уласна, на вашых экранах спадарства шчодры паліў пратэстоўцаў. Так. Тем часом вы пишете нам СМС-поведомление, пишет нам Олег. Здравствуйте, последние 2 месяца вы крыница информации в этой госхлусне. Прошу вас передать великое дякую тем героям сопротивления, которые сегодня смогли оказать сопротивление и отбивали манифестантов от карателей в черном и бандитов с дубинками. Они показывают пример организованного сопротивления. АГЛ пишет нам Олег, а Наталья пишет нам: белорусы, мы разделяем ценности, за которые вы боретесь, за свободу, правду, свое человеческое достоинство. Мы верим вам, верим в вас, восхищаемся. Мы россияне, и мы с вами. Вельмі прыемна, асабліва чуць з боку расейцаў такія словы падтрымкі. Не ведаю, што і беларусы таксама падтрымліваюць Хабаровск. Так, Хабаровску в пэўным сэнсе падобная сітуацыя, што адбываецца ў нашай краіне. 90 аж на дзён там працягваліся пратэсты супраць звальнення мясцовага мэра. І вось цяпер, калі пратэст пайшоў пакрысе на спад, то літаральна заўчора былі жорсткія затрыманні і спробы разгону хабараўчан. Пакуль мы бачым гаспадарства, як працуюць вадамёты па выпадковых людзях, па пратэстоўцах, сапраўды гэта тое, што адбывалася дзесьці хвілін так 20-30 таму, але цяпер еще одно поведомление. Еще одно поведомление. Дякую вам, что пишете нам. Вольга пишет: добрый вечер. Огромное количество людей выходит на протесты, но еще больше не выходит. И, конечно, большинство против действующей власти. Их бьют, лишают свободы, штрафуют. И я не понимаю, почему все в понедельник, как ни в чем не бывало, идут на работу. Мирный протест — это хорошо, но так, может, нужно поддержать тех, кто выходит на протесты, и всем не выйти на работу. Только если работники транспорта забастуют, то уже будет коллапс. Ну, такие меркаванні ёсць. Агульная забастоўка — гэта сапраўды вельмі моцны чыннік, але пакуль у Беларусі ён не атрымаўся, былі спробы, але ўлады таксама стэрарызавалі тых людзей, які былі актыўнымі і спрабавалі ствараць стычкамі. І, дарэчы, сёння Дэлеўскі, які з'яўляецца сябрам каардынацыйнай рады, ён звольніўся. Сябрам прэзідыума ён звольніўся са сваёй працы. Цікава, ці ён будзе далей працягваць дзейнічаць у прафсаюзах таксама.
Ну, як бы няма ніякай перашкоды, каб працягваць сваю дзейнасць гаспадарства. Нагадаю, што першапачаткова людзі меліся сабрацца ў цэнтры, ды рушыць да СІЗА КДБ і да турмы на Валадарска. І пачалася акцыя сённяшняга з таго, з жорсткага разгону людзей пад стэлай. І там на самым пачатку сённяшняй акцыі працавала наша калега Кацярына Андрэева і ейны матэрыял вашай увазе. Вітаем вас, шановні глядачі Белсату. Просто цяпер мы знаходзімся каля стэлы ў Менску, дзе адбываецца марш гонару, і на ім сабраліся ўжо некалькі дзясяткаў тысяч чалавек дакладна. І мы бачым сёння моцнае супрацьстаянне з сілавікамі. Была тут і страляніна, і выбухі. Можаце пабачыць просто цяпер, як велізарная колькасць спецтэхнікі тут, і таксама АМАП, так званыя касманаўты у поўнай амуніцыі. Нам вядома, што на дадзены момант тут ёсць пацярпелыя. На ўласныя вочы мы пабачылі 3 машыны рэанімацыі, якія пад'ехалі да гасцініцы «Планета». Таксама пабачылі мы і чалавека параненага. Бачым, што людзі актыўна адыходзяць вось адтуль. Імаверна, там таксама набліжаюцца сілавікі. Можам паспець з кімсьці хутка пагаварыць. Вітаю, тэлеканал Белсат. Літаральна некалькі пытанняў хацелі мы вам задаць, што да таго, што адбываецца цяпер. Ці не страшна выходзіць, і ці беларусы ўсё ж мусяць працягваць менавіта мирный протест? Немножко растерялась, но да, мы пришли, чтобы поддержать людей, мы должны идти до конца, потому что мы видим, что происходит сейчас, что какие-то движения идут. Тихановская ездит по Европе, она разговаривает с людьми. Мы надеемся, что в скором времени все будет хорошо, и мы будем жить в мирной, процветающей, красивой Беларуси. Дякую вялікі за ваш каментар. І бачым, што людзі паступова пачалі рух. Вось папросім аператара паказаць, як гэта выглядае. Чамусьці рухаюцца менавіта адтуль. Значная частка людзей тут сканцэнтраваная, а сілавікі стаяць у ачапленні. Вельмі верагодна, што зараз мы можам бачыць белыя выбухі, але пакуль што іх не чуваць. Давайце зоймем больш-менш такую бяспечную кропку, дзе паспрабуем пагаварыць з удзельнікамі сённяшняга маршу. Вітаю, тэлеканал Белсат. Дазвольце, калі ласка, літаральна некалькі словаў пра тое, што адбываецца цяпер. Вашы эмоцыі з гэтай нагоды, вашыя думкі? Только звычайно народ вышел на улицу показать свой недовер, незгодность с выниками выборов. Тому люди ходят, гуляют, не глядячи на дождь. Тут была стрелянина и выбухи, ці не страшно выходить усё одно? Ну, страшно, конечно, лишь что зробить. Треба нешта робіць і просто стерпець гэта і жити далі, а не так, як було, вже не хочеться. Тому страшно, лишь треба виходити. Імаверна, ви бачили гэты фотаздымак, дзе Лукашенко приехал на так званыя перамовы з апозіцыйнымі лідарамі, у тым ліку з Баварыкам, у СІЗА КДБ. Што думаеце пра гэта? Ну, я не ведаю. Моя думка тое, што ўлада не ведае, што далі робіць, як спыніць тое, што адбываецца, і прыкрывае нейкія хады, каб неяк гэту праблему вырашыць. Аб чым мы тут размаўлялі, не ведаю, але ж цікава паглядзець, што ён там абяцаў, якія былі прапановы. Дзякуй вялікі. Вось, дарэчы, многія думалі, што пасля гэтага візіту Лукашэнкі ў СІЗА КДБ будзе больш мяккі сцэнар, не будзе нейкага брутальнага разгону, але пакуль што вось за тую мінімум гадзіну, што мы тут знаходзімся, маглі пабачыць менавіта брутальны сцэнар, які быў набліжаны хутчэй вось да 11 жніўня па адчуваннях корэспандэнта, які працаваў тады. Паглядзіце цяпер, калі ласка, як выглядае марш. Бачым, што разварочваюць так званыя машыны рубяжы, якія выкарыстоўваюцца для разгону пратэстаў. Пад'язджаюць сюды таксама і вадамёты. І ідуць сюды сілавікі са шчытамі. Цяпер мы, магчыма, зоймем трошки больш бяспечную пазіцыю, бо можа распачацца страляніна ў любы момант. Бачым, што людзі ўсё роўна не сыходзяць, шмат хто застаецца на месцы, і людзі пачынаюць актыўна бегчы. Давайце трошки перасунемся, магчыма.
прекратить боевые действия, нарушающие установленный порядок организации. І адсюль покажемо вам, як люди відступають поступово. Відступають люди поступово. Ми обов'язково поговоримо з ними, як буде така можливість. Але пакуль що бачимо ось таку картинку. Вельми ймовірно, що зараз ми почуємо стрілянину. Гэта была Катерина Андреева, якая працавала для вас каля стэлы. Ведаем, што потым яна хавалася і была магчымасць, што яе затрымаюць, але на шчасце пакуль Катерина на свабодзе. Нічога не Катя здарылася. як у ваду глядзела, гэта было акурат перад самым разгонам, там пасля на гэтай сённяшняй акцыі пратэсту пачалася і страляніна гаспадарства, і светлашумовыя гранаты, і вадамёты, на жаль, таксама выкарыстоўваліся супраць мірных пратэстоўцаў. А паводле новай інфармацыі тэлеграм-каналаў, сілавікі дажыліся да таго, што пачалі ў жанчынаў забіраць парасоны. Уяўляеш сабе? Уявляю. Якая зброя страшная. Ад 9 жніўня адбылося столькі, што забіраюць парасон. Затое не збіваюць, рукі не ламаюць. Так што калі гэта дазволіць выканаць нейкі там іхны план па затрыманні збору парасону, добре, давайте, поспеху вам. Галоўнае, каб вокны не білі і людзей не катавалі. Там это ўжо нейкі крок наперад, як для наших силовиков господарства. А тем часом... Почекай, я хочу прочитать одно поведомление. Ленин как-то сказал, пишет нам Андрей, что до власти можно достучаться только прикладом в дверь, и еще, что камень — это оружие протеста. Хватит цветов, время собирать камни. Вот такие поведомления вы нам досылаете. Ленин, конечно, был великим человеком в певном сенсе, але не будем закликать, мы не закликаем, так, не закликаем до радикализации протеста. Тут еще доброе питание, хто ад гэтай радыкалізацыі пераможа, улады ці пратэстоўцы. Гаспадарства мірны пратэст, а мы бачым, што кіраўнік краіны бегае з аўтаматам, што ён мусіць весці перамовы з людзьмі, которые сядзяць за кратамі, і гэта все адбываецца, хацелася б сказаць, без крыві, але, на жаль, першыя 3 дні пасля выбарчыя забралі жыцці некалькіх асобаў, уже не кажучы пра сотні тысяч практычна скатаваных людзей вось менавіта ў першыя паслявыбарчыя дні. Вось ты прыводзіў прыклад Кыргызстана, што мы сочым за тым, што адбываецца ў Кыргызстане, але за нами сочыць Монголія. Вось нам атрымалі мы паведамленне з Монголии. Подписался человек монгол из Улан-Батор. Здравствуйте, я 2 месяца слежу за событиями в Беларуси. Меня поражает, почему вы не даете отпор этим полицаям, вы не защищаетесь. Ну и восхищаюсь вашими белорусскими женщинами. Большой им респект. Так что передаем привитание монголам. Улан-Баторы, да не толькі. Насамрэч, геаграфія нашых гледачоў вельмі вялікая. Так, практычна з усяго свету мы регулярна атрымліваем паведамленні, словы падтрымкі, натуральна, і не толькі, што мы часам гаспадарства цытуем, зачытваем. Працягваецца разгон пратэсту. Мы можам, так разумею, паказаць, што адбывалася хвілін так 20 таму каля станцыі метро Пушкінская, як разганялі чарговую калону людзей, як на гэта рэагавалі жыхары суседніх дамоў. Дакументавалі тое, што адбываецца, дакладней жыхары суседніх дамоў. Чарговыя балконныя відэа, якія зараз з'яўляюцца нашымі сталымі карэспандэнтамі. Вось мы бачым, як едуць вадамёты. Банда фашысты. Зміцер Міцкевіч затрыманы, няма ягонай гаубцовай аналітыкі, але вось спадарыня в прынцыпе цалкам сабе трапна каментуе дзеянні людзей, которые называюць себе сілавікамі. Так, вось мы бачым, спецтэхніка едзе па вуліцы, бачым бусікі сумна вядомыя з зацемнёнымі шыбамі, бачым, як людзі уцякаюць і пачынаецца зачыстка. З гэтых бусікаў рушылі цітушкі нашы беларускія. Не, яны хіба прям з тых, хто выбеглі з аўтазакаў, яны ў форме. Так, вось каскі бачныя. Так, сапраўды. Натуральна, што некаторыя людзі ў цывільным, так званыя беларускія цітушкі, яны ўпэўнена тут удзельнічаюць. Всім вядомы выпадак, калі кіраўнік галоўнага ўправлення па барацьбе з карупцыяй гаспадар Карпянкоў разбіваў асабіста палкай вітрыны сталічнай кавярні. А вось мы бачым затрыманне. Невядома, ці это нават удзельнік пратэсту, бо не асабліва так уцякаў ад гэтых людзей, магчыма, там і сэнсу большага не было.
Ось як казав, на кожную кропку пратэсную сталіцы знайшлося пара вадамётаў, некалькі сотен бойцоў. І дзесяткі бусікаў. Тым часам паведамляе Тутбай, што побач з метро Пушкінскай па людзях стралялі пейнтбольнымі шарамі. Гэта новая зброя. Вось, так што мы бачым, што ўлады знаходзяць усё новыя і новыя магчымасці, каб нейкім чынам прымусіць людзей замаўчаць, неяк іх не пашкодзіць, тым не менш не ўжываючы сапраўды вострую агнестрэльную зброю. Так разумею, пейнтбольныя шарики для того, каб пасля апазнаць, так, удзельнікаў пратэсту. Акурат тыя сведчанні, якіх мы бачым, былі з жоўтай фарбай. Вось, сапраўды пацвярджае гэта таксама і Свабода. Так што вось такая новая зброя супраць пратэстоўцаў з'явілася ў Беларусі. Паводле апошняй інфармацыі ад нашых карэспандэнтаў, па вуліцы Чарвякова праехаў вадамёт яшчэ каля 10 аўтазакаў у бок вуліцы Веры Харужай. І каля 16:53 на станцыі метро «Спартыўныя» людзі заблакавалі вуліцу. Гэта паведамляюць нашыя карэспандэнты Белсату. Тым часам вы пішаце таксама вельмі часта ў ботах, якія нам дасылаеце, што сілавікі насамрэч вельмі баяцца, калі калона людзей вялікая і актыўна дзейнічаюць толькі тады, калі бачаць, што гэта альбо хвост калоны, альбо гэта нейкія маленькія групы. Вось. Так што сіла людзей у іх масавасці, і чым больш людзей побач, тым большыя шансы на тое, што ўсё ж такі нічога кепскага не здарыцца. Так, мы бачылі, што адну вялікую калону з сотень тысячаў чалавек ніякія вадамёты не спыняць, але сёння трэба прызнаць, цалкам спраўна ўдаецца праваахоўнікам у такой-то колькасці разбіваць калоны, которые меліся аб'яднацца ў адну. Наколькі, калі я добра чую, з намі на сувязі лідар стачкаў Менскага трактарнага заводу, да і сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады Сергей Дэлеўскі. Учора яго звольнілі па пагадненні бакоў, ён звольніўся паводле пагаднення бакоў. Ці вы нас добра чуеце? Да, добрый ранец. Спадар Сергей. День уже. Так, спадар Сергей, распавядзіце, калі ласка, як адбылося гэтае звальненне, ці вы все яшчэ застаецеся лідарам стачачнага камітэту пасля таго, як вы звольніліся? Да, уволился я вчера и уволился из-за давления, там прямые угрозы были и шантаж в отношении моих родителей. То есть у меня родители работают вместе со мной, и мне пригрозили, что если я не уволюсь, то уволят их. И мне просто пришлось по-человечески, родители превыше всего, и мне пришлось писать заявление по собственному желанию. Але ці вы застаецеся лідарам стачачнага камітэту? Вось пасля свайго звальнення? Да, с этого боку ничего не меняется, продолжаем працаваць над гэтым всем. Якія ваши бліжэйшыя планы, што плануеце рабіць далей? Планируем развивать профсоюзную, независимых профсоюзов на территории предприятий. Агитацию выхода людей в государственных профсоюзах, провластных, переходу их в частные профсоюзы, то есть профсоюзы, которые свободные, которые не зависят от финансирования государства. А як цяпер выглядае сітуацыя на МТЗ? Ці стачка, страйк нейкім чынам увогуле існуе на прадпрыемстве? Да, в какой-то мере существует, то есть именно итальянская забастовка, то есть люди стачкуют таким образом. Але гэта, ці маглі б вы патлумачыць, наколькі масава гэта, так? Ці все прадпрыемства падтрымлівае гэты страйк, ці не ведаю, нейкі з цахоў, наколькі масавая гэта італьянская забастовка? Скажем так, полностью цеха не остановились, але что в каждом цеху, у каждом подразделении есть люди, які стачкують в італійській забастовці. Чаму на ваше меркаванне, ваше меркаванне, думаю, вы выдатна ведаеце, але чаму, патлумачце, калі ласка, гледачам, чаму людзі не далучаюцца, чаму, падаецца, нават спала гэтая хваля пратэснага настрою менавіта на прадпрыемствах? Страх быть уволенными просто с предприятий. Многим людям, кроме, на заводе, больше нема куда идти. Жилищное, опять же, питание. То есть многие в общежитиях живут. Поэтому все тяжко.
Я впевнений, ви бачили вчорашню зустрічу, так сказати, спробу діалогу Олександра Григоровича за часткою політичних зняволених. На ваше меркаванне, ці можна гэта лічыць вось сапраўды спробую размовы, ці як вы пракаментуеце вось гэтую сустрэчу ў СІЗА КДБ? Я могу сказать, что это можно считать как первый шаг к победе. То есть, насколько мы помним, что наша действующая власть еще месяц назад говорила, что никаких диалогов, никаких разговоров не будет. А здесь идут диалоги, и переговорами это назвать сложно, потому что невозможно разговаривать с пленными людьми. То есть люди сейчас находятся в плену улады, и это назвать диалогом очень сложно. А вось другі крок гэтага дыялогу, гэта сённяшнія жорсткія затрыманні, тое, што мы бачым, назіраем на вуліцах Менску і іншых гарадоў Беларусі. Што гэта на вашу думку? Мне так кажется, что просто влада не договорилась до того, чего хотела вчера. Сегодня это как реакция. Потому что действительно сегодня опять начались очень жесткие задержания людей. Калі сапраўды хтосьці з гэтых людзей, хто ўдзельнічаў у гэтай сустрэчы, ці хто заўгодна іншы, ці то зламаецца пад ціскам, ці, да прыкладу, выйдзе з СІЗА і пачне заклікаць да канстытуцыйнай рэформы, да того, каб дазволіць Александру Григоровичу яшчэ дасядзець пару гадоў. Наколькі гэта было б небяспечна для координаційной рады, для агулам протестного руху? Я думаю, навряд ли до этого дойдет, потому что большинство людей все-таки стоят на своем, то есть никаких смен Конституции, то есть при действующей власти, быть не должно. То есть Конституция должна меняться именно мнением народа. То есть проект, который будет согласован с народом, а не вот так, как происходит это сейчас. Учора Світлана Ціхановська у розмові з мужем, перший за 4 месяцы практычна, прыйшлі до такой кароткай высновы, што трэба дзейнічаць больш жорстка. На ваше меркаванне, як бы гэта выглядала, больш жорсткія дзеянні з боку координацыйнай рады ці, власна, Святланы Ціхановскай? На мой взгляд, я не возьмусь доподлинно говорить, что имелось в виду между разговором мужа с женой. Но, на мой взгляд, это просто более активные какие-то действия. То есть это не значит, что физически нужно действовать жестче, возможно, это значило более активные действия именно на политическом поле. Але ці ёсць ось такое поле для маневру, уласна, вось з вашага гледзяшча, так, як кіраўніка стачачнага камітэта. Вы кажаце, што людзі баяцца звальненняў, так? То бок, калі я добра зразумеў, то пратэст на прадпрыемствах, ён, прынамсі, у параўнанні з першымі тыднямі ідзе на спад. Да, можно сказать и так. То есть мы сейчас для чего развиваем тему профсоюзных организаций независимых? Чтобы у людей была опора в виде большой развивающейся профсоюзной ячейки, которая может отстоять права человека, даже в случае, если он выйдет на забастовку, чтобы его права были защищены. То есть сейчас этого нет. А мы делаем все, чтобы это было, и это было законно и легально. И я считаю, что в тот момент, когда мы сможем это сделать, люди начнут свободно высказывать свое мнение. Давайте так, уявім, што я супрацоўнік МАЗу, Белазу, МТЗ, Азоту, я працую на прадпрыемстве, я звязаны кантрактам, мне яшчэ, скажем, гады 3, так, до конца першага, другого контракту, неважна, але мне не падабаецца, што адбываецца в краіне. Але я пры гэтым натуральна баюся, што страчу працу, жытло, што мне рабіць? Во-первых, не бояться высказывать своего мнения, а с другой стороны, не бояться на самом деле говорить об этом. То есть не забиться за станком стоять, а нужно понимать, и очень важно понимать, что белорусы сейчас едины, сплочены как никогда. И в любом случае, даже в случае увольнения, то любому человеку окажут помощь, любому человеку посодействуют найти лучшую работу, то есть более прибыльную даже, более интересную. То есть если человек хочет работать, а не хочет существовать, а хочет действительно работать и развиваться, то никогда не стоит бояться высказывать свое мнение.
Зразумела, дзякуй вам вялікі за вашае меркаванне. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў гаспадар Сергей Дылеўскі. Гэта сябра прэзідыума каардынацыйнай рады і кіраўнік стачкаму МТЗ, які ўжо не працуе, звольніўся з заводу праз ціск на ягоных бацькоў. Так, як распавёў гаспадар Сергей, яму пагражалі звальненнем з бацькоў, ягоных бацькоў, у выпадку, калі ён працягне сваю дзейнасць, працуючы на прадпрыемстве. Тым часам гэта не першыя пагрозы. Вельмі часта ўлады пагражаюць людзям, якія заангажаваны ў пратэсты з дзецьмі, што забяруць дзяцей. Это часта у дачыненні да журналістаў адбываецца, але і таксама у дачыненні да розных актывістаў. Таму ўлады выкарыстоўваюць розныя зусім немаральныя сродкі для таго, каб людзі спынілі сваю пратэсную дзейнасць. Як паведамляюць калегі, мы можам вам паказаць спадарства яшчэ одно так званае гаўбцовае відэа спроба чарговага разгону пратэста ў Менску. Так, вашай увазе. Твари, что делают? Животные! Смотрите, вон держали людей. Животные, блядь, как херачат, сволочи, а? Ублюдки! Посмотри, что вы делаете? Вон залез чувак. Твари, блядь! Всей дома сидит. Вон еще людей задерживают. А? Вон разгоняют. Людей пытаются. Посмотрите, они просто убивают наших ребят. Твари, а? Вот же ублюдки! Сволочи! Фашисты хренов! Нету на вас злости, одна ненависть к вам и к этой власти. Шановнае спадарства, мы выбачаемся за нецэнзурную лексіку жанчыны, якая здымала гэтае відэа, але бачым, што эмоцыі зашкальваюць, і сапраўды цяжка паўстрымацца ад таго, каб каментаваць гэта вельмі эмацыйна, бо тое, што адбываецца на нашых вуліцах, яно пераўзаходзіць усе людскія паняцці, таксама праўныя, бо ўжо ўсе падкрэсліваюць неаднаразова, што Беларусі не закон не спрабуюць дзейнічае. папярэдзіць, як гэта звычайна робіцца, што ваш сход, ваше мерапрыемства нібыта незаконнае, і таксама адметна, што смеласці хапае ў праваахоўнікаў, так званых тады, калі людзей значна меней. Вось тут мы бачым чарговы раз, гэта удар прыкладам у твар, нават не пратэстоўца, проста чалавека, который ішоў, гэта адбывалася на Зыбіцкай, у сталіцы. Тым часам праваабарончы цэнтр «Весна», які збірае інфармацыю пра затрыманых удзельнікаў і удзельніц мірных акцый пратэста, мае звесткі пра больш чым сотню затрыманых падчас акцый пратэсту ў розных гарадах Беларусі. Гэта сёння, у нядзелю 11 кастрычніка, гэты спіс дапаўняецца, можна спраўджваць, хто трапіў у гэтую сённяшнюю пастку на сайце праваабарончага цэнтру «Весна». Тым часам мы маем на сувязі нашу карэспандэнтку Марыю Арцыбашаву, якая была сведкам даволі незвычайнага здарэння. Марыя, добрый дзень. Спадзяюся, што ты ўжо ўцякла, але, падаецца, як нам паведамілі рэдактары, ты бачыла нейкую цікавую падзею. Кажуць, што Марыя яшчэ не зусім з намі на сувязі, але хутка, спадзяюся, мы зможам з ёю звязацца. Працягнем трохі спадарства распавядаць вам пра затрыманых сёння. Прынамсі, ужо некалькі дзесяткаў чалавек дастаўленыя ў мясцовыя русы, так, больш за сотню асобаў, але сярод гэтых людзей, прынамсі, 35 супрацоўнікаў сродкаў масавай інфармацыі, нашых калегаў, толькі ў сталіцы, гэта 20 чалавек, у горадні ўжо 5, у Віцебску, Гомлі, Берасці, Магілёве па 3, 2, 4 чалавекі. Адпаведна, гэта інфармацыя інфармацыйнага агенцтва «Белапан», чые супрацоўнікі таксама былі затрыманыя сёння ў сталіцы. Тым часам вы пішаце нам і перадаеце прывітанне ўсяму Белсату, асабліва Кацярыне Андрэевай. Я думаю, што зараз хіба што Каця не пачуе, але пазней мы абавязкова перададзім ёй вашыя цеплыя словы.
Пакуль да іншай Кацярыны, да Кацярыны Ткаченка, наша калега цяпер працуе на праспекце Машэрава. Да гэтага яна ішла в даволі такой вялікай калоне. Што адбываецца цяпер на праспекце? Ці гэтая калона яшчэ працягвае пратэставаць? Каця, табе слова. Нет. Да, значит, колонна гэта ўжо была на той момент, калі мы звернули з праспекта Машэрава па Крапоткіна і накіраваліся у бок, скажем так, Нововиленскага тракта, там, где месяца российская амбассада. Конечно, амбассада не была мэтай, люди спадзяваліся выйсці на Орловскую и, может быть, крочыць у бок Пушкинской. Колонна уже зусім была невялічкая, бо цягам всего маршу люди разыходзіліся, стомленыя вельмі моцна в Менску дождь. И насупраць российской амбассады колонну нагнали некалькі аўтазакаў, и оттуль натурально выскочили с автоматами люди и побегли во дворы, куды рассыпную вся колонна. Были затрыманні, людей затрымлівалі. И уже на той момент, калі мне пашанцела аккуратно сысці и рухацца ў бок Машэрава, гэтая колонна с аўтазакамі все яшчэ заставалася там. И в адчуваннях их задача была просто бегать по дворах и хапіць тых, кто не поспел, скажем так, сысці. Наколькі, Кацярына, скажы, каляска, наколькі адэкватнымі былі гэтыя затрыманні? Ці людзей папярэджвалі, што яны знаходзяцца на несанкцыянаваным нібыта мітынгу? Ці іх прахапалі без пытання, без разбору? Нет, ніякіх папярэджанняў не было. Калі спыніліся аўтазакі, люди побегли. И оттуль выбегли натурально амапаўцы и уже побегли по дворах. Ніякіх папярэджанняў, нічога не было. Наколькі брутально затрымлівалі, я зараз не могу сказать, потому что я толькі бачила, як некалькі чалавек вели в автозаки. И то, что убачила, але ніякіх папярэджанняў не было. Тому мы можем просто зараз подвести такі вынік. Вось тая самая колонна, якой не атрымалася ад Траецкага прадмесця выйсці у бок, скажем так, Немігі, Романовской слободы, якая звернула до Купаловского скверика и прайшлася ад опернага тэатра, вярнулася зноўку на праспект Машэрава. Вось гэтая колонна напрыканцы яе чакаў такі лёс, што яе разогнали в районе, скажем так, насупраць российской амбассады. Катя, ці ты бачила сёння нейкія яскравыя праявы салідарнасці з боку тых людзей, якія, можа, не ўдзельнічалі ў пратэстах, але нейкім чынам імкнуліся падтрымаць тых людзей, якія выйшлі на вуліцы? Абсолютно. Такая проява была, и она отчувалася повсюду. По-перше, скажу так, в районе Машэрава все подъезды были отчинены. И я вельмі спадзяюся, что и там насупраць российской амбассады так само были отчинены подъезды, бо мне падаецца, цяпер у Менску по-іншаму не бывает. То, что людей віталі со сцягамі з вокон, тыя, хто не прыйшлі на гэты марш, але гэтая падтрымка, яна адчувалася паўсюль былі, я бы так сказала, у кожны дом, які трапляўся на шляху гэтай колонны, паўсюль был хтосьці, хто вітаў са сцягам. Ці мы бачылі, што сёння амаль не было сцягоў, прынамсі па тых карцінках, якія мы бачылі. Іх было сапраўды нашмат менш, чым мінулым разам. Вось якое было твоё назіранне адносна нашай нацыянальнай сімволікі? Я хочу сказать, что был дождь. И калі сцяг трапляе под дождь, пэўны час, ён просто уже не, ён уже не може лунаць. Ён уже просто пачынае мокры сцяг, ён таму люди просто здымалі гэты сцягі, кідалі іх сабе на плечы. Можна было бачыць шмат людзей, просто на плечы себе кідалі гэтыя сцягі. Таму было адчуванне, што сцягоў не шмат, нашмат меней, менавіта за дажджу, таму што калі на доўга будзе сцяг, які прамок, ён просто ён не лунае. Ён такой
мокры сцяг ён не можа лунаць. Таму і было такое адчуванне. Таксама мы бачылі ў тэлеграм-канале паведамленне, што сёння сілавікі забіралі ў жанчынаў парасоны. Ці ты бачыла таксама нешта падобнае? Ну вот в маёй калоніі, у якой я рушылася, прайшла гэта шэсце, я не бачыла чырвона-белых парасонаў. Не было вот в той калоніі, у якой была я. Зразумела. Дзякуй табе вялікі, Кацярына Ткачова. Ткаченко з намі на сувязі была. Дзякуй вялікі, Каця. Дзякую навзаем. Будьце асцярожныя, спадзяюся, на гэтым жорсткія затрыманні будуць скончаны. Выдатна Каця распавяла пра тое, што пад'езды ў сталічных дамах ва дварах прынамсі адкрытыя. Думаю, гэта тлумачыць невялікую лічбу затрыманых, улічваючы, што калона, як на вока Каці, складала каля некалькіх тысячаў чалавек, іх разагналі, а мы ведаем, што гаворка пакуль што пра толькі болей чымся 100 затрыманых, і гэта па ўсёй краіне, калі я добра зразумеў. Так, яшчэ з адной праявай салідарнасці мы сёння сутыкнуліся. Адзін з менскіх рэстаранаў частаваў гарбатай пратэстоўцаў, што таксама было вельмі мілым жэстам з іхнага боку. Тым часам мы сёння шмат распавядалі пра тое, што затрымоўвалі журналістаў. У большасці яны палявалі на журналістаў незалежных медыяў, але трапляліся і іншыя. Вось паводле апошняй інфармацыі затрымалі фотакарэспандэнта расійскага выдання «Спутніка» Віктара Талочку, паведамляе наш тэлеграм-канал. Так, затрымлівалі калегаў, таксама супрацоўнікаў дзяржаўных СМІ, расійскіх дзяржаўных СМІ, і там бралі ўсіх без разбору, нават журналіст з Белт, з інфармацыйнага агентства Белта нават трапіў пад раздачу. Але ў мяне, ведаеш, такое... Каб запытацца і справіць іхныя дакументы. Дакладна так. У мяне было такое адчуванне, што яны проста хацелі нейтралізаваць, каб людзі не маглі выконваць свае прафесійныя абавязкі ў часе марша. І вось толькі што з'явілася інфармацыя пра тое, што ў горадні журналістаў Вольгу Камякіну і Сергея Людкевіча адпусцілі, у іх праверылі дакументы, але ўжо фактычна марш скончыўся і працаваць няма дзе. Такім чынам менш і менш інфармацыі мы атрымоваем ад журналістаў, але цешымся, што ад вас атрымоваем багата інфармацыі. Што ж вы будете слухаць нас? Давайте лишь послухаем нашу коллегу Марию Арцыбашу, которая, так разумею, все ж таки змагла выйсці з намі на сувязь, змагла уцячы ад гэтых вадамётаў. Калі вы глядзелі 10 паўгадзіны таму, Марыя уцякала. Марыя, ці ты нас чуеш? Распавядзі, што ці ты ў бяспецы, што з табой адбываецца, што ты бачыш? Так, добра чую. Добрый вечер уже, так, еще раз, уважаемая студия. Цяпер я знаходжуся на вуліцы Кальварыйскай побач з станцыяй метро Моладзевая, непадалёк ад яе. Зайшлі ў двары, тут была зачыстка, таксама не адна, іх было некалькі зачыстак. Прыехала вельмі шмат і бусаў з АМАПам, і таксама быў вадамёт, які сюды прыганялі аж на 2 разы. Былі аўтазакі, людзей хапалі, людзей затрымлівалі, але людзі, заходзячы ў двары, пасля зноў выходзілі, таму прыйшлося ім сюды некалькі разоў пад'ехаць. Цяпер вось асноўная зачыстка ўжо прайшла, ўжо транспарт, толькі што аднавіўся рух транспарту па дарогах, бо да гэтага машыны спрабавалі блакаваць дарогу для аўтазакаў, хаця, як показала сённяшняя практыка, гэта не вельмі ўдавалася, таму што аўтазакі, бусы ехалі па тратуарах, па зялёных зонах для таго, каб даехаць да асноўнага натоўпу. Таксама з таго, што стала вядома, на Пушкінскай спрабавалі затрымаць аднаго з удзельнікаў маршу, зацягнулі яго ў аўтазак, але удалося ў бус, не аўтазак, у бус. Людзям удалося адбіць гэтага чалавека, яны паспелі выцягнуць і гэтага маладзёна, і таксама яны разбілі гэты бус, шкло пабілі, кінулі ў яго сметніцу, і сметніцай накрылі зверху, закінулі. Таму АМАП пагрузіўся ў гэты бус і з'ехаў з Пушкінскай. Але пасля гэтага яны прыехалі сюды, зноўку вярнуліся да Моладзевай і раз'ехаліся ў розныя бакі. На Гусоўскага вельмі шмат людзей пахапалі. Таксама на Чарвякова паехалі, і там таксама адбыліся затрыманні і разгон натоўпу, бо людзі спрабавалі сабрацца з двароў і зноўку ў нейкую
вялікую крытычную масу. Але пакуль гэта, як мы бачым, не вельмі ўдаецца сёння, гэтую нядзелю. То бок мы можам сказаць, што пратэст сённяшні набліжаецца да заканчэння, так? Бо, я так разумею, не сутыкнення, а затрыманне пераходзіць ужо ў двары сталічныя. Так, людзі пайшлі па дварах, спрабуюць выйсці з гэтага колу, просто тут атрымліваецца так, што затрымліваецца вакол людзей на ўсіх вуліцах, на ўсіх праспектах, таму людзі неяк спрабуюць па дварах абыходзіць гэтыя месцы. Ну, яшчэ хутчэй, што трэба збірацца, што яшчэ марш не скончаны, але, як мы бачым, хутчэй за ўсё ўжо не ўдасца людзям сабрацца. Зразумела, дзякуй вялікі, Марыя. Добра, што все сканчваецца, што ты в бяспецы і што нічого не здарылася, што ты ўдалося спраўна уцячы ад вадамётаў. Марыя Арцыбашева з Мінску была з намі на сувязі. Спадарства, дзякуй вялікі. Мы бачылі, што адбываецца, калі сілавікоў шмат, што яны в стане разагнаць тысячы людзей, цэлыя калоны, але бывала так сёння, што акурат супрацоўнікі праваахоўных органаў апыналіся у меншасці. Мы маем відэа цікавае, якое можам вам паказаць, спадарства. Власна, той момант, калі людзі далі адпор, так, вось мы нарэшце бачым, гэта калі я добра бачу каля стэлы, так? Так, гэта каля стэлы. Мы бачым, як на пачатку акцыі людзі стараюцца супраціўляцца і адбіваць людзей ад праваахоўнікаў, калі гэта атрымоўваецца, так званых праваахоўнікаў. Бачым, адштурхоўвае жанчыну старэйшага ўзросту. Людзі, можна сказаць, пайшлі в наступ на гэтых людзей у масках і адціскаюць іх на праезжую частку. Ну, вось такое сведчанне таго, што людзі таксама даюць рады сілавікам, і калі іх не так шмат, што можна ўсё ж такі дамагчыся. Ну, не гледзячы на гэта, некалькі асобаў затрымалі нават у гэты момант. Так што вось так. Людзі працягваюць пратэставаць мірна, незважаючы на тое, што робяць праваахоўнікі, не ідуць на канфрантацыю, нягледзячы, як бы тыя не спрабавалі падштурхнуць да гэтага людзей. Пратэст застаецца абсалютна мірным, а вось рэакцыя праваахоўных органаў, ну, просто неадэкватная. Летяць светлашумовыя гранаты, працуюць вадамёты, стрэлы мы чулі. Але вось ведаеш, вельмі розная дынаміка гэтых маршаў. Кожную нядзелю яны выглядалі інакш. Першыя дні мы памятаем, што былі вельмі моцныя збіцці, стрэлы і гэтак далей. Потым быў відавочна даны загад сілавікам на тое, каб гэтыя маршы праходзілі больш спакойна, нават затрыманні былі такімі больш лагоднымі, як падкрэслівалі людзі, з якімі мы размаўлялі. Ну, і нават у Сізаці, Війчуі з імі абыходзіліся больш лагодна. Ну, вось і сёння, пасля спробы дыялогу з боку Александра Лукашэнкі, сёння была зноў даны загад на тое, каб усё ж такі больш жорстка дзейнічаць з тымі, хто наважваецца пратэставаць. Гэта чарговае толькі падкрэсленне таго, што гэтая спроба дыялогу была разлічана невядома на каго, можа, на прыхільнікаў Александра Лукашэнкі, ці, магчыма, это быў нейкі сігнал да вертыкалі, што... А можа, да Владзіміра Пуціна? А можа, да Владзіміра Пуціна, але відавочна не да свайго ўласнага народу. Мы, спадарства, маем яшчэ адно відэа канфлікту з сілавікамі, калі беларусы не вытрымалі, ўсё ж і я, наколькі мне тут хутка распавялі рэдактары, што мапаўцы былі вымушаныя саступіць, але давайте просто поглядим. О, там стреляют. ОМОНовцы пятятся назад. Смотрите. Ага. Ну, как-то. Ага, молодец, обходи их, блин. Класс. А что это они так? А что это случилось? О, как драпаются. Блин, они сейчас найдут вон там поддержку. Уходите! Ребята, Атас! Ребята, уходите! Атас! О, там стреляют. ОМОНовцы пятятся назад. Што мы чулі, людзі з вокон падтрымліваюць пратэстоўцаў, папярэджваюць пра
Бо это саступление силовиков было відавочна спроба Назіраючи заманить з у засаду. вышыні, так, назіраючы з вышыні, падказваюць пра тое, што можна трапіць у пастку. Гэта добра бачна акурат з гаўбца. Вось мы атрымоўваем вельмі шмат вашых відэо, тых сведкаў, якія знаходзяцца ў сваіх дамах, і здымаеце нам розныя моманты таго, што адбывалася і адбываецца сёння ў Менску са сваіх дамоў, са сваіх вокнаў, са сваіх гаўбцоў. Так, такія выпадкі супраціву яны адзінкавыя, на шчасце для сілавікоў. Тым часам вы бачыце такі таймлапс, так, гэтай калоны, тысячы і тысячы людзей. Які падкрэслівае маштаб сённяшніх пратэстаў. Цяжка падлічыць сапраўды, колькі людзей бярэ ўдзел у пратэстах, але вось гэта такі таймлапсы, яны вельмі добра паказваюць, што людзей сапраўды дзесяткі тысячаў. І зноў жа, гэта толькі адна з калонаў, бо трэба прызнаць, сілавікам сёння ўдалося разбіць, не дапусціць да яднання розных калонаў, што ішлі з розных частак сталіцы. Нагадаю, што першапачаткова меліся сабрацца так на цэнтральных вуліцах, ды падысці да амерыканкі, ды там, дзе учора Александр Лукашенко сустракаўся з часткаю палітвязняў, падысці меліся людзі падтрымаць тых, хто сядзіць у СІЗА КДБ. Тым часам сёння невядомыя затрымалі некалькіх валанцёраў Чырвонага крыжа. Цяпер яны знаходзяцца ў цэнтральным Раусменску, паведамляе тэлеграм-канал медыкаў «Белыя халаты». І ад нашай Нівы галоўнае на гэты момант, галоўнае на гэты дзень пратэстаў, на сённяшні марш годнасці. Сёння сілавікі абралі больш жорсткую тактыку ў дачыненні да пратэстоўцаў. Сённяшні марш пачаўся з сутычкі пратэстоўцаў амапа і людзей, падобных да брыгады Карпенкова, ля гасцініцы «Планета». Яшчэ да таго, як на вуліцах пачалі збірацца людзі, затрымлівалі журналістаў, прычым не толькі Менску. Некаторых адпусцілі, але большая частка, у тым ліку карэспандэнт нашай Нівы Ірына Кацяловіч, застаюцца затрыманымі. Праз жорсткі разгон на стэле сёння сфармавалася некалькі калон. На Машэрава Цемірязева, на пераможцаў на Немізе, а таксама на Рамановскай слабадзе. Таму складана падлічыць дакладна, колькі людзей удзельнічала сёння ў маршы. Калона ад Цемірязева ў другі раз спрабавала падысці да стэлы, але адтуль вадамётамі людзей адціснілі ў бок Кальварыйскай, дзе яны аб'ядналіся з калонай, што ішла па Рамановскай слабадзе. Сілавікі затрымалі людзей у хвасце калоны, асноўную частку разагналі на Пушкінскай з вадамётамі і стралінінай. Паралельна з разгонам вялікай калоны людзі прайшлі маршам па Богдановіча і Куйбышева. Натоўпы людзей застаюцца па-ранейшаму на вуліцах у розных кропках Менску падзеленыя. Так, затрыманні перайшлі ў двары, як нашы калегі распавядалі, што сотні людзей яшчэ працягваюць такі лакальны пратэст. Вось мы бачым чарговыя кадры разгону. Было відавочна, што на кожную калону выдзеленыя 2-3 вадамёты і сотня, паўтары сотні праваахоўнікаў, так званых. Наша Ніва цікава напісала, што удзельнічаў у разгоне пратэстаў Мікалай Карпенкоў. Відаць, пацвердзілася гэта, бо раней толькі ананімныя тэлеграм-каналы казалі, што, маўляў, ён ізноў удзельнічаў у разгоне пратэстаў асабіста. Мікалай Карпенкоў, кіраўнік... Чалавек, твар якога мы ўжо ведаем. Так, кіраўнік галоўнага ўпраўлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй у народзе Губазік. Раней ён асабіста без маскі нават разбіваў вітрыны стаічных кавярань, дзе схаваліся пратэстоўцы. А сёння, вось як кажуць калегі, ён зноў удзельнічаў у разгоне пратэсту, ды, так разумею, тое відэа, што мы вам неаднойчы паказвалі, дзе некалькі сілавікоў збіваюць на Раманаўскай слабадзе аднаго з пратэстоўцаў, то ён у гэтым збіцці удзельнічаў гаспадарства і кідаў чырвона-белы сцяг на асфальт. А мы маем для вас... Мы паразмаўлялі нашы карэспандэнты з адной з удзельніцаў сённяшняга маршу ў Менску. Давайте паслухаем, што яна распавяла нашим карэспандэнтам. Нас с каждых углов пытались отрезать, чтобы мы не пришли в колонну общую, то есть не встретились с нашими людьми. Очень много задержали людей на самом деле, то есть очень много людей, что ОМОН, что военные, что просто какие-то тихари, которые просто во дворах хватали людей. То есть на моих глазах, пока я ехала на такси, схватили парня, просто который шел по улице, у него не было никаких ни флагов, ни каких-то опознавательных символов, то, что он на нашей, скажем так, стороне. И вот его задержали, причем достаточно жестко, скрутили и затащили в бус.
На самом деле это очень страшно, поскольку мне сложно предположить, что должно быть в голове у человека, который готов вот так вот идти против своего народа, причем ни в чем не винного, по сути. Мы все просто хотим свободы. Мы бежали, по сути, от метро «Молодежная», и постоянно мы меняли направление, потому что со всех углов просто нас пытались вытеснить и не пустить к основной массе. Интернета нет, мы даже не знаем, где все собираются. То есть людей очень много, и все хотят высказать свое мнение, но нам не дают этого сделать. Ось ми бачимо такі меркаванні адной з пратэстоўцаў, якая хавалася, так мяркую, у нейкім пад'ездзе. Таксама дзе знайшлі нашы карэспандэнты. Так, і наколькі разумеем, ми готові показати чергове відео брутального розгону на Машеру. А то, про що ми розмовляли з нашою колегою Катериною Ткаченкою. Так, ось в вишині птушиного польоту, колеги з Тутбаю, або їм дослали. Ось жорстке збиття. Двоє вже тепер мапавців збивають людей дубінами. Так. Нават не ведаю, ці не ў камізэльцы прэса была гэтая асоба. Ну, зараз нам яшчэ раз пакажуць, зараз будзе наезд камеры. Цяжка сказаць, гэта просто байка, што не адмяняе дзікасці ніколькі таго, што адбываецца. Прычым відавочна колькасць сілавікоў большая за колькасць пратэстоўцаў. Я думаю, прынамсі ў 2 альбо нават і ў 3 разы. Людзі разбегаюцца ў двары. Вось бачым, як дзяўчына, здаецца, кожны стараецца уцячы, каб не атрымаць. Так, і зноў жа пратэст абсалютна мірны, незважаючы на тое, што збіваюць ні ў чым не павінных людзей, которые ішлі вуліцай. Сілавікі па двое, па трое, вось не пашанцавала, як мы бачым, мужчыне ў цэнтры, там ён трапіў увогуле пад 5 цэлую гэтых мапаўцаў, наколькі можна зразумець з іхнай формы, хаця мы ведаем, што форма, прынамсі, што форму часцяком апранаюць амапаўцы з унутраных войскаў, унутраныя войскі таксама карыстаюцца з абмундзіравання іншых сілавых структураў. Сапраўды, таму вельмі цяжка акрэсліць, адкуль гэтыя людзі і хто займаецца гэтым бандытызмам на вуліцах нашых гарадоў проста сярод белага дня. Тым часам каля станцыі метро Пушкінская жорсткая сутычка дэманстрантаў і амапа. Пасля таго, як сілавікі затрымалі некалькіх людзей, пачалі біць як мінімум адну асобу дубінкамі, дручкамі, у іх бок паляцелі прадметы. Так дэманстранты пачалі адбіваць затрыманага. Спадзяюся, гэтае відэо мы зможам вам паказаць. Думаю, так, а пакуль маем відэа іншага канфлікту, калі закідалі пратэстоўцы адну з машын з гэтых вусікаў славутых, куды зацягнулі аднаго з затрыманых. Просто давайте паглядзім без каментара вашай увазе. Дэманстрантаў радуюць нават невялікія перамогі. Такім чынам яны дамагліся да таго, што так званыя сілавікі ўселі ў бусік і з'ехалі ўсё ж такі з гэтага месца. І больш нікога не затрымалі. Сапраўды так. Там ляцелі збольша пластикавыя бутэлькі ў гэтую машыну, ў гэты бус, але кажуць, што разбілі шкло, так разумею, задняе, нейкі цяжкі прадмет паляцеў, і я ўпэўнены, што гэта будзе ацэнена як велізарная проста атака на сілавыя структуры. Спадарня Ольга Чемаданова пэўнена рыхтуе ўжо адпаведную заяву. Прэс-сакратарка Міністэрства ўнутраных справаў. Тым часам у Менску у дварах каля станцыі метро Пушкінская сілавікі шукаюць людзей. Невялічкая калона пратэстоўцаў была разагнаная.
Так што мы бачым, што не спыняюцца сілавікі на гэтым, што калі разганяюць калону, ўсё ж яны спрабуюць затрымаць людзей, якім удалося схавацца ў дварах альбо пад'ездах. Так што будьце асцярожныя, глядзіце уважліва на тое, хто каля вас. І зноў мы паўтараем відэа з Зыбіцкай. Зыбіцкай, так. Узброеныя людзі збіваюць людзей, некаторых затрымліваюць, іншых проста, як вы бачылі, прабегся, побач ударыў прыкладам. Узброены чалавек, так званай аліўкавай форме, так, сканчваюцца маршы нядзельныя, збольшага, на вялікі жаль, падобным чынам. Людзі разыходзяцца, і калі іх становіцца меней, сілавікі адчуваюць поўную беспакаранасць, ім прасцей у дварах, ці калі людзі разыходзяцца невялікімі групамі, лавіць, збіваць і затрымліваць людзей. Тым часам каля дварца палацу моладзі амапаўцы дасталі з машыны 3 мужчынаў і сілай гвалтам пасадзілі ў аўтазак машыну цёмна-зялёны BMW на дарозе пакінулі з уключанай аварыйкай. Гэта спадарства ўжо нагадвае проста сапраўдны бандытызм. Тое, што мы бачылі першыя 3 дні супрацьстаяння, гэта 9, 10, 11 жніўня, і вось паведамленне тэрміновае ад нашай Нівы. На Пушкінскай зноў жа затрыманы галоўны рэдактар выдання «Наша Ніва» Ігор Марціновіч разам з іхнай фотографкай Надзеяй Бужан. Надзеі в першыя дні пратэсту трапіла куля на нагу. Справа дагэтуль ніяк не заведзеная. Людзі невядомай, мы власна бачым Пушкінскую на відэа, людзі невядомай сіловай структуры стрэлілі гумовай куляй у журналістку, которая была абазначана як супрацоўніца прэсы, мела і пасведчанне і жылетку прэса, і прабіла нагу гумовай кулі, яна доўга лікавалася. Так, была ў лякарні, ў шпіталі. Ніякай справы не заведзена, толькі наадварот. Наша Ніва можа яшчэ заплаціць штраф за тое, што, цытата, не забяспечыла бяспеку свайго супрацоўніка, і супрацоўнік атрымаў траўму на працоўным месцы. Тым часам паведамляе «Матолька памагі» канал у тэлеграме, што капітальная зачыстка двароў ідзе непасрэдна каля Пушкінскай. Там выгрузіліся сілавікі і шукаюць людзей. Гэта адбываецца дагэтуль. Ну і парада кіроўцам, што можна акуратна паспрабаваць забіраць людзей з раёна станцыі метро Пушкінская альбо спартыўныя, і вось менавіта гэтых ваколіц, і адвесці іх у бяспечныя месцы. Так што, калі у вас ёсць такая магчымасць, то, канешне ж, можна дапамагчы пратэстоўцам. Так, мы зноў бачым бясконца разгону. Шмат было калонаў з розных раёнаў сталіцы, людзі збіраліся, але выглядае на тое, што сілавікі вывучылі маршруты, якімі людзі звычайна прыходзяць ў цэнтр, дзе гэтыя калоны злучаюцца ў большыя, і удалося не дапусціць ім сёння да аб'яднання людзей у вялікую калону, так. І удалося менавіта, дзякуючы выключнай жорсткасці, мы можам параўнаць толькі вось уласна з першымі днямі пратэсту. Вось тут быў запісаны каментар, который мы показывали ваше гаспадарства адной з удзельніц пратэсту. Людзі схаваліся у пад'ездзе. Так, ці гэтага ўбецнікі нават. Я думаю, што гэта, ведаеш, часам у пад'ездах бываюць такія гаўбцы, якія спалучаюць там на паверсе некаторыя кватэры, і вось там людзі адчувалі сябе бяспечна, уцяклі ад праваахоўнікаў, так званых праваахоўнікаў. Ты пыталася пра сцягі, людзі ідуць зноў са сцягамі. Бачна, што сапраўды ёсць сцягі. Гэта карцінку, якую перадалі нам нашы карэспандэнты, рызыкуючы фактычна жыццём, сваёй свабодай. Яны здымалі, працавалі для вас, і мы ведаем пра тое, як палявалі асабліва жорстка сёння на журналістаў сілавікі. Шмат каго затрымалі. Да 4 десяткаў набліжаецца лічба затрыманых, таму праца журналіста цяпер у Беларусі. Нават маеш ты акрэдытацыю, не маеш ты акрэдытацыю, але, на жаль, выглядае гэта такім чынам, што неспынная рызыка і велізарная павага ды падзяка ўсім нашым калегам, белсатаўцам і іншым. Дарэчы, ўсім журналістам, якія працуюць. Дарэчы, паводле апошняга паведамлення ад Алексея Кайрыса, у горадні журналістак Марысю Харэвіч і Дар'ю Спевак адпусцілі пасля праверкі дакументаў, як папярэдне адпусцілі Вольгу Камягіну і Сергея Людкевіча. То бок адзін журналіст яшчэ застаецца ў горадні
затрыманы. Мы не ведаем, хто гэта, бо ўласна не маглі вызначыць, не ведалі калегі, каго яшчэ з абазначаных прэсы журналістаў затрымалі. Тым часам з намі на сувязі наш калега Артём Лява, працуе ён у Менску таксама. Скажы, што адбываецца каля цябе цяпер, ці пратэст сапраўды сёння пакрысе скончыўся, сведкам якіх падзеяў сёння ты быў? Артём? Так, добрый день. Ну, власне, я тут что бачу, я не так давно, тут полгодины прохаживаюсь по Пушкинской, от метро Пушкинская до улицы Адаевского Ковалок. Тут припарковано около 10 автобусов с ОМОНом с одного боку, плюс узмацнение войсковые грузовики, так само около 10, причем и с одного и с другого боку. Ну, я так думаю, порядка 20 в огуле. И вельми шмат синих бусов ездит, периодично курсирует по этому Ковалку. Люди кажут, что как не ходили у дворы, бо там такой массовый хапун. Ну, не массовый, а как бы отлавливают во дворах многих активистов. Часто людей зараз стоит на пляцовке каля супермаркета «Виталюр». Тут такая оглядная пляцовка, и как бы мы все это сверху назираем, проспект Стриху ниже. То есть, покуль так конкретно вот это все. Ну, машины ездят, сигналят, ті, то протестуют супротив автозаков, и часом сигналят людям, которые показывают знак перемоги. Вот. Раз по раз бывают люди с червоно-белым стягом, но зараз вот конкретно уже не бачу нікого. Артём, ці ты бачыш, што кіроўцы дапамагаюць нейкім чынам пратэстоўцам, сажаюць іх машыны і дапамагаюць ім эвакуавацца з небяспечных месцаў? Ну так, я бачу, як люди садились в машинки на лепкой погоне, так, я так разумею, что да, это вот люди допомагають один одному съехать с этого места. Вот. Тут, да, еще такие, тут же забыл сказать, проезд в сторону от Адаевского до Пушкина перегорожен милицией, и рух покуль идет только в одном накерунку. И тому там утворился великий затор, поворот с Адаевского на Пушкинскую направо. Артём, удакладні, калі ласка, ці вось цяпер на гэты момант працягваюцца яшчэ нейкія затрыманні там, дзе, прынамсі, ты знаходзішся? Ну, покуль что я вот на пляцоўке каля супермаркета вот этого, то тут люди как бы стоять спокойно, але вот покуль я подъезжал, бачил группки людей, которые разбегались, сапраўды, не выбегали там, ну, 10-15 в один бок. Да, и тут еще використовують такі машини «Рубеж», ну, з приматованим таким щитом ездят такие джипы часом. Так, на которых могут стоять силовики. Так. Але они как бы были не без силовиков, да, просто и расследовали активистов, я так разумею. Ну и покуль что вот машины сигналят, автобусы стоят, грузовики стоять, вот, там часом ходит шеренга, ну, такая, человек 20 в группе войсковцы. Вот. Войсковцы, ты маешь на увазі внутренние войски? Ну, да, внутренние войсковцы. Да, тут и внутренние войски, и ОМОН представлено. Ось. И машины с тихарями штук 20, не знаю, ну, вельми шмат синих. И вот это зеленые грузовики войсковые, тоже штук 10, как минимум. И, ну, и вельми шмат автобусов белых с ОМОНом, такие пазики белые. Ось. Але бачна, што там у сярэдзіне яшчэ знаходзяцца людзі, вось гэтыя мапці, унутраныя войскі, ці яны ўсе выйшлі, а тэхніка проста чакае, калі яны вернуцца. Ну, в принципе, я бачу там каля машин этих войсковцев. Максима яны там, вот в грузовиках, большей части. Ну, кто-то, напевно, полює. Ось. Я так на власне очі не бачу этого, але как бы люди кажут, что у дворы лепш не ходить. Што ж, спадзяюся, там же у сваіх грузавіках ды бусіках яны і застануцца. Дзякуй вялікі, Артём. Артём Ляў бы з намі на сувязі. Будь, калі ласка, асцярожны. Спадарства, мы ж... Добра, Дзякуй, Артём. Спадарства, мы же не марнуем часу. Паказвалі канфлікт вакол, калі людзі прагналі, так, адзін з гэтых блакітных бусікаў знакамітых. І збольшага тое ж відэа, але з іншага ракурса зараз мы можам вашай увазе паказаць.
Спадарства, хочу дакладніць, да, конечно, попросіць прабачэння. Памыліўся, калі паведамлялі мы пра затрыманне галоўнага рэдактара нашай Нівы Егора Марціновіча разам з фотографай нашай Нівы Надзеяй Бужан. Я распавядаў гісторыю пра раненне іншае. Фотографкі Натальі Лубнеўскай, натуральна, паранілі, і з ёй звязаная гэтая гісторыя, калі за раненне сваёй журналісткі наша Ніва яшчэ можа заплаціць штраф за тое, што не забяспечыла ейнай бяспекі падчас працы, і гэта, маўляў, такі рабочы выпадак. Выпадак пры працы. Так. А сёння каля стэлы ў Менску быў чалавек, якога пабачылі, вось тут апазнала Радыё Свабода, падобны да кіраўніка менскага АМАП Дмітрыя Балабы. Там жа былі байцы як АМАП у форме, так і невядомай форме, падобнай да МНС, байцы ў цывільным і ў вайсковых камізэльках без апазнавальных знакаў, паведамляе Радыё Свабода. А Саюз журналістаў Расіі асудзіў затрыманне расійскіх журналістаў у Менску. Ён назваў непрымальнымі затрыманні сваіх журналістаў Беларусі пры асвятленні масавых акцый, назваўшы іх перашкоды ў працы. Цытую: «На жаль, працягваюцца затрыманні журналістаў падчас маніфестацыі. Мы не раз заяўлялі, гэта недапушчальна, і трэба даць карэспандэнтам спакойна працаваць». Так заявіў Інтэрфаксу кіраўнік Саюзу расійскіх журналістаў Расіі Уладзімир Салавёў. Гэта не той Уладзімир Салавёў, а цёзка вядомага тэлепрапагандыста. Ну, от калі б напэўна, мы пачуем яшчэ адказ ад міністэрства ўнутраных спраў, бо, маўляў, журналістаў не затрымлівалі іх, толькі з імі толькі праводзілі размову, ды спраўджвалі іхныя дакументы, як гэта кажуць праваахоўныя органы. Што ж да цэлага пераліку, ты чытала цэлы пералік розных структураў, которые удзельнічалі ў разгоне сённяшніх пратэстаў, то сапраўды багаццё формаў силовиков, которые гоняют, збиваюць людзей сёння, да і папярэднімі днямі, в прынцыпе, таксама. Яно ўражвае, некаторыя блытаюць нават з расійскай формай. На шчасце, некага пацверджання того, што расійскія сілавікі удзельнічаюць у разгоне беларускіх пратэстаў няма. Як бачым, вось на нашых экранах хапае беларускага АМАПу, жорсткія, зноў жа, это просто тое ж самае відэа з іншага ракурсу, жорсткае збіццё людзей. Ствараюць вельмі небяспечную сітуацыю, як на маю думку, сілавікі, давка, людзі, бачым, выпадаюць з гэтага натоўпу, іх працягваюць збіваць. Тым часам сёння вадамёты палівалі сталіцу памаранчавай вадой, памаранчавай фарбай аранжавага колеру, якая засталася не толькі на вопратцы пратэстоўцаў, а таксама на фасадах розных дамоў. Вось цікава, ці так хутка ж будуць вымываць гэтую фарбу жэсаўцы нашы, якія за чыстае мастацтва, так хутка, як яны замалёваюць, напрыклад, мурал дыджэямі плошчы пераменаў альбо іншыя. Альбо зрываюць чырвона-белыя стужачкі. Гэтая фарба, яна добра змываецца цёплаю вадою, аднак ні ў якім выпадку нельга дазваляць, каб яна трапіла ў вочы спадарства. Тым часам мы пакрысе зробім невялікую паузу ў нашым эфіры, в тым сэнсе спадарства, што мы з Алінай з вами развітаемся і на нашае месца саступім месца нашым калегам Ярославу Сцешаку, Давіду Тусіўчыку. А да гэтага пакажам, наша калега Марыя Арцыбашева размаўляла так з пратэстоўцамі. Яшчэ напярэдадні акцыі яна сабрала меркаванне тых людзей, запытала, навошта яны сёння выйшлі на вуліцу Менску. Гэта дождь, даволі непрыемнае надвор'е, на што яны разлічваюць і з якімі думкамі ішлі на сённяшнюю акцыю. Вашай увазе. Цяпер мы рухаемся з адной з калонаў да стэлы. Вось мы можам назіраць за маю спіну, як катаюцца МНСнікі па Свіслачы на кацеры. Хіба нешта спрабуюць кагосьці злавіць. Таксама зараз запытаемся ў калоны, што яны думаюць, чаму яны выходзяць да гэтай пары. Добрый дзень, скажыце, калі ласка, чаму вы да гэтай пары выходзіце на пратэсты? Потому что Александр Григорьевич еще не ушел, и как бы у нас беспредел происходит в стране. Ну, а што вы думаеце наконт вось учорашняй сустрэчы ў СІЗА нашага кіраўніка з палізняволенымі? Ну, я так думаю, у него заканчиваются деньги, и он хочет показать Европе, что он типа может выйти на диалог, но я думаю, что на них это не подействует. Просто он не понимает, что в Европе не сидят люди, которые смотрят телевизор. То есть именно, я имею в виду политики. Политики все понимают, и они просто будут, ну, они не будут идти с ним на диалог, потому что он сам не хочет на нормальный диалог. Он хочет просто деньги получить, вот. А так как еще Китай отказался от сотрудничества с Беларусью, я думаю, что это повлияло на его действия.
Як вирішиться, ці можемо сподіватися на те, що полізневолені наші вийдуть на свободу? Ну, я думаю, что в ближайшее время, скорее всего, вряд ли. Вот. Это просто он хотел типа сделать картинку хорошую, а так... Потому что если он их выпустит, то, по сути дела, у него появятся реальные противники политические, которые находятся на свободе. И они, соответственно, составят ему уже серьезную конкуренцию внутри страны. А так он сделал самую главную ошибку, что он выгнал всю интеллигенцию за пределы страны, а интеллигенция, соответственно, сейчас все свои действия направила на то, чтобы надавить на правительство других стран. И, собственно, они добились своего, и они перекрыли все финансирования, которые были заключены с Лукашенко до этого. То есть поэтому вот он сейчас начинает вот это все делать, то, что он делает. Дома сидеть невозможно. Надо что-то делать. Один за всех и все за одного. Что треба зробить для нашей перемоги? Ну, у меня много мыслей, конечно, но на данный момент, конечно, хотя бы показать, что народ Беларуси не согласен, во-первых, с выборами. Конечно, категорически, это даже не категорически, это просто преступление против народа, то, что они делают с простыми людьми, честными людьми. У нас нету ни свободы совести, у нас нету ни законов, у нас ничего нет. Мы сейчас все бесправные. И этого не должно быть. Мы хотим жить, и мои дети, мои внуки. Я хочу, чтобы они жили в свободной стране. А як ви думаєте, вчорашня зустріча нашого керівника держави у СІЗА з полізневоленими, з якою метою вона відбулася? Тоже разные мысли, но надеемся для того, что у человека просто колечко сжалось, и он уже думает, как отступать. Чи можемо сподіватися на те, що в хуткім часі наших полізневолених випустять на волю? Я не знаю, насколько в хутким часе, но надеемся, что чем быстрее, тем лучше. Чи не боїтеся виходити? Конечно, боимся. Боимся. Як переступити про себе і перемогти цей страх? А нету такого. Просто надо идти, и мы идем. Ждем светлых перемен к лучшему. А що треба зробити для нашої перемоги огульної? Быть едиными. Вместе мы сила, и вместе мы непобедимы. А як ви думаєте, про що свідчить ось вчорашня зустріча керівника держави з полізневоленими у СІЗА? Чи можна сподіватися на те, що їх випустять у хуткім часі? Все возможно, но что у них в головах никто не знает, поэтому надеемся на то, что разум все-таки будет сильнее и выше, и разум победит. Торжества закона. Да. Законности в Беларуси. Для того, чтобы в Беларуси были нормальные выборы, чтобы эта эпоха Лукашенко ушла, мы ждем перемен. Ну, а що ви думаєте на конту вчорашньої зустрічі керівника держави з полізневоленими? Яка мета? Мы очень рады. Мы рады, но не тому, что Лукашенко с кем-то говорит, а с тем, что наши действия были не напрасны. Да, это имеет силу, и мы в этом видим нашу победу. Чи можна сподіватися, що їх хутко випустять? Я бы ни на что не надеялся, но мы придем. Надеяться нужно всегда, надеяться нужно всегда. Там останавливают, остановились бусики и бежали эти в черном, люди в черном, и там останавливали тоже. Ці бачили ви, що кого-нибудь там затримливали? Так. Це шмат людей затримали? Не могу сказать точно, но одного-двух человек точно видели, что люди отбивали других людей. И видели одну гранату, светошумовую гранату, одну взорвали, но это было около получаса назад. Так само там збоку стели? Прямо на углу там, да, возле стели, да. Скажіть, коли ласка, чому ви притягуєте рухатися? Ось тепер виходять на ці марші? Потому что по-другому нельзя. Потому что мы понимаем, что если мы остановимся, будет все еще хуже. Мы надеемся в то, что правда победит. Це не страшно вам, и як ви перемагаєте свой страх? Страшно, очень страшно. Идем и все. Скажіть, а що ви думаєте, у принципі, про вчорашню зустрічу керівника держави у СІЗА з полізневоленими? Чи це може свідчити про те, що їх хутко випустять? Я надеюсь на это, что их выпустят, но я не верю в то, что это сделано искренне и без какого-то умысла. Я думаю, что там есть какой-то повод, есть другой, которого мы не знаем. Ну, там начали гонять людей, а с катера вроде кто-то говорил, ну, там вот я услышал то, что сейчас будут окружать нас. И уже там 2 бусика проехало, я увидел. И гранату взорвали.
Скажите, калі ласка, як ви думаєте, чому так жорстко сьогодні? Быццам учора адбылася сустрэча ў СІЗА з палізняволенымі? Мне кажется, что вот во Владивостоке разогнали жестко. И, может, поэтому как бы Путин надавил на Лукашенко и решили подействовать теми же методами. Навошта тады гэтая сустрэча была учора? Это показушная встреча. Это просто, чтобы показать то, что типа ему не все равно. И, ну, я думаю, вы поняли. Ну, понятно, что они... Вітаем, шановне гаспадарства. У студыі зноў з'явіліся Ярослаў Сцешык і мой калега Вітаўт Сіўчык. У Менску скончыўся марш гонару. Сёння былі жорсткія сутычкі з сілавікамі. Збольшага менавіта прадстаўнікі сілавога блоку вельмі жорстка распраўляліся з маніфестантамі, збівалі, таксама прымянялі вадамёты з фарбай, якая складана змываецца. Ёсць таксама паведамленне вось свежае, што ў раёне метро Пушкінская да аднаго з хостэлаў, дзе сілавікі хацелі ўласна затрымаць людзей, людзі уцякалі і дзверы былі адчыненыя, сілавікі пайшлі на таран, проста прымянілі тарана і выцягвалі людзей з хостэлу. Шановне гаспадарства, на гэты момант вядома пра як мінімум 100 затрыманых у Беларусі падчас маршу гонару. Ну, тым не менш, як вы толькі што чулі на пытанні, людзі працягваюць выходзіць на мірны пратэст супраць дыктатуры, супраць міліцэйскага садызму, проста таму, што больш не могуць так жыць. Ёсць таксама мноства паведамленняў, што сілавікі ўжо пасля сканчэння самога маршу бегаюць па дварах, у прыватнасці ў раёне станцыі метро Пушкінскай. Напрыклад, нашыя калегі з Тутбай знайшлі уласна матэрыял пра тое, як 17 гэтак званых касманаўтаў нападаюць на аднаго чалавека і затрымоўваюць яго. Ну, аднак вядома, што ўжо ўсе станцыі метро Менску, дзе скончыўся марш гонару, усе станцыі метро адкрыліся для пасажыраў. І ўжо зараз на сувязі з намі старшыня праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесь Бяляцкі. Спадар Алесь, вітаю вас. І найперш хацеў бы папрасіць вас пракаментаваць вось сённяшнія дзеянні сілавікоў. Па стане на 18-ю гадзіну вядома, што у праваабарончага цэнтра «Вясна» ёсць 180 ажно імёнаў і прозвішчаў людзей, затрыманых па ўсёй краіне. Калі казаць пра мінулыя затрыманні з мінулых акцыяў у прапорцыях, наколькі вось гэта быў жорсткі дзень менавіта па затрыманнях? Ну вот я сам недавно вернулся с акции, пришлось мыться в душе, отмываться от этого оранжевого дождю подарунку с боку силовиков. Вот тому я, на жаль, не поспел прогортать все опошние звестки, но того, что больше я поглядел, зразумело, что никаких послаблений, льготов после вчерашней встречи Лукашенко с представниками оппозиции, які сядзяць у турме, не адбылося, і наадварот я сказаў бы, што нейкая чарговая эскалацыя, бо самі затрыманні былі жорсткія, бессэнсоўныя. Фактычна сілавікі не далі магчымасці удзельнікам маршу сабрацца недзе в адным месцы, і было некалькі калонаў. Вось я ў прыватнасці быў у той калоне, якая была разагнана на праспекце пераможцаў каля Немігі з вадамёта, вось, і пасля людзі сабраліся каля кароны, і там зноў быў ужыты гэты вадамёт, а мост, хутчэй за ўсё, быў уже перакрыты, і там некалькі тысячаў чалавек сабраліся, і яшчэ людзі падыходзілі весь час. Ну, відавочна, што весь цэнтр быў як бы дэзарганізаваны, але основная частка та колонны уже пройшла, там некалькі десяткаў тысяч чалавек, як я прочитал, было ў той колонне. Так что можно сказать, что агульная колькасць протестантаў была не меншая, чым іншыя недзелі. І тое, што адбыліся вось такія бессэнсоўныя з першага погляду разгоны, гаворыць пра тое, што Лукашенко спрабуе выступаць вось падчас гэтых так званых перамоваў двукосці, які он бачыць гэтыя перамовы вось с позиции силы. Он спробует прибрать в улицу, как говорить, вот таким с альтернативных, ну, с певных моцных позиций, скажем так, які он это бачить, но але это все абурально. Коли мирные демонстрации разгоняются просто так, видовочно, без всякой причины, уживаются знову спецсродки. Супраць демонстрантов, где есть и сталые люди довольны, тем не меньше без разбору это все уживается. И
відавочна, што зноў паступіў моцны сігнал на вот такое ўзмацненне, эскалацыю сітуацыі. Ну, я тым не менш спадзяюся, што все ж таки людзі не саступяць, і сённяшні дзень ён не будзе апошнім днём вось гэтых масавых пратэстаў, якія праходзілі ў Беларусі ўжо больш за 2 месяцы. Спадар Алесь, вось пытанне да вас як да праваабаронцы. Вы кажаце, што гэтыя брутальныя дзеянні міліцыянтаў, яны бессэнсоўныя на першы погляд, але ці карэктна казаць, што мы маем справу з дзяржаўным тэрорам, калі такім гвалтам людзей адмыслова запужваюць, бо б'юць без разбору менавіта? Безумоўна, так. Гэта крымінальнае злачынства, гэта перавышэнне паўнамоцтваў. Я вельмі спадзяюся, што раней ці пазней тыя людзі, якія распрацоўваюць вось такія аперацыі, яны за гэта адкажуць па законе. Но тым не менш, трэба сказаць, што вот і па колькасці затрыманняў, я думаю, што сённяшні дзень ён не будзе выдзяляцца з іншых дзён, бо калі выходзіць 100 000 чалавек і затрымліваюць там 200, 300, 400 чалавек, а гэта, мабыць, тая норма, якую мы ў стане пераварыць, бо людзей же ж трэба затрымаць і адвесці, і ж ты не будзеш трымаць там дзесьці ў падвале адразу затрымаў. Іх трэба адвесці ў раённае аддзяленне міліцыі, здаць, неяк аформіць гэта здачу. І гэта вот працэдура, мабыць, она вот і мае гэта іхні резерв вось у 300-400 чалавек. Я думаю, што вось это, на жаль, ну, як это не сумна гучыць, на жаль, такія звычайныя стандартныя лічбы, яны не будуць перавышаныя сёння. Спадар Алесь, вы таксама былі палітвязнямі, дзякуючы сусветнаму ціску, таксама салідарнасці беларусаў. Вы былі вызваленыя ў свой час. Вось напярэдадні мы мелі сустрэчу Лукашэнкі з палітвязнямі ў СІЗА КДБ, і здавалася, вось напярэдадні, прынамсі, былі такія каментары, што вось рэжым нібыта аслабеў, што ён мусіць ісці ўсё ж такі на нейкія саступкі. А сёння бачым вось такую жорсткасць, як нашыя калегі, з якімі мы звязваліся, якія працавалі і ў першыя дні, і цяпер казалі, што ну можна параўнаць нават у нечым і з першымі гэтымі днямі пасля гэтых званых прэзідэнцкіх выбараў. Усё ж такі, на вашу думку, у чым, калі так аналізаваць, у чым можа быць прычына такіх крокаў з боку ўлады сёння? Я таксама мяркую, што рэжым саслабеў, і ён вымушаны ісці на сур'ёзныя саступкі, бо з'яўленне прэзідэнта ў СІЗА КДБ ці нейкай іншай там турмы, гэта проста неверагодна. Это неверагодна. Я проста уяўляю сабе, ў якім задуменні і шоку знаходзіліся вось людзі, якіх выцягнулі з камер, папярэдне сказаўшы, мабыць, прывесці сябе ў парадак, і 100% не папярэдзіўшы, з кім у іх будзе сустрэча, і вось калі іх сабралі ў гэтым пакоі, а там былі супрацоўнікі, скажем, адной арганізацыі, тыя людзі, якія, ну, той же бацька і сын Бабарыкі, якія не бачылі адзін аднаго, там і так эмоцый было вышэй, пераваливала, бо люди ж сидять в изоляции, не атрымліваюць інфармацыі ніякай. І тут з'яўляецца Лукашенко. Ну, безумоўна, это было для іх шокам пэўным. І цяжка назваць гэта паўнацэннымі перамовамі, бо зразумела, што яны былі не ў раўнапраўным становішчы. Ён тут выступаў як паліцай, скажем так, з бізуном, вось сагнаўшы палонных, выгнаўшы палонных з барака і спрабуючы з імі пра штосьці гаварыць. Вось я думаю, што гэта все мае, ну, такі незвычайны, такого ніколі не было, это мае незвычайны нейкі вось афарбоўку. Ну і паказвае безумоўна слабасць такой пэўную, ну, крызіс, я сказаў бы, бо няма куды ему дзівацца. У 2012 годзе мы памятаем, калі сидзелі кандыдаты ў прэзідэнты Статкевіч, Саннікаў і іншыя былі затрыманы, то нават і блізка да іх ніхто не прыходзіў, да іх адносіліся з асаблівай жорсткасцю, вось, а тут сам прэзідэнт да іх з'явіўся, ну, былы прэзідэнт да іх з'явіўся, это не проста так. І, безумоўна, я думаю, што гэта пачатак, ну, вот такіх вышварэнскіх перамоваў, якіх бачыць Лукашенко. А сённяшні дзень быў для, ну, таксама паказальным пэўным ступені, бо яму трэба прыбраць вуліцу з гэтых перамоваў, каб весці іх з пазіцыі сілы, дыктаваць, вось, які ён бачыць гэту канстытуцыйную рэформу, цягнуць туды частку вось этих апозіцыйных палітвязняў в абмеркаванні, можа быць, хвалення гэтай канстытуцыйнай рэформы. Відавочна, што у яго план такі.
Ну, як яно пойдзе далей, пабачым, але ў любым выпадку, я думаю, што сённяшні дзень ён зноў паказаў сілу, моц, веліч духа беларускага народа. Я спадзяюся, што беларусы далей будуць працягваць супраціўляцца і ствараць адпаведныя чыннікі, фактар і фон для гэтых мяркуемых перамоваў, якія, ну, як паказвае ўчорашняя сустрэча, ўсё ж такі мусяць пачацца. Усё ж такі вось Лукашенко напярэдадні гаварыў пра змены ў канстытуцыі, увесь час пра гэта гаворыць, што праўда час ад часу таксама перарываецца на досыць дзіўныя каментары аб тым, што ён рэформы бачыць у тым, што мы пачнем выпускаць картон. Тым не менш, спадар Алесь, вось да вас пытанне як да праваабаронцы, які ўвогуле сэнс размаўляць пра змены ў канстытуцыю, калі дзейная канстытуцыя не працуе, не выконваецца, як мы бачым сёння на беларускіх вуліцах, а таксама ўсё ж такі першае патрабаванне пратэстоўцаў грамадзянаў Беларусі гэта каб Лукашенко, які незаконна займае сваю пасаду, каб ён сышоў, а ён увесь час не гаворыць пра свой сыход, а гаворыць толькі пра змену вось у канстытуцыю, якая мае такую дэкаратыўную функцыю ў Беларусі. Ну, па-першае, дзеля таго, каб пачаць любыя размовы, яму трэба выпусціць палізняволеных. І тут все гавораць в адзін голас. Пакуль не будуць выпушчаныя палізняволеныя, размова не атрымаецца. Вось. І вчорашні дзень это яшчэ раз падкрэсліў всю карыкатурнасць сітуацыі, вось так званых перамоваў. Таму мы настойваем, і все іншыя актывісты настойваюць, тут голас адзіны гучыць яго народа, што выпускай. Ён вымушаны спачатку выпусціць палізняволеных, якіх на сённяшні дзень ужо болей за 300 чалавек, якія праходзяць па палітычных матывах і затрыманыя там, і знаходзяцца ў СІЗА ці пад падпіскай, вось. Это все павінна быць спынена, пасля гэтага можна пачынаць пра штосьці гаварыць. Што тычыцца Канстытуцыі, змены датычацца, я так мяркую, будуць у першую чаргу раздзела, якія датычацца выбараў, таму што там прапісаны якраз функцыі прэзідэнта, што такое гэта палата, што такое іншая палата. Вось. Я думаю, вось як гэты вось блок Лукашенко бачыць па-іншаму, ну пра што ён уже не адзін раз заяўляў. І вось там адбудуцца асноўныя змены. Ну а што датычыцца агульнаграмадзянскіх правоў і свабодаў, замацаваных в Канстытуцыі, то яны былі і ў сталінскай Канстытуцыі замацаваны, і гэтак жа ж паспяхова тапталіся нагамі, там не выконваліся. Таму тут, я думаю, што ніякіх зменаў не будзе. Скажите, калі ласка, вось калі будзе палітычная воля Александра Лукашэнкі пад тым ці іншым ціскам все ж таки выпусціць палітвязняў, як гэта юрыдычна будзе адбывацца, наколькі лёгка гэта зрабіць? Ну, тут мы за 26 гадоў маем вельмі розныя варыянты. Мяне там выпускалі па амністыі, некага па асабістым указе Лукашэнкі, некага проста так. Якія хочаш тут могуць быць прычыны. Згадайце 17-й год, як выпусцілі вось затрыманых па справе так званага там белага легіёна. Іх проста выкінулі з турмы, і ўсё. І зрабілі выгляд, што нічога не было. Не было ні аўтамата знойдзенага, як быццам быў багажніку у аднаго з фігурантаў гэтай справы, не было ніякіх там іншых парушэнняў. Таму тут чакаць можна чаго угодна, бо это палітычнае затрыманне, это фактычна людзі затрыманыя чыста з палітычных матываў, неважна па якіх артыкулах. Мы ўбачылі вось за тым круглым сталом вчора людзей, якія былі затрыманыя па вельмі розных артыкулах. Тым не менш сцены там былі вось в этой кампаніі. Вось такім жа чынам, я думаю, іх і будуць выпускаць. Дзякуй сардэчна за гэтую размову. На сувязі быў Алесь Бяляцкі, старшыня праваабарончага цэнтру «Вясна», з якім, уласна, мы абмяркоўвалі вынікі сённяшняга дня. 180 імёнаў і прозвішчаў затрыманых ёсць на дадзены момант у праваабарончага цэнтру «Вясна». Ёсць таксама паведамленні пра тое, што, уласна, сёння акурат вельмі жорстка дзейнічалі сілавікі і шмат таксама нанеслі шкоды грамадзянам. Напрыклад, гэта не толькі збіццё, але таксама абсаванне маёмасці, як паведамляюць чытачы, таксама вось у тэлеграм-канале «Матолка дапамажы» ёсць таксама інфармацыя пра тое, што, напрыклад, вадамёт, які ездзіў на Нямізе і разганяў маніфестантаў, трапляў у вокны жылых дамоў. І цяпер вось каля гэтых вокнаў там усё ў гэтай фарбе, якая складана змываецца. То бок проста бачым псаванне маёмасці і псаванне жыцця нармальным людзям.
Ну и не забываем про то, что перекрытые улицы, зачиненные станции метро, это так само не сприяе нормальной жыццядзейнасці и працы грамадзянаў. У людей сегодня есть люди, у якіх сегодня так само працоўны дзень, и яны зноў не могли нормально добраться на працу, альбо вернуться додому, альбо просто пайсці кудысьці з дзецьмі и так далей. Не раз гаварылася пра тое, што Беларусь гэта ўвогуле такая унікальная краіна. Пры пратэстах мы пабачылі вельмі высокую культуру пратэстоўцаў, калі сотні тысячаў ідуць па вуліцах, пасля іх няма ніякага смецця. І адначасова адзіныя беспарадкі, якія ёсць у горадзе, ствараюць сілавікі. У іншых краінах такога цяжка ўявіць. Звычайна ўсё ж такі бываюць нейкія там сутычкі, маніфестанты сябе могуць агрэсіўна паводзіць. А ў нас менавіта сілавікі б'юць вокны, сілавікі псуюць маёмасць, і сілавікі штучна нават часам робяць нейкія вось такія правакацыі, каб скампраметаваць людзей. Ну, гаспадарства, гэта мы зараз абмяркуем. З намі на сувязі Олег Волчак, праваабаронца, які былы следчы, а цяпер кіраўнік праваабарончага цэнтру «Прававая дапамога насельніцтву». Олег, добрый вечар. Як вы ацэньваеце дзеянні сілавікоў сёння супраць мірных дэманстрантаў? Я думал, что сегодня будет все-таки немножко мягче и спокойнее, потому что вчерашний его поход с Лукашенко в следственный изолятор, было видно, что у него была попытка, чтобы, возможно, Бабарыка обратился и уменьшил протесты и начал сотрудничать с правительством по реформе. Но, как я вижу, сегодня напоминают они более жестокие, чем все задержания, наверное, чем все последние 1,5 месяца. И опять применение шумовых гранат, жесткое задержание. Обратите внимание, как людей пытают в том плане, что не наручники одевают, а специальные пластиковые такие ремешки для зажимов в автомобилях, хомутов. А это причиняет очень серьезную боль. Уже люди нам жаловались, что поджимают вены, кровь плохо идет в руки, и там не пошевелиться. И вот этот новый ноу-хау и спецсредств данных, мы знаем, что их нет в законе об органах внутренних дел. Есть наручники, резиновая палка, газ, а вот таких, зажимов еще не было. И это нарушение серьезное для людей. И мы видим, что побитые люди... и прекрасно видно всем нам, что мирные люди опять ведут себя спокойно, дисциплинированно, не вступают в конфликт, а наоборот их обливают водой и как бы их провоцируют на какую-то драку, но люди сохраняют хладнокровие по-прежнему. Спадар Волчак, вось як стала вядома Белсату падчас разгону галавы калоны ў Менску каля Пушкінскай, сілавікі зрабілі прынамсі 2 стрэлы ў бок людзей, якія уцякалі. І пасля гэтага ў аднаго з мужчынаў па твары цякла кроў, і ён сказаў, што ў яго патрапіла куля. Падобна, што пластикавая куля. Вось гэта страляніна па людзях, якія уцякаюць, пераслед натоўпу, які сыходзіць ад канфлікту. Наколькі гэта ўвогуле законна, наколькі гэта ўвогуле гуманна? Во-первых, это не закон, а закон об органах внутренних дел говорит, когда можно применять оружие, спецсредства, когда есть реальное, нападение на сотрудника милиции, то есть есть угроза насилия в отношении его, и то он делает предупредительные выстрелы, только тогда может применять. Это раз. И, конечно, это по убегающим даже на войне люди, которые сдавались в плен или убегали, никто по ним огня не открывал, потому что это бесчеловечно, во-первых. И третья проблема, я сам человек, прошедший войну, со своими коллегами обсуждали, мы не можем понять, откуда такая злость у белорусов к белорусу. Ненависть, я бы даже сказал, даже хуже, чем было на войне, когда советские солдаты с душманами встречались, понимаете? И то там могли найти, были у нас мирные переговоры, когда надо было. Но здесь мы видим какое-то такое противостояние против народа. Это очень ужасно. И просто ситуация еще больше, я вижу, загоняется в тупик. И уже, наверное, вырулить
практически у Лукашенко шансов нет. Спадар Олег, вось сапраўды бачылі сёння вельмі жорстка паводзіліся сілавікі, гэтаксама паводзіліся жорстка ў першыя дні жніўня. Аднак, напрыклад, вось пасля страйкаў, пасля спробы страйкаў, каля тыдня было ўвогуле зацішша, калі амаль нікога не затрымоўвалі і сілавікоў не было бачна на вуліцах. На вашу думку, вось усе гэтыя дзеянні, гэта канкрэтна ёсць такі загад, што трэба вось так здзеквацца з людзей? Ці гэта ўсё ж такі, не ведаю, инициатива самых этих бойцов, что их так накрутили? Ну, сложно говорить. Нам же никто не рассказывает, какие указы есть, тайные, не тайные. Но я думаю, что каждый боец должен понимать и нести свою ответственность за свои деяния. Даже если сказали применять насилие, он должен понимать, что он все равно останется в этой стране, он никуда не сбежит. И, возможно, будет потом ответственность нести за эти все действия. Все пишется, и на видео снимается. И полагаю, что последние 2 месяца, естественно, ни Следственный комитет не реагирует, ни прокуратура не реагирует на данные действия. И поэтому они совершают, где-то, может, по команде, где-то и самое личное совершают. Кто-то говорил, что у них довольно сильные идеологи работают, и им объясняют, что на улице все равно это не народ выходит, это выходит какая-то часть народа. На самом деле мы видим, что это идет борьба силовиков именно не с оппозицией, не с демократическими силами в целом, а с народом идет борьба. Народа. Скажите, калі ласка, вось калі хтосьці з гэтых бойцоў внутренних справаў, міліцыянтаў, калі ён разумее, што яму аддалі загад, незаконны, злачынны загад, які ў яго ёсць выбар, што ён можа зрабіць, каб не ўдзельнічаць у гэтым? Ён можа сысці? Ну, я вам скажу, что люди настолько зомбированы там вот этими именно своими идеологами, что им запугали, что будут уголовно ответственны за 10 лет лишения свободы. Естественно, они не понимают всей своей ответственности, и я думаю, что в большинстве боятся просто не выполнять, что это преступный приказ. Понимаете? Вот. И только так я могу объяснить, но в то же время они должны тоже понимать, что всегда наказывают исполнителей, а не кто дал устный приказ. Ну вось нам вядома, што нягледзячы на тое, што следчы камітэт не распачынае справы па смерцях і калецтваў, нягледзячы на тое, што ў судах працягваюцца адміністратыўныя, крымінальныя працэсы, палітычна матываваныя. Тым не менш, вядома, што і вялікая частка людзей са следчых і судовых органаў проста ціха звальняецца. Не ўсе ахвотныя удзельнічаць у гэтым. Вось ці ёсць у вас нейкая інфармацыя сярод вашых былых калегаў, следчых прокуратуры, напрыклад? Да, если вы правильно говорите, я знаю, что потихоньку, увольняются и не только с прокуратуры, со следствия. Я знаю, сейчас офицеры вооруженных сил почему-то начали готовиться к этому, боятся, что их могут втянуть тоже в разборки с народом. Но по судам, я скажу, судьи не увольняются. Вот самый интересный факт, вы правильно заметили, что очень у них сильно корпорации в том плане, что они идут до конца. Мы еще не слышали, чтобы кто-то подал заявление или кто-то положил на стол судейское удостоверение и сказал, так, больше не могу. Мало того, сегодня судьи выполняют важную роль, в кавычках, для государства. Именно они осуждают сотнями людей ежедневно после марша, не знаю, осуждают. И вот уже есть и лидеры есть по регионам, люди звонят, где там в день по 9 человек судят. Можете представить? Маленькая Лида, судья там 6 или 7 человек осудил. И самое страшное, что эти суды же не останавливаются. И о чем думает местная вертикаль, о чем думают местные прокуроры? Ведь получится, что скоро по 500 тысяч будет, когда административных протоколов. Все равно будут выявлять, привлекать, выявлять. Это только идет гнев у народа, еще больше появляется. И сплоченность появляется больше.
Сардэчна дзякую за гэтую размову. Олег Волчак, прававая дапамога насельніцтву, а таксама спадар Олег быў у свой час следчым, і з ім мы абмяркоўвалі сённяшнія дзеянні сілавікоў і тое, чаму яны вось так сябе паводзяць жорстка, чаму не баяцца. Напярэдадні Лукашенко прыйшоў сам у СІЗА КДБ. Былі таксама з гэтага пункту гледжання такія жарты, але паўсур'ёзныя жарты, што гэта адпаведнае месца для самога Лукашэнкі, і пытанне, а што будзе з усімі гэтымі сілавікамі, навошта яны так сябе паводзяць? Чаму яны ўсё ж такі не хочуць яшчэ скарыстаць хоць нейкі шанец, каб потым ўсё ж такі неяк сысці ад адказнасці, неяк паводзіцца больш нармальна сябе. Што праўда, пасля забойстваў, думаю, што гэта сапраўды складана. Ведаем, што 5 чалавек загінула пасля 9 жніўня пры дзеяннях сілавікоў. Прынамсі 5 чалавек. Ну, а як выглядалі сённяшнія затрыманні на вуліцы Харкаўскай у Менску? Давайте паглядзім без каментараў. Все, пока никто не заходит. У меня там муж зашел, я буду сниматься. Если сейчас что-то случится, я там буду Хорошо, снимать. Что вы У снимаете? меня зашел там муж, я хочу, И чтобы что? он вышел Берите нормально. телефон свой, выйдите. А я имею полное право снимать. Какого права не имеете? Имею. А вы не имеете права мне отказывать. Снимать мы имеем полное право. Скажи, пожалуйста, имя свое. Фамилия, имя. Вось так выглядалі затрыманні ў раёне вуліцы Харкаўскай у Менску. Бачым, што сілавікі вельмі нахабна паводзяцца, кажуць, што нельга здымаць іх. Іх акурат можна здымаць і трэба здымаць. Закон дазваляе здымаць супрацоўнікаў органаў унутраных справаў пры выкананні іх абавязкаў. А зараз з намі на сувязі Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Віталь, добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, як вы ацэньваеце вось з палітычнага пункту гледжання сённяшнія дзеянні ўлады? Навошта вся гэтая жорсткасць, все гэтыя вадамёты, ужыванне зброі, зноўку бронетэхніка на вуліцах Менску, зноўку гранаты? Палітычна, што гэта дае Александру Лукашенку, на ваш погляд? Ну, я думаю, ён хацеў паказаць, і, дарэчы, некаторыя палітычныя аглядальнікі якраз пра гэта ўчора і разважалі, што пасля учорашней сенсацыйнай сустрэчы са сваімі палітычнымі апанентамі за сценамі турмы, вот пасля гэтага такого спецыфічнага дыалога ў турме, якраз Александр Лукашенко хацеў паказаць, што ну, не чакайце нейкага расслаблення, не думайте, што я ослаб, не думайте, што режим ослаб, і што вось цяпер все пакаціцца, раз я сустрэўся з Бабарыкам і іншымі ў турме, не думайте, што цяпер все настаў ваш час, і вы зможаце свабодна хадзіць. Я думаю, гэта якраз больш, чым звычайна для апошніх тыдняў жорсткасці. З іншага боку, затрыманых на дадзены момант, ну, можа быць, дастаткова традыцыйная колькасць, але менавіта, ну, паводзіны сілавікоў, паводзіны сілавых структураў падчас затрымання відавочна былі больш жорсткія, і гэта, напэўна, было вось тое самае спалучэнне, што называецца пугі і перніка, калі, ну, вот гэтай сустрэча яна выглядала як нейкі пернік, і з другого боку мы можам гаварыць, што магчыма якраз паколькі ніякіх, ну, умоўна скажем, вынікаў гэтай сустрэчы прапаганда не дала, акрамя некалькі дзесяткаў секундаў, вось, і акрамя нейкіх 20 секундаў словаў Лукашэнкі, то можна меркаваць, што ніякіх такіх секрэтных там якіх-небудзь дамоўленасцяў на гэтай сустрэчы не было дасягнута. Таксама было такое меркаванне, што Пуцін, удзяляючы крэдыту Лукашэнку на $1,5 мільярды, раней яшчэ гаварыў пра тое, што вось, ну, маўляў, Лукашенко мае 2 месяцы на здушэнне пратэстаў, на ўрэгуляванне сітуацыі, аднак час цікае, а людзі ўсё роўна працягваюць выходзіць. Быць можа, таксама і з гэтым, з такім нецярпеннем, і з тым, што трэба неяк, як то кажуць па-расейску, адчытацца перад Владзімірам Пуціным, а няма ўвогуле чым хваліцца Лукашэнку. Ну, я б сказаў, што в дадзеным выпадку, можа быць, трошкі сырэй бы разглядаў ролю Расіі пасля той самай сустрэчы у Сочи Лукашэнкі і Пуціна. Відавочна, што, ну, скажем, Пуцін прадставіў свой варыянт нейкага развязання беларускага крызісу, і в тым сэнсе, што, ну, Москва, яна нібыта падтрымлівае Лукашэнку, але як, ну, сцвярджаюць многія аглядальнікі, многія інсайдеры, што на самой справе Москва і в пэўным сэнсе разам з Захадам рыхтуе такі кантраляваны транзіт улады паштурхова Лукашэнкі да больш хуткіх канстытуцыйных зменаў, да новых выбараў і гэтак далей. І ў дадзеным выпадку якраз
нельга. То, што пратэсты былі не здушаны, гэта да сустрэчы ў Сочи, гэта якраз і гучала там, бо пры ўсім тым, што афіцыйная Москва, ну, як бы дэманструе нейкую там падтрымку Лукашэнку, але на самой справе неаднаразова падкрэслівае, што ў Беларусі вельмі жорсткі, вельмі цяжкі палітычны крызіс, маецца на ўвазе, што людзі выходзяць на вуліцу, людзі незадаволеныя, і гэта кажа і там прэс-сакратар Пуцін, і іншыя чыноўнікі. То бок, калі там все цудоўна і ніякай пазіцыі няма, то чаму заяўляць пра крызіс? А так гэта настойліва даволі паўтараецца, што гэты крызіс трэба вырашаць. І не толькі, конечно, тым, каб пратэсты больш не працягваліся, а вот нейкім такім пагадненнем, нейкім такім рашэннем, якое было прымальнае для многіх бакоў. І ў якасці вось спачатку гэтага пагаднення менавіта аналітыкі разглядалі этот прыход і, на жаль, вяртанне, да, можна ўжо пасмяяцца Лукашэнкі з турмы, і прыход да сваіх палітычных апанентаў, дзе ён відавочна, ну, прамацваў глебу, дзе ён відавочна хацеў разабрацца, вось, ну і хацеў даць такі жэст, хацеў даць такі знак, ну і беларускаму грамадству, і, безумоўна, Маскве з захадам. На вашу думку, ці ён пайшоў сустракацца са сваімі палітычнымі апанентамі, з палітвязнямі, таму што ён лічыць іх арганізатарамі пратэстаў, хаця ўсё выглядае на тое, што пратэсты стыхійныя, бо ўсе лідары або ў турме, або за мяжой. Ну, конечно, гэтых людзей, з якімі ён сустракаўся, это перш за ўсё каманда Бабарыкі, і гэта людзі, якія, ну, то есть там не было ні Статкевіча, там не было ні Северынца, там не было ні Калеснікава, якая хоць у камандзе Бабарыкі, але, ну, магчыма, баяліся арганізатары гэтай сустрэчы, што сваімі нейкімі дзеяннямі і эмоцыямі можа зламаць увесь сцэнар. Так што, па-першае, ну, я бы канстатаваў, што гэта все-таки праява слабасці цяперашняй улады, то бок уладамі афіцыйна прызнана, што толькі рэпрэсіі не працуюць, і калі ты вось там 2 месяцы пасля выбараў заяўляеш, што з боку апозіцыі гаварыць няма з кім, што яны ніхто, а потым прыходзіш у турму фактычна, у камеру пагаварыць, ну, явно не пра тое, якія там тэлеканалы ідуць в камерах, і які там што там у іх на абед і на вечеру, а пагаварыць пра палітычныя праблемы, то ясна, што табе ад гэтых так званых ніхто, якіх ты называеш ніхто, нешта ад іх трэба, і без размовы з імі ты ўжо маеш пэўныя палітычныя праблемы. Ну, по-другое, вот то, что показал сегодняшний день, мне сдается, улады будут имкнуться працаваць на, ну, некий раскол, вот хотя бы в идеологическом сенсе, может быть, в риторичном, раскол протестного руху на неких таких померковных, меняемых и радикальных недомовоздольных. Мовляв, с померковными мы можем говорить, а радикальные вот выходят на улицы. И, до речі, ну, сённяшні дзень силовиков яны правакавалі адказ людзей. Я могу адзначыць, што сёння, можа быць, больш як ніколі было сутычак. Вось, людзі ўжо вымушаны адказваць на дзень. Людзі часам адбіваюць сваіх, людзі кідаюцца на машыны ОМОНа, там, дзе іх мала, а гэтыя силовики, яны штука тады смелыя, калі іх больш. Вось, калі яны там, як сёння мы бачылі кадры, по 20 чалавек, кагосьці там аднаго чалавека во двары пераследуюць, то там они такие смелые. А іншыя кадры показывают, як переамоновцы пятятся задом и отступают перед дом, может, 5-7 удзельниками демонстрации. Так что вот такие приблизно у іх паводзіны. Вось таксама мы размаўлялі з Олегам Волчыкам, праваабаронцам, і ён вось абмяркоўвалі гэтую жорсткасць сілавікоў. І вось вы кажаце, што напярэдадні Лукашенко прыйшоў да тых, каго раней не заўважаў, каго заяўляў, што гэта эканамічныя вязні, а не палітычныя, напрыклад, у дачыненні да Віктара Баварыкі. І была такая пэўная дэзарыентацыя, падаецца, нават у лагеры дзяржаўных прапагандыстаў, як это ўсё асвятляць. І няўжо вось няма пэўнай дэзарыентацыі ў сілавікоў, што вось сёння яны так верно служаць Лукашэнку, збіваюць людзей, а ў нейкі палітычны момант, магчыма, іх на жаргоне кажучы проста сольюць. Ну, я б сказал, у меня на гэта такі погляд трошки может быть падобны, але не зусім такі, трошки іншы. Я маю на увазе, што мне падаецца, што на сёння силовики ўжо фактычна сталі в круговую оборону, яны абараняюць уже не Лукашенко, яны змагаюцца уже не за Лукашенко, а за самих себе. Яны разумеюць, што то, што яны паводле палітычнага загада нарабілі 9-12 жніўня,
ім гэта ніякая ўжо ўлада іх за гэта не абароніць, і ці там застанецца надоўга Лукашенко, ці не, гэта запомніцца, гэта зафіксавана ў шматлікіх дакументах, шматлікімі людзьмі на беларускім і міжнародным узроўні. І цяпер яны, як бы іхні дзеянні менавіта, накіраваны на такую карпаратыўную абарону сваіх інтарэсаў, сваёй бяспекі, паколькі, нейкіх, скажем, мягка, глыбокіх інтэлектуалаў навряд ці можна знайсці ў іхніх рядах, то гэта вось абарона такая дастаткова простая. Яны спрабуюць перш за ўсё, па-першае, працягваць, як бы выконваць загад, але разам з тым яны, ўжо, скажем так, клапоцяцца перш за ўсё пра сваю уласную бяспеку і пра свае уласныя пазіцыі і як на вуліцах, так і ў сістэме ўлады. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі быў Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Мы абмяркоўвалі сённяшні марш і агулам сітуацыю з палітычнага пункту гледжання, бо сапраўды беспрэцэдэнтны выпадак гэта візіт Александра Лукашэнкі ў следчы ізалятар КДБ, дзе ён сустрэўся са сваімі палітычнымі апанентамі, якіх раней называлі па дзяржаўным тэлебачанні выключна злачынцамі, перадусім злачынцамі эканамічнымі. Ну а зараз сёння бачым вось гэтую жорсткасць, гэтае затрыманне, тое, што нагадвае дзеянні з боку сілавікоў у першыя дні пасля гэтых званых выбараў. Спадарства ўжо зараз вашай увазе фрагмент затрыманняў у раёне метро Пушкінскае, калі ласка. Мы бачым відэа, якое знятае з балкону жылога дома. Бачым, як каля 15 гэтак званых касманаўтаў проста прыйшлі на аднаго чалавека, паклалі яго ў мокрую траву з крыкамі рукі за спіну, як да нейкага злачынца, як быццам бы яны затрымліваюць нейкага крымінальніка. Вось так паводзяцца сілавікі з мірнымі грамадзянамі, якія проста выйшлі на вуліцу для таго, каб абараніць законнасць, для таго, каб, уласна, закон працаваў у Беларусі, але з практыкі таксама мінулых дзеянняў сілавікоў вельмі часта затрымоўваюць і выпадковых людзей, асабліва калі так бегаюць і без разбора затрымоўваюць у дварах. Спадарства, а зараз мы маем магчымасць паразмаўляць з Ганнай Красулінай, прэс-сакратаркай Святланы Ціхановскай, кандыдаткі на прэзідэнцтва, якую на захадзе лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народа. Спадарыня Ганна, добрый вечар. Добрый. Як вось гэтая сітуацыя, якая адбываецца сёння ў Менску, пратэсты, брутальны разгон пратэстаў, якая пазіцыя аб'яднанага штабу Святланы Ціхановскай і координаційнай рады адносно того, что отбывается? Значит, команда Светланы Тихановской считает, что это абсолютно естественно со стороны режима попытаться загнать нас обратно. Это практически последние его попытки. Мы уже знаем, что они призывают срочников на эти разгоны, заставляют их, привозят и заставляют их участвовать в этом. Мы уже знаем, что привозят транспортную милицию, которую предлагают подработать на разгонах в выходные. То есть у них сил нет. Вчерашние события продемонстрировали, что Лукашенко, для которого совершенно вот это вот не в его стиле, для него это просто наперекор всей его натуре, но он явился с политическими оппонентами беседовать до КГБ. Это, знаете, очень большого стоит. Мы видим, что он совершенно не выдерживает. Его кидает из стороны в сторону. То он первый день он объявляет, значит, уголовное преследование Светланы Тихановской, на другой день рассказывает, как он ее спас. На третий день, значит, он дает ее мужу с ней поговорить и является политзаключенным в тюрьму, пожимает им руки, в то время как он их как только не поливал своей пропагандой и сам лично, как только не называл. По сути, он признал существование политических заключенных, к которым он явился в тюрьму. И после этого понятно, что все это произошло под давлением, скажем так, и улицы, и Запада, и России. Но я вам скажу, что без улицы не было бы ни давления Запада, ни давления со стороны России.
Все это сделала улица, все это сделал белорусский народ. Все это сделал белорусский народ. И мы сейчас не позволим заболтать нашу идею о том, что нам необходимо реально честные выборы, и мы сами будем выбирать свой путь развития и свой путь дальше. Мы не позволим никому сейчас свернуть на какую-то там конституционную реформу, сделать какие-то там, не знаю, телодвижения со стороны Лукашенко, что разделить нас и разобщить. Мы не позволим, нам надо додавливать. И то, что сегодня произошло, люди не испуганы, люди действуют. А вот войска, да, ОМОНа не хватает, ресурсов не хватает, и все они это постоянно нам демонстрируют. Мы это уже видим просто реально. Вчера это увидели все, поэтому осталось нам немного. Мы думали, что нам дальше до победы. Мы видим, что нам осталось совсем немного. Святлана Ціхановская ў апошнія тыдні сустракалася з канцлерам нямецкай Ангелай Меркель, з прэзідэнтам Францыі Эммануэлем Макронам, таксама з прэзідэнтам Славакіі Зузанай Чапутовай і іншымі важнымі еўрапейскімі палітыкамі, дзе распавядала між іншым пра сітуацыю ў Беларусі. І вось, здаецца, у суботу Лукашенко прыйшоў у СІЗА КДБ да палітвязняў, і нават былі такія меркаванні, што ну вось штосьці Лукашенко можа здае назад, а сёння зноў вось гэтая жорсткасць і зноў гэтыя кадры ідуць ва ўвесь свет, і ўсе бачаць вось гэтую неадэкватнасць тых, хто ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі. Спадарня Ганна, вось як гэта можна пракаментаваць, навошта ўвогуле патрэбныя такія вось дзеянні, каб яшчэ раз пераканаць увесь свет, што хто такі Лукашенко? Смотрите, это абсолютно было предсказуемо, абсолютно предсказуемо. Когда у вас не хватает ресурсов, и вы совершенно объективно проявляете слабость, являясь там в СИЗО КГБ, пожимая руки посаженным вами же людям, да, которых вы облили такой, чем только смогли, да, чем на что хватило фантазии. Конечно, в этой ситуации нельзя показать людям, что это ваша слабость. Вы хотите, чтобы это считалось каким-то тактическим ходом, очень хитроумным, каким-то еще, но реально это слабость. И поскольку все это понимают, то вы должны, конечно, изобразить потом на улице вот этот вот полный гомон, который они попытались сделать. Но на самом деле, поскольку мы понимаем всю эту игру, мы это видим. То есть, понимаете, одновременно здесь кнут, там пытаются пряники раздавать. Он пытается нас разобщить, он пытается разделить, он пытается показать, как будто бы кто-то пошел с ним на сговор. Но я вам скажу, что если бы кто-то пошел с ним на сговор, ну, как этот вот Воскресенский или как его там, да, ну, он пошел, но остальные-то нет, иначе не пришлось бы ему ехать в этот КГБ лично. Понимаете, поэтому все нормально, у нас единая цель. Мы требуем, чтобы насилие было прекращено, чтобы все политзаключенные и все задержанные в ходе протестов, все вышли на свободу, и только после этого мы садимся за стол переговоров обсуждать мирную передачу власти народу. Все, никаких других путей нет, никаких реформ при этом режиме быть не может, никаких переговоров в СИЗО КГБ под дулом автомата быть не может. Он может это изображать как угодно, какие угодно клеить картинки. Это не переговоры и это не реформы. Так что только освобождение всех политзаключенных, требования у нас жесткие, требования у нас единые, и народ это прекрасно понимает. Белорусский народ понял реально, чего он хочет, за что он борется. Борется он за свое будущее, будущее своих детей. Так что осталось совсем немножко. А як наши замежныя сябры ўспрымаюць гэтую сітуацыю? На вашу думку, ці павялічыцца міжнародная падтрымка беларускага народа? І як Александра Лукашенко цяпер успрымаюць у тым жа самым Еўразвязе? Ну, вы знаете, к нему давно отношение совершенно однозначное, совершенно адекватное, как к человеку, который давно оторван от реальности, он никогда не представлял собой там очень образованного, интеллигентного политика. Так что тут ничего нового в принципе нет. То, что он совершил ряд актов, после чего он является нелегитимным, тоже ясно. За 26 лет не было проведено ни единых выборов, признанных проведенными по стандартам ОБСЕ. То есть в данном случае ничего нового для Европы. Другое дело, что его неадекватность, она настолько ярко в последнее время проявляется, да, но особенно вот эти пытки, которые произошли, вот это насилие, которое произошло, я вам скажу, Европа в полном шоке. Европа в шоке. Европа занимается вполне серьезными, реальными ответами на этот вопрос, и все, кто в этом участвовал, они понесут наказание, потому что такого быть не может.
Такого быть не может, когда забивают насмерть, когда истязают людей, находящихся в застенках, когда насилуют, когда убивают в ходе протестов. То есть это, вот, как вам сказать, в данном случае он просто перешел грань, после которой все они будут очень серьезно наказаны. А что касается, как относятся вообще, я вам скажу, Европа в захоплении от белорусского народа. Там просто это такое для людей, как вам сказать, такое вдохновляющее, это такое совершенно все восхищены белорусскими женщинами. Это так красиво, это восхищает, это люди реально, вот понимаете, вся Европа, она немножко отвыкла, потому что давненько в Европе не было борьбы за демократию вот настолько самоотданной, настолько вот такой вот самоохвярной. То есть они видят, что происходит, и они, как вам сказать, они очень солидарны, очень поддерживают, на самом деле гордятся. Более того, вот у нас британцы здесь есть в команде, документальное кино снимают вместе с нам, у нас в команде снимают документальное кино. И они в восторге, в полном, они говорят: боже, вы не представляете, как для Европы, что это означает. Потому что мы настолько немножко привыкли к демократии, что у нас начинаются какие-то такие трения, там колбаса не такая, может, вкусная, там где-то что-то, да. И вот и тут мы, когда видим вот эту вашу борьбу, мы вспоминаем, что такое демократия, что такое свобода, что такое солидарность. И говорит, нам, для Британии, которая вот попала в этот Брексит, вот в эту совершенно дурацкую ситуацию, для нас, говорит, это просто, вот как бы мы немножко уходим от демократии, и мы видим, как вы стремитесь к ней. И для нас это такой вот позитивный шок, когда мы видим, что как бы люди реально, да, жизнь свою отдают за свободу и за свободу выбора, за свободу волеизъявления. То есть, говорит, это прямо такой холодный душ для многих в Европе, такой отрезвляющий и очень многое дающий всему миру. Спадарня Ганна, сапраўды наш народ паводзіцца вельмі годна вось гэтыя 2 месяцы. Між тым, напярэдадні не толькі Лукашенко прыйшоў у СІЗА КДБ, але таксама Сергею Ціхановскаму дазволілі ўрэшце патэлефанаваць Святлане Ціхановскай упершыню за больш як 4 месяцы. І Сергей Ціхановскі сярод іншага сказаў, што можа варта дзейнічаць больш жорстка. Вось такое пытанне, ці ўвогуле, як паўплываў вось гэты званок на спадарню Святлану Ціхановскую, і ці ўвогуле паўплывала, можа быць, гэта неяк на тактыку, на дзеянні аб'яднанага штабу? Значит, смотрите, в любом случае, да, это первый звонок за 134 дня. Мы прекрасно понимали, что этот звонок раздался не просто так, что Сергей не находится в этот момент один телефоном. Мы прекрасно понимали, что это такая уловка режима, на что он рассчитывал, мы не очень понимаем, да, сам режим. Видимо, изобразить какую-то либерализацию. Мы посмотрим в дальнейшем. Но совершенно точно разговор был полон таких, знаете, пауз, он провисал. Сергей не отвечал на многие вопросы Светланы. Поэтому мы совершенно точно понимаем, что он в какой-то момент сказал, нужно быть жестче. И когда Светлана переспросила, жестче, ты считаешь, он больше уже на эту тему ни слова не сказал. Так что мы думаем, что это реальная его собственная позиция, которую он произнес между, так сказать, разрешенными фразами. И мы ее понимаем как именно жестче держаться своих требований, не вестись на уловки режима. Нам необходимо сохранять единство, нам необходимо сохранять веру в победу и четко следовать намеченному плану. Требования освобождения политзаключенных, освобождения всех задержанных и переговоры о передаче власти. Все. А можа штосьці не трапіла ў кадр з таго, што Сергей Ціхановскі сказаў сваёй жонцы? Можа, мы не ўсё пабачылі, можа, яшчэ там штосьці было? Да, там был еще, там был длинный разговор, но он был в основном такой человеческий, как здоровье родителей Светланы, как здоровье мамы Сергея,
где кто находится. Сергей не знал, что родители Светланы в Беларуси, он удивился. Спрашивали, как детки. Света рассказывала, что говорит сын, что говорит дочка. То есть это был такой очень такой вот такой разговор. Вот. А вот вся часть, которая касалась политической стратегии, вот она вся выставлена. Она вся выставлена, так что ее можно услышать. Ну вось наконт палітычнай стратэгіі, што Святлана Ціхановская і што каардынацыйная рада плануе рабіць у меру сваіх магчымасцяў, як плануе дзейнічаць далей? Ну, смотрите, сейчас, во-первых, начали вот эти вот образовываться КАТОСы. Начали территориальные органы самоуправления не просто образовываться, но и юридически складываться, оформляться. Даже если их не оформят юридически, вопрос ведь не в этом, а в том, что реально люди стали объединяться, они перезнакомились между собой, созданы реальные организации, которые начали осуществлять вот деятельность по управлению своим районом. Я знаю, что делают там детские площадки, создают какие-то времяпрепровождения совместные, концерты прекрасные. То есть у нас с вами, мы раньше не знали, как соседей зовут на лестничной площадке, а сейчас мы знаем соседей, мы знаем людей из нашего двора, мы знаем, кто из них чем занимается, кто у кого. Ну, то есть у нас образуется то самое гражданское общество, которое потом, понимаете, не задавит никакой Путин и никакие другие, там, новый диктатор 2.0. Больше такого не произойдет. Потому что люди действительно озаботились тем, что они хотят управлять своей жизнью. Таким образом, вот это очень серьезное направление, которое не задавить от того, что люди, например, какие-то морозы не пойдут очень большим потоком в Секстелле, это один вопрос. Причем они, во-первых, пойдут еще, да. Но вопрос в том, что вот эти районы, новая жизнь началась. Кроме того, будут продолжаться забастовки. Кроме того, идет экономическое серьезное воздействие на режим. Кроме того, инициативы такие по деанонимизации ОМОНовцев, они дают свои результаты. ОМОНовцы хистаются и уходят, их не устраивает во многом вот такое отношение. Особенно, когда они становятся, их имена, их лица становятся известны окружающим, собственной семье. Это же позорище так себя вести. Поэтому это все, вот каждый день, вот эти все финансовые наши инструменты, когда киберпартизаны обещают там какие-то системы SWIFT, предположим, накрыть. Я, честно говоря, не знаю, там, когда, какие у них возможности. Это их инициатива. Но в любом случае, понимаете, поднялся весь народ, и ресурс народа в данном случае гораздо выше ресурса режима. А ресурсы режима тают с каждым днем. Ну, посмотрите, как он выглядит, что он несет. Это же просто... Ну, поэтому я вам скажу, что на самом деле осталось совсем немного. Он экономически измотан режим, он психологически измотан, а народ, наоборот, обретает силу. Наш народ в этом, понимаете, растет и обретает силу. Мы видим настоящий народ. И поэтому я вам скажу, даже в какой-то степени вот эти испытания, они создали как бы новое, совершенно новое вот такое чувство и новое, не знаю, как это вот... белорусский народ, вот он сейчас и родился. Поэтому я так уверена, что осталось недолго. Дякую вялікі. З намі на тэлефоннай сувязі была Ганна Красуліна, прэс-сакратар Святланы Ціхановскай і адна з чальцоў каардынацыйнай рады транзіту улады. Ну вось мы толькі што размаўлялі пра тое, што народ абудзіўся, людзі сталі самаарганізоўвацца, аб'ядноўвацца. І, як стала вядома Белсату, у дваравых, у раённых чатах Менску гучаць заклікі о 21-й гадзіне выйсці на вуліцы. Ну, хіба ў знак пратэсту супраць таго, што рабілі ўлады сёння падчас мірных акцыяў пратэсту. А за гаспадарства яшчэ раз нагадаем таксама пра тое, як выглядала сённяшняя акцыя «Марш гонару». Рэпартаж нашай калегі Кацярыны Андрэевай. Зноў вітаю нашых гледачоў. Гэтым разам мы знаходзімся непадалёк ад метро Пушкінская. Тут час ад часу прыязджае спецтэхніка, і сілавікі разганялі людзей верталётам. Проста цяпер побач з намі знаходзіцца Марына Адамович,
Янукович, жонка політв'язня Миколая Станкевича, яка бачила те, що відбувалося тут, і навіть так само трохи потерпіла від кулемету. Розповідіть, калі ласка, що тут тепер відбувалося, що ви бачили? Сегодня вы ведаете, что несколько колонн спробовали злучиться весь час, и нас несколько разов разгоняли, несколько разов разворачивали. Врешті, да, ми пішли в бок, до нас долучилася колонна, остатки колонни від Стели. Ось, і велика колонна, коли спустилася ось сюди, десь і кришечку. Литерально вот это вот место нас просто пошли разбивать автозаками. Они просто урезались у колонны, их было обычно 3-4 штуки. Ну и почали нас поливать, тут же подоспели это своими этими брудно-бурыми вот этими вот испражнениями дороги. Бачили затриманих, так? Так, при мне нескольких человек, двух человек затримали, я пробовала там по мере можливости вмешаться, але это наше. Конечно, немагчыма не запытаць вас пра учорашні візіт Лукашэнкі. Што вы думаеце пра ягоны прыход у СІЗА КДБ, пра гэтыя нібыта перамовы, якія ён вёў, але якія нам не паказала дзяржаўная прапаганда? Што вы пра гэта скажаце? Гэта сігнал чаго? Я думаю, что это, будем говорить, отпрацовка российских планов у певной ступени, сигнал России, сигнал Кремлю. Там же были люди, які не просто сидять в СІЗА КДБ, туди звезли людей, у тим ліку із Володарського, і вони так відовочно належали до одної команди. Можливо, Лукашенко спробує продемонструвати Кремлю, що от у яго все під контролем, він тримає на увазі рекомендації Путіна, про які раніше була утечка, коли ви пам'ятаєте, після зустрічі у Сочі. На вашу думку, чому там не було Миколая Станкевича? Це абсолютно відобочно. Там не було ні Миколая, ні Павла Северинца, правда, ні навіть Марії Колєснікової, які достатково зрозуміла, що на перемову у таких умовах вони не пойдуть. Дякую вялікі за гэты каментар. А тым часам мы працягнем гаварыць з людзьмі, якія сталі відавочцамі разгону побач з метро Пушкінская. Вітаю, телеканал Белсат. Хацелі б запытаць у вас, што вы маглі вось цяпер тут назіраць, ваши ўражанні? Гуляла со своей подружкой сейчас. Карпенко Елена Анатольевна родилась 19 августа 1983 года. У девушки проблемы с психическим здоровьем, и ее забрали амаповцы. Сказали, что во Фрунзенский район ее очень жестоко было 4 человека за руки, за ноги, она выркалась. Я знаю, что она находится на специальных препаратах. Долго я стояла, ждала, чтобы они, по крайней мере, не били людей. Нас отгоняли, чтобы мы шли прочь домой. Вот. Ну, в общем, я стояла, чтобы их там не били. Але яна затрыманая, так? Да, они сказали, что с раза 5-го, наверное, когда люди, вы же скажите, если вы служители народа, куда вы везете задержанных людей? Не сказали. Они сказали сначала Ленинский, а потом, ну какой тут район? Ну, Фрунзенский РУВД. То есть я на данный момент пойду туда, но я не родственник. И я не знаю, что сейчас будет с этой девочкой. Спадзяемся, што пабачыць хтосьці з яе родных. Это ў эфіры Белсату. Вялікі дзякуй, што пагаварылі з намі. А тым часам бачым, што людзі тут не разыходзяцца, і карціна выглядае такім чынам, што час ад часу проста невялікія групкі людзей з'яўляюцца. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі б запытаць у вас, вы цяпер ідзеце з боку метро Пушкінская. Што там цяпер адбываецца, як все выглядае? Зараз хіба ціха, ну хваталі там. Былі алтазакі і штатскія былі. То бок локальныя затрыманні такія? Былі, так. А страляніна тут была, было чуваць? Ну, было. Некія выбухі чулі, так? Былі на Пушкінскай, так. Дякую вялікі. Давайте поговорим яшчэ. Добрый день, телеканал Белсат. Хотели бы с вами поговорить. Скажите, калі ласка, ваши ўражанні ад таго, што адбываецца сёння ў сталіцы і менавіта тут? Кошмар. Какие уражения? Живем в концлагере. Что вы бачили? Ну, бачили много людей. А трамвайчиков на бронетранспортерах, водовоз с оранжевой Видим все то, водичкой. что видим каждое воскресенье. Скажите, а ці павінны беларусы, вось нагледзячы на гэты жорсткі супраціў, працягваць выходзіць на вашу думку? Конечно, будут выходить. Ці ёсць будучыня ў пратэста? Конечно, есть. Раз молодые подключились, уже вот надеемся, да, что будут. А что еще делать? Надо надеяться и выходить. Дякую вялікі.
Бачым, што рух перакрыты цяпер вось на гэтым менавіта адрэзку вуліцы Прытыцкага. Мы знаходзімся непадалёк ад метро Пушкінская. Людзі стаяць на тратуары, час ад часу тут з'яўляюцца сілавікі, кажуць пра лакальныя затрыманні, кажуць, што былі тут і вадамёты, і таксама было чуваць страляніну. А людзі таксама гукаюць «Жыве Беларусь» час ад часу. Вітаю, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, учора Лукашенко приехал у СИЗА КДБ поговорить нібыта со своими оппонентами. Что вы про это думаете? И чему на наступный день протестовцы сустрели такой брутальный разгон, такой супротив? Конечно, какие причины его, почему он поехал в СИЗО, я думаю, мы об этом пока что не узнаем. Но то, что сегодня опять людей поливают водометы, применяются светошумовые гранаты, люди рассказывают о том, что лежат люди с разбитыми головами, говорит о том, что ни на какие обещания мы не должны вестись. Наша цель одна – отставка Лукашенки и проведение новых честных выборов. Все. Все остальное – это просто какие-то попытки торга, на которые, мне кажется, что наше общество не поведется, потому что мы прекрасно понимаем, что это тот человек, не тот человек, с которым можно о чем-то договариваться. Дякую за ваш комментарий, дякую, что поделились своим меркаваннем. Час ад часу людзі нешта скандуюць, «Жыве Беларусь», сыходзь, гэта з таго, што можна пачуць. Атмасфера, канешне, тут напружаная, усе чакаюць нейкага новага наступу з боку сілавікоў. Бачым, што цяпер пад'язджае спецтэхніка з мігалкамі па іншы бок вуліцы Прытыцкага, і пастараемся яшчэ паспець пагаварыць з кімсьці з удзельнікаў. Бачим, что едут автозаки. Вітаю, телеканал Белсат. Хотели бы с вами поговорить несколько слов. Ваши ўражанні про то, что сегодня отбывается у столицы, и не только во всей Беларуси. Вельми брутальный разгон. Чему сегодня так? Что сегодня так. Ну, видимо, вчера был какой-то такой хитрый ход с его стороны, чтобы мы немножко расслабились. Эмоции у меня очень сильные. Я очень переживаю за страну. Я очень боюсь, что это все может затянуться, и наша страна экономически будет погружаться все ниже и ниже в пропасть. Я считаю, что это все должно чем-то закончиться и как можно скорее. Как это сделать, я не знаю, но я и все мои родные и близкие, мы против Лукашенко. Я единственный представитель семьи, кто там по причинам может ходить. И, в общем-то, я практически не пропускаю ни одного митинга. Вот у меня манікюр соответствующий. Червоно-белый. Добре, дякую вялікі за ваше меркаванне. Пакуль што сітуацыя тут выглядае больш-менш статычна, не бачна пакуль новых, скажем так, новая порцыя сілавікоў сюды яшчэ не пад'ехала, але паведамляецца пра затрыманні. Лік затрыманых тут ідзе на дзясяткі. Час ад часу людзі падыходзяць аднекуль, але глядзіцца гэта трошкі хаатычна. Што ж, застанемся на месцы, будзем сачыць за падзеямі. Вялікі дзякуй за увагу. Заставайцеся з Белсатам. Гаспадарства, гэта была Катерина Андреева з вуліцы ў Менску, дзе яна апытала людзей вось пра все тое, што адбываецца. І каб проста мы уяўлялі, чаго вартыя такія умовы працы для журналістаў. За сёння, як паведамляе Беларуская асацыяцыя журналістаў, затрыманыя 35 журналістаў былі сёння затрыманыя. Таксама вядома, што журналістку Алену Доўнар, якая павінна была сёння выйсці пасля 15 дзён арышту, яе не выпусцілі, а сваякам паведамілі, што з Баранавічаў яе перавялі назад у Менск у ізалятар на завулку Акрэсціна. І заўтра над ёй будзе новы суд. Вось такія умовы працы журналістаў у Беларусі. Таксама нагадаю, што наш калега Евген Меркес з Гомля сёння выйшаў на волю пасля 27 дзён арышту. Уже зараз на сувязі з намі старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускага народнага фронту Зянон Пазняк. Спадар Зянон, вітаю вас.
Добрый день. Спадару Зяноне, напярэдадні Лукашенко прыехаў вось у ізалятар КДБ і сустрэўся з некаторымі палітвязнямі, і некаторыя аналітыкі казалі, што вось Лукашенко паказаў сваю такую слабасць, пайшоў, як то кажуць, на папятную, а сёння бачым на вуліцах сталіцы небывалую жорсткасць зноў з боку сілавікоў. У 64-й дзень нацыянальнага супраціву ляцяць светлашумавыя гранаты, жорстка збіваюць людзей. Вось на вашу думку, якое тлумачэнне гэтым дзеянням узурпатара? Гэтая падзея не звязаная. І ніякую слабасць ён не паказаў. Я ведаю этого чалавека, ён мае планы, які давно агучаны, і пастаянна нагадваецца, это так званая конституцыйная реформа. І ён хацеў бы под эту реформу найбольш заангажаваць людзей, надурыць грамадскую галаву, што вот робіцца праца по выходу з крызісу, по новой конституції, якая прывядзе до новых выбораў і так далее. І вот гэты план фактично, калі б ён ажыццявіўся, даваў бы яму магчымасць праіснаваць до 25-го года. Он уже объявил, что до 22 будет робиться Конституция и так далее. И вот этот визит его, это імкненне нейким чином прощупать, промацать глебу и как заангажировать под эту працу Газпром. Ну, эту группу Бабарику, там, Знака, как это люди погодились на этот план, ну, как бы отповедая ихним интересам по его трактовстве, и таким чином вывести на свою инициативу. Бо у Путина шмат планов, але один из них это здушить революцию в Беларуси. И потом, праз нейкі час, он бы мог пойти на то, что было с Донбассом. Значит, пойти на споткание с Меркель, с Макроном, с Лукашенком, сесть за круглый стол и вырешить это питание в користь России. Поставить своего ставленника. Так вот, план Лукашенко – это продолжение его улады. Коли ему это удалось, скажем, такий конституційний ход, то он мог бы вести розмови з Путіним, переконувати його і так далі. Ну і почалася така от політична бодяга. Ось початок цього ми бачимо з його візиту до своїх полонних, будемо так казати, тому що формально це виглядає вельми дивно і смішно. Вот. Я маю певний політичний опит з його такої психології. Коли в 93-м году вони з Гончаром і з Булаховим рихтували захоп влади, їздили в Москву, то раптом вони захотіли тет-а-тет поговорити со мною. Це мене вельми здивило, тому що у мене особливих не було з ними стосунків, ну, мається на увазі з Лукашенком. Ну і ось ми говоримо. И что оказалось? Что просто у них было желание, у Лукашенко, промацать меня на предмет того, как подтримать подтримку для их дій. Розмова велася з боку Лукашенки на печорному узровні. Просто на печорному. И он меня спитал, а вот знаете, тут кризис, вот инфляция, все, вот як это выживать, вот як вы будете выживать, это знаете. И тут же каже, я себе вже будучи не забезпечив, я от взяв землю, все і правда. І він незаконно взяв землю, і Верховний Совет примусив його вернутися. Вот. Тому його логіка самая примитивная, и великие интеллектуалы не могут додуматься, что он может придумать, потому что они думают на своем уровне. А его логика вельми примитивная была, так и тут. Вот. И он промацивал глебу, как неким чином под свой авантурный план реформы Конституции затягнуть в эту газпромовскую группу. И, в принципе, это мачимо. Он может навіть їх і затягне, я не виключаю.
А вось што датычыць вуліцы, гэта не звязана. Конечно, Путин даў яму заданне 2 месяцы знішчыць рэвалюцыю. Чого не атрымліваецца? А тое, што сёння вельмі жорсткія былі затрыманні, ужывалі газовые гранаты шумовые, и людей сбивали. И это тактика, это провокационная тактика выкликать супротив отказ. И коли будет нечто супротив отказ, коли будут уживать зброю, то это будет конец, потому что тогда он и армию задейничает, и все. Ему зараз никто ничего не укажет. Москва подтримає. Тому я, користуючись моментом, категорично кажу, треба мати велику витримку і розум, тому що нерозумні люди кричать тут давай, сопротивляйся, Ганзі тут не поможе. Ганзі тут ні при чим. Тут Білорусь, тут зовсім другое. І ось треба мати велику витримку, упартость. Єдине, що я пораю, це створити народну дружину Ахови. І це вельми треба. Ось. Міжнародний опыт показує, що там, де були мирні демонстрації, де були дружини Ахови, які оховували демонстрантів, ось, там був винік лепший. Ось. Ось таке моє міркування об гэтым його візиті і об тим, що зараз відбувається на вулицях. Спадар Зенон, то бок ви закликаєте передусім триматися стратегії мирного супротиву уладі? Толькі гэтага. Гэта вялікая перавага рэвалюцыі. Яна перамагае толькі таму, што яна мірная. І паўтараю, што гэта вельмі важна. Трэба, кажуць, не пакідаць гэта. Трэба быць упартымі, трэба думаць галавой, трэба ствараць самаструктуры. Вот што робіцца, это ўжо я не буду паўтараць, што адбываецца. Таму што мірная рэвалюцыя дае магчымасць кансалідацыі нацыі. Люди консолидуются, ствараюцца структуры, яны шмат пачынаюць што разумець. Усё ідзе з паскарэннем. Калі б гэтага не было, значыць, гэтых працэсаў бы проста не было. Таму гэта вельмі важна для самого беларускага народа. Это вельмі важна. А з другого боку, такія падзеі, яны расхістваюць рэжым. Ён жа абапіраецца толькі на сілавыя структуры. У іх пачынаецца паніка, няўпэўненасць. Людзі кідаюць сваю прафесію, людзі уцякаюць. І гэта іх размывае. І таму фактычна у перспектыве перамога за мірнай рэвалюцыяй. Ну вось вы кажаце, што... Трэба тут вытрымаць. Зенон Станіславович, вы кажаце, што рэвалюцыя перамагае, але вось, напрыклад, вертыкаль улады, такія звычайныя выканкамаўскія чыноўнікі, на вашу думку, як яны ставяцца да таго, што адбываецца, ці гатовыя яны далучыцца да нейкага руху далей ад Лукашэнкі і бліжэй да народнай дэмакратыі? Бюрократия во всем свете однолькавая. Яна перейдет только тогда, когда будет сила и перемога. Стороны будут молчать и выполнять все, что им кажут, и прижать под веником. Вы же поглядите, опошний спич Лукашенки, как Тихановская плакала его на шее. Вы же поглядите, что отбывается. Ну, люди же разумные сидят, но не сидят как на поховании с мертвыми тварами. Кожен разумея, что это вар'ят, что у яго прыступ вар'ятства. Сидят мовчать. Вот что такое улада, панове. Сапраўды тое, чаго патрабуюць беларусы, вось ужо 64-й дзень запар адважна выходзячы на беларускія вуліцы, гэта перадусім, каб Лукашенко, які незаконна ўтрымоўвае ўладу, каб яго не было, каб ён сышоў. Аднак Лукашенко, як вы кажаце, спадар Зенон, спрабуе па сутнасці убалтаць там нейкімі зменамі ў Канстытуцыі і так далей. Аднак цяжка гэта ўсё сур'ёзна ўспрымаць, калі ён у адзін дзень гаворыць, што рэформы заключаюцца ў тым, каб вырабляць нейкі якасны, больш якасны картон, а на наступны дзень заяўляе, што будзе УСІЗА КДБ там раецца наконт рэформаў па Канстытуцыі. Усё ж такі тут падаецца вельмі важна, каб людзі, беларусы, яны проста не адступалі і далей ціснулі вось на ўсю гэтую сістэму. Наш мирный протест, наша массовость, солидарность – это одиная наша сила теперь.
І трэба гэта выкарыстоўваць, трэба развівацца. Тое, што там пачаліся самакіраванне, там дваровыя чаты, там канцэрты, это ўсё добра. А трэба ствараць дружыну, трэба ствараць народнае самакіраванне, многія пытанні вырашаць самім і не спадзявацца на жэстры і гэтак далей. Вось. Далей школу трэба сваю ствараць. Трэба сваю ствараць школу. Гісторыя паказвае, што так можна, сямейную. Вось, таму што пакуль не будзе заваявана асноўныя каштоўнасці нацыі, это сведамасць, гэта мова, гэта разуменне небяспекі, таму што многія людзі яшчэ не разумеюць, што галоўная небяспека ідзе з Масквы, ад Пуціна. Адтуль ідзе ўсё галоўнае. Яны все думают, что ну тут это вот братские народы, что-то демагогии повторяют. Покуль это не будет зразумета, это мы безоборонные, потому что супроть ворога треба мець зброю, треба обороняться. Ось, тому мирные протесты, солидарность, массовость, взаимоподтримка – это вельми важная зброя наша. И это треба протягивать, не поддаваться на провокации. Потому что коли будет поддача на провокации, нас раздушат, и танки пустят. И свет ничего не скажет. Вот очень справа. Сила у нас самих. Треба это разуметь, мець розум і витримку. Ну, вось вы кажаце, што Александр Лукашенко дзейнічае як вар'ят, як чалавек хворы. Ну, вы маеце на ўвазе, што ён заўжды быў такім, ці зараз у яго нейкае пайшло абвастрэнне неўстойлівай псіхікі? Значит, вы павінны ведаць, што нават чалавек хворы на шизофренію, ён лагічны. У хворых людей своя логика, и она железная бывает. Вот. А это человек не шизофреник, он психопат. Вот. И то, что у участников эмоційных стрессов у него починается завихрение певне, натурально, это такая хвороба. Вот. Але логіка у яго ёсць, ён самаадказны, ён ведае, што ён робіць, ён мае волю для выканання того, што ён робіць. Таму гэта цалкам у гэтым сэнсе чалавек адэкватны па сваёй палітыцы. Як у народзе кажуць, дурны, а скваркі любіць. Так што тут з ім усё ў парадку. І такіх людзей аддаюць пад суд. Ён адказны. Ён не будзе не суджаны, таму што невменяемы, ён будзе. І трэба гэта разумець, што не гледзячы на ўсё, што ён там Гітлера пахваліў усё, но тым не менш он зрабіў так, як Гітлер. На гэта не звярнулі ўвагі, а ён же сказаў, што вот так, як рабіў Гітлер, гэта тое, як мы разумеем прэзідэнцкую рэспубліку і наш лад. Паглядзіце яго цытаты. І ён же ўсё зрабіў па Гітлеру. Так што трэба гэта разумець, што хай гэта не адцягвае ўвагі людзей. Ён лётае там з аўтаматам, не трэба лётаць з тым аўтаматам. Ну лётаў. Гэта, акрамя таго, што паказалі, што чалавек не зусім нармальны, гэта нічога не змяніла. Яго палітыка, яго ненавісць да грамадства, яго выкарыстанне сілавых структур, яго стаўка на сілу, это ўсё застаецца. Вот. Таму трэба рэальна ацэньваць, што гэта такое, і рэальна ацэньваць нашыя сілы. Я ацэньваю, што нашыя сілы велізарныя, яны яшчэ не развіліся. Яны толькі пачынаюцца. Это цэлы народ. Это трэба разумець. І таму нельга даць ім магчымасць, каб яны ў зародку задушылі гэты народны рух. Спадарожжа Ноня, у нас застаецца вось літаральна 1 хвіліна, але цяжка не азначыць усё ж такі высокую культурнасць вось нашага пратэсту, калі сотні тысячаў выходзяць і пасля сябе пакідаюць парадак, калі ёсць таксама самаарганізацыя, гэтыя дваравыя чаты. То бок мне падаецца, што калі нават разважаць пра Беларусь без Лукашэнкі і думаць пра далейшае ўпарадкаванне Беларусі, можа ўсё ж такі вось парламенцкая рэспубліка нам бы больш пасавала. Можа нам увогуле не трэба ніякіх правадыраў прэзідэнтаў з такой моцнай уладай. Усё вы правільна гаворыце. Вось уся гэтая група гаспрамаўская, прамаскоўская, яны все гавораць пра новыя выбары і прытым падкрэсліваюць, як Латушка падкрэсліў па старым заканадаўстве, каго вы будете выбіраць? Вы будете выбіраць чаргового дыктатара. Это дыктатарская конституція. Это нельга рабіць, трэба адкінуць гэта прэч, вяртацца да Конституції 1994 года, яна аўтаматычна павінна вернута, і выбіраць парламент, а потым прэзідэнта. І потым парламент вырашыць, як з яго функцыямі абыходзіцца. Тым больш па Конституції 1994 года прэзідэнт не дыктатар.
Ён кіраўнік выканаўчай улады, але ён не дыктатар. Яго можна, імпічмент яго там па многіх артыкулах можна зняць. Таму першае, што павінна быць, это парламенцкая рэспубліка, 260 дэпутатаў, аднаго чалавека можна падставіць, якога-нибудь бабарыку, каго хочацца там, а 260 дэпутатаў не падставіш і не купіш, у Москвы грошай не хопіць. Тут нават чыста тэхнічна для нас вельмі важна. Тут народ выбірае сваіх прадстаўнікоў. Цяпер народ у такім стане, што, я думаю, дурню шмат не выбера. От з чаго трэба пачынаць. А яны змагаюцца за новую дыктатуру, за нового дыктатара, новыя выбары па гэтым законе. Гэта ж абсурд. Спадар Зянон, дзякую вам за ваше меркаванне і за размову. На сувязі быў спадар Зянон Пазняк, старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускага народнага фронту. Спадарства, лічба затрыманых працягвае расці. Сёння затрымалі больш за 250 чалавек па ўсёй Беларусі. Ну і гэта лічба не канчатковая, але тым не менш. Беларусы выйшлі на марш гонару, беларусы працягваюць выходзіць, нягледзячы на ўсе рэпрэсіі і ў Менску, і ў абласных гарадах, і ў малых гарадах, і таксама і за мяжой. І вашай увазе, спадарства, жаночы марш у розных краінах свету. А мы з вами на гэтым развітваемся. Заставайся у наступных эфірах. Так, заставайцеся з Белсатом. До победы, конечно же. У нас украли наши голоса. До конца, потому что невозможно терпеть. Мы когда-то эту власть выбрали, мы должны молодежи помочь. Мы хотим победить. Больше вариантов у нас нет, как идти до победы, поэтому сколько понадобится, столько и будем выходить. Добро всегда побеждает. Спачатку было адчуванне, што для амапаўцаў ёсць мяжа, напрыклад, не чапаць жанчын, але потым побачылі, што той мяжы няма. Смешанное чувство, боль за Беларусь и гордость. Гордость за наш белорусский народ, что мы сейчас стали все рядом, мы стали нацией. Жанчыны вакол усяго свету сёння сабраліся ў падтрымку нашага беларускага народу. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, войны света, войны добра, охраняют света, бьются на утра, войны добра, войны света, часто пора, бьются до рассвета. Это очень удобно. Проводить круглый стол с оппозицией, когда ты не на воле, когда ты на воле, а твой оппонент сидит в тюрьме. Хочется немножко и почувствовать себя единым целым с белорусами, потому что мы здесь сидим за границей, и хочется что-то сделать. Очень хочется, постоянно читаешь эти новости. И я очень рада, что сегодня организовали этот женский марш. Мы белорусы, это самое важное. Неважно, где мы живем, неважно, як долго мы уже живем, у якой-небудь краине, мы передусім белорусы. За Беларусь.